Так, я як бачу, мы уже ў этэры. Вось, таму, калі што, вітаю ўсіх. Пакуль не госці запрашоныя, не, кажам так, нашыя гледачы не падлучыліся да дыскорда для нашай сумеснай катачкі, таму я пакуль ёсць час, напэўна, апублікую пост, што ўжо трансляцыя патрохі пачынаецца. Вось. Таму зараз гэта напішу. Пакуль без выяваў, без нічога. Таму што тут яшчэ ідзе пачаткі. Так. О, вітаю, спадар Георгій, вітаю вас. Вось. Ну да, вы сёння першы. Ай, да. Распавядайце пакуль, як у вас справы, таму што мы пакуль чакаем іншых калегаў. А пакуль мы чакаем, дайце-ка я пераправер на ўсялякі выпадак Discord. У Дыскордзе пакуль нічога няма такога. Ось. Трэба, дарэчы, напісаць пакуль таварышам, што ўжо пачата. А пакуль у нас, кажам так, чаканне гульцоў на сёння. Так, я практычна заканчиваю перакладаць апошні файл гульні Crysis Remastered. О, так добра. Хутка будзе яшчэ адзін культурны тэкст. Я зранку пачаў. Ну так добра. Кажам так, чым больш у нас культурных артефактаў, тым лепей. Кажам так, падвышаем корпус тэкстаў на беларускай мове. А гэта вельмі важна. Таму вы робіце вельмі добрую справу. Вось. А я магу толькі пахвастацца тым, што мне сёння прыгатавалі вельмі смачныя кабачкі з сырам. Сырам з плесенню. Яны вельмі смачныя. А яшчэ халаднік чакаю. Ну вось. Гэта першы раз, калі ўдзяліў столькі часоў. Вітаю, Отар. Ну, а колькі гадзінаў, дарэчы, цалкам займае працэс перакладання адной гульні? І менавіта колькасць не дзён, а менавіта што гадзін, таму што разумеў, што ў адзін дзень мы можам там 8 гадзін працаваць, у іншы 6. А зараз перапынак. Ну, адпачываць трэба. Гэта безумоўна так. Зайдите ў Discord, таварыш Смуш. О, дзякуй, што вы мне падказваеце. Ну, я ў Дыскордзе. Канфу дадаваў. Так, усё, я ў Дыскордзе адказаў. Калі што, у мяне ў Дыскордзе апавяшчэнні адлучаны. І так, 3 гадзіны. Так яшчэ перад рэлізам выпраўляе памылкі. А вы гэта ўсё робіце ўручную ці, кажам так, выкарыстоўваеце нейкія тэхналогіі, кажам так, аўтаматычнага, напрыклад, перакладу ці чагосьці такога?
Так, ну пакуль людзі падлучаюцца, уже у нас 4 гледача. Ну, хутка павінна быць трохі больш, таму што сёння як мінімум у нас было заяў. Опа, так. О, дарова, зараз я гук выведу твой у Discord. Раз. Так, дарова, давай. Так, у нас тут, дарэчы, адзін з гасцёў уже амаль з'явіўся. Ось. Алло? Алло, да. Так, вось цяпер цябе чую. Ну, напэўна, нейкі баг. Вітаю вас, спадар Маргінез. Прывітаннічкі. Я неяк праёб інфу аб тым, што трэба было загадзя далучацца. Ну, не, я-то просто звычайна гэтую інфармацыю прапісваю, просто каб ведаеш нейкія нюансы тэхнічныя, кажам так, узгодніць, і менавіта што з чальцамі каманды гледачоў. Вось, таму што калі каманда, ну, каб не было такога, што там я, напрыклад, не заўважу, што нейкі глядач не можа далучыцца да нашай, кажам так, будкі сённяшняй. Так, а гледачы яны будуць? Гледачы не, як мінімум адзін спадар сёння, кажам так, павінен будзе гуляць, нават больш. Я яму зараз скідваў архіў з дов-онлайнам, таму што ў яго, карацей, не спамоўвалася утыліта з сайта. Дарэчы, да, я зараз так паглядзеў, сапраўды ў іх нешта на сайце сама утыліта не спамоўваецца адэкватна. Я не ведаю, з чым гэта звязана. Хуёво. Ну, тэхнічныя моманты бываюць. Так, я адзін працую. Ну, блин, калі вы адзін працуеце, то гэта, кажам так, вельмі, кажам так, добры вынік. Ну, я агулам прапаную пакуль хвілін 10 пачакаць, пакуль нехта яшчэ там не падлучыцца, так? Калі нехта, скажем так, ну, калі нехта не падлучыцца, то пасля прапаную пайсці расклікацца. Вось, і таму, кажам так, людзі пішыце адразу ў чат Ютуба, таму што чат Ютуба ў мяне перанамсі перад вачыма зараз з телебона. Ось. Ці пішыце гадзіўшкіну слэш чужаніцы, і яна будзе тыкаць мяне. Так, а зараз было чуваць шум кампутара? Твайго не. Добра. А што, ты нейка, кажам так, сістэму ахалоджвання паставіў дадатковую? Не, просто я калі стрымлю сам, я вырубаю усе вентылятары спецыяльна, каб не было памехаў. Зараз мы будзем гуляцца, я не хачу, каб у мяне комп згарэў. Таму яны ўключаныя. Перыядычна можаце чуць пердзёж з майго боку. Ну, я не чую. Я выбачацца за гэта не буду, як вы ведаеце. Я гэтым ганаруся, можна сказаць нават. Та не, я не асабліва чую, хаця давайце будзем шчырамі. Я ўсё ж такі чалавек трохі глухаваты, магу чагосьці не чуць. Так, трэба неяк актыўней, мабыць, спасылку параскідваць на твой стрым. Да, дарэчы, гледачы, калі вы хочаце, каб наш стрым сёння стаў больш значным, чым, кажам так, ютуберскі міждусабойчык, так, то вы распаўсюджваеце гэту спасылку. І гэта будзе спрыяць таму, што наша беларускамоўнае кам'юніці будзе па выніку шырэйшым. Па выніку шырэйшым, пра яго будуць ведаць больш людзёў, ну і будзем узаемна інтэгравацца. Таму што, як я кажу, нам трэба прабіваць бурбалкі. Так, опа! Да нас падлучыўся адзін таварыш. Вы сёння як, у якасці гледача ці ў якасці контент-мейкера? Вітанькі, мяне чутно? Да, вас чуваць. Так, цудоўна. У якасці контент-мейкера, хутчэй. Окей, контент-мейкер, вітаем вас. Прывітанне, контент-мейкер. Да. Можа вы, скажем так, прадставіцеся больш, скажем так. Я-то хаця з вами, кажем так, трошачкі знаёмы з, кажем так, агульных парадаў. Вось. Але можете прадставіцца на нашу пакуль аўдыторыю 7-8 гледачоў на стрыме. Ужо 10 я бачу. Уже 10. Мы ўжо того. Да. Лайве?
Ну, да, я ж пачаў роўненька ў 0000. Окей. Вітанькі ўсім. Ну, я вуліца Вежа, перакладчык, гулен на беларускую мову. Там займаемся перакладам такога як Ультракіл, Мгм. што там яшчэ, Дультарун. О, Ну і Дельтаруна. вось патроху самае Гучыць як разнае. аніме, шчыра кажучы. Не, Ультракіл, о, дарэчы, яшчэ адзін наш контент-мейкер далучыўся, я бачу. Ультракіл гэта калі Олег далучаецца да канфы. Боже, не прыгадвайце, калі ласка, пра Олег. Так, А вітаем, што з Олегам Яраслав. сталася? З Олегам нічога, ён... Ён ёбнуўся і перастаў спаць. Мгм. О, Прывітанне, беларусіяны. да, вітаем. Ну, ведаеце... Я, пацаны, пакуль што яшчэ не магу, на жаль, блядь, нічого рабіць, я тут ще, сука, працую. Блядь, працую, сука, над працую. Ну, Ну, я так, типа, АФК тут посижу, ладно? Да, окей. Мы не супраць, як кажам. Вось. Так, окей. Для таго, каб запусціць гэта до онлайн, то Да. трэба ўжо выбіраць карту, ці можна проста Не, яго ну запусціць глядзі, ты праз- яго запускаеш, там ва ўкладцы патчы просто прыбяры некаторыя галкі, якія стаяць. Я зараз нават скажу, які, па-першае, гэта вырубі разблокіроўшчык расаў, так? І рускія шрифты, то бок трэба гэтыя галкі ўключыць і палепшаную камеру. Ну і пасля просто націскаеш гуляць і ўсё. А калі у цябе, кажам так, аўтаматычна не вызначыўся экзэшнік гульні, то там просто сам паставіш экзэшнік, каб утыліты знаходзіў яго. Запускаеш праз утыліту гульню, ну і ўсё, падрубаеш лакальную сетку, а там я ствараю лобі. Прынята. Да, то бок алгарытм такой. А ультракіл не, гэта такая гульнюшка, кажам так, трохі піксельная, але яна шутер такой, шутер вельмі актыўны ў сваім геймплеі, таму што, ну, блин, там асноўная механіка ў тым, што чым менш ты, карацей, піздзішся, да, тым хутчэй у цябе нават не стаміна, а хп губляюцца. І то бок цябе трэба ўвесь час знаходзіцца ў працэсе, кажам так, змагання з кімсьці. А наратыўна, опа, прыйшоў Данатэлла, і ў нас Донар Ігул 2 бакса. Нагарны стрым. Смоуж, добры тобі паграти з ноунеймамі. Не з ноунеймамі, прашу, беларускі інтэрнэт, хаця і маленькі у параўнанні з украінскім ці з расіянскім, але ўсё ж такі, раз мы ўжо тут, мы не такі ўжо і ноунеймы. Не ведаю, я ноунейм, напрыклад. О. Не, ведаеш, я калі сёння фармаваў, кажам так, ну, нават не сёння, учора, пазаўчора, распасылку па розным аўтарам, каб далучаліся, да, я знаходзіў вельмі шмат аўтараў, якія маюць што на Ютубе, што на ТГ, напрыклад, падпісоты менш, чым ты. Ось. А і такіх вельмі шмат. Яны уяўляюць сабой, кажам так, большасць з нас усіх. Ось. А Донар Ігул, дарэчы, вельмі вялікі дзякуй за донейшн. Мы цябе любім. А ось. Угу. Мама, я в телевизоре. Олег скоро будет обмазывать стены камом. Ну, может быть. Камом хотели сказать. Ну да. Ультракіл мае беларусізатар і агучку. Дарэчы, вуліца Вежа. Тут ваш калега Георгій сцвярджае, што ультракіл уже мае, кажам так, беларусізатар і агучку нават. Ну так мы же над ім працуем. Вы, то бок, яго паступова дропаеце, так? То бок, ну... Так, канешне, мы ўжо зрабілі агучку для каго? Габрыэля? Ну так. Для даямнічага друіда і савы ўжо ёсць, ну, часткова. Ну, астатняе пакуль што плейсхолдеры. Ага, окей. Ну, будем спадзявацца, што далей праца пойдзе адпаведна, ну, угору, як кажуць, вось. Таму што не, я тагом справу беларусізацыі гульняў падтрымліваю, хаця, прызнаюся шчыра, у ніводную гульню з беларусізатарам так і не гуляў. Ось. Нават меў досвед гульні ў гульню па-польскі.
Гэта быў Total War Фараон, таму што там не было іншай славянамоўнай агучкі, дык прыйшлося і, кажам так, лакалізацыі, дык прыйшлося ставіць польскую. Дарэчы, вельмі добры. Насамрэч, самае цікавае, што я пакуль што гуляў з агучкамі, гэта Iron Harvest, і там ёсць такі рэжым, як натыўная. Бо там жа як вайна паміж палякамі, рускімі і немцамі, і там вот самая цікавая агучка, гэта калі палякі размаўляюць па-польску, рускія па-руску, ну, а немцы па-нямецку. Ну, дарэчы, атмасферненька, і я такое з гульняў. Вось ёсць шутер такой онлайн, Red Orchestra 2, і там ж на ўзроўні агучцы, калі ты не ставіш лакалізацыю англійскую ні ў якім выпадку нельга ставіць, так? У тебя будзе такое, што саветы яны будуць па-руску пілікаць, немцы па-нямецку, амерыканцы па-амерыканскі, японцы па-японску. Ну і гэта, было для шутера 15-го года вельмі атмасферна. Ось. Так, ладно. Что у нас тут плануется? Озвучка лесной братвы белорусскую. Это мультик, калі што, был такі. А яна ўжо, магчыма, ёсць. Можна праверыць. А, ну да, на Кинокипе. На Кинокипе. Так, Вожык, мабыць, там агучваў. Вожык. Дарэчы, хацеў яшчэ спадару Вожыку прапанаваць, але вось не думаў, наколькі будзе дарэчна. Вось, просто таму што не уяўляю яго трошачкі зараз геаграфічную лакалізацыю. Вось, але калі яму нармальна, то мы бы маглі бы яго запрасіць. Яму нормально. А, так, цяпер шкадую, што яму учора не напісаў запрашэнне. Калі ён жа зараз на першым гікаўскім часта з'яўляецца. Ну і там ён заўважваў, што ён знаходіцца, ну, не ў межах Беларусі. Ну так. Кажам так, не ў межах нашай шаноўнай краіны, на карысць якую мы ствараем культурныя прадукты, скажем так. Вось. Зараз робіцца дубляж на мультфільм Рапунцель. Ну, Рапунцель, гэта мы ведаем такое. Хаця я не глядзеў. Так, та я хотів порофлити з Мазича. Ну, так ми зараз, як почнем, кажем так, розклікалку, то і пойдем. До речі, раз ми тут уже пілікаємо хвилин 15, то і можу пропонувати вам уже пайсці стварити лобі на троїх і пакуль паклікацца, пакуль іншых людзей няма. А калі што, будуць мяне пінгаваць у, кажем так, чатику Ютуба. Пакуль што меней, чым на троіх. У мяне дагэтуль ретрай succeeded. Проблема. Да, проблема. Ну, я просто архив скинул. Ну, retrace count exceeded. Ну і нічого. Нейкая дзіўная праблема. Потому что у меня-то, напрыклад, з улікам таго, што у меня Windows 11, а гульня-то старая, амаль ўсё з аднаго разу запусцілася. А яно, то бок, экзэшнік нармальна вызначае, так? Ну так, здаецца, знайшло шлях да яго, але Што знайшло шлях. А паспрабую ручную паставіць, а калі не атрымаецца, то, праблема. Можа, нейрасеці ведаюць, як яе вырашыць. Таму што я, кажам так, у гэтым трохі слаб. Пакуль ствару гэта, я, дарэчы, сцэну тады змяню-ка на вахаўскую. Можаце ўжо на мой твар глядзець прыгожа. Так, стварыць. Пакой будзе называцца Жыдус, пароль будзе 4 адзінкі. Зараз я пакуль ствару мапу. Дзе яна тут? Адзіная на троіх. Таму пакуль што падлучайцеся. Калі што. Я тут пакуль молчу, тому что я параллельно ем. Ну смачна есть. Не, я таксама параллельна ем, я вось сёння... Смачна есці. Дзякуй. Я вось, дарэчы, да, раз вебка ўключана, вось у меня, карацей, гэты кабачкі смажаныя з сырам, з дортблю, які учора прынёс да нас адзін шаноўны сябар, за што яму вельмі вялікі дзякуй. Мы ўспрымаем гэта як донейшн. Вось.
А, у вас же зараз што, вячэра ўжо, так? Ну не, 4 гэта 16:00. Ты сам все рисуешь для стрима? Нет, для стрима у нас усё малюе таварыш Гадзюшкін ці чужаніца. Яна, скажем так, адказна за візуальнае афармленне. Таму калі вы хочаце бачыць больш артыкаў Гадзюшкіна і гэтак далей, падпісвайцеся на яе ў ТГК. Вось. Да, таму што, кажам так, гэта яейную цудоўную рукою ўсё аформлена. Я-то маляваць не умею. Я нават больш кажу, я хаця і вельмі любіў у дзяцінстве маляваць, але ў меня, кажам так, вельмі паганыя скілы малявання па выніку. Да? Я нават па сённяшні дзень не магу ў візуалізацыю аб'ема адэкватна. Вось, і таму я не малюю. Хаця, зноў жа кажу, вельмі хацеў бы навучыцца, таму што часам вобразы ў галаве такі ўзнікаюць, якія заслугоўваюць менавіта што візуалізацыі. У нас зараз 17:19. Ну да, зараз з Беларусю і Масквы розніца толькі ў 1 гадзіну. Хаця гэта на самой справе такой анекдот з гэтымі гадзіннымі палюсамі. Таму што глядзіце. Вось у Варшаве зараз 4 дня. У Дойчланде таксама 4 дня, напрыклад, у Бонне, заходняя Нямецчына, да? Што да Бонна, што да Мінска, дыстанцыя адна і тая ж у кіламетражы. Нават да Бонна, здаецца, больш. І вось. У Бонне той же самы час, што і ў Варшаве, а вось з Мінскам розніцу ў гадзіну. А з Масквой, якая яшчэ далей, чым гэта ўсе гарады іншыя, таксама 1 гадзіна. Вось і думайце пра умоўнасць гэтых гадзінных пасаў. Так. Да не, нормально. У нас сколькі? Половина 11 зараз. Половина 11? Ого, у вас раніца, а вы дзе жывеце, таварыш? Торонто, Канада. Так вы канадскі таварыш, божачкі. Тое, што я ў Канадзе не азначае, што я канадзец. Ну, кажам так, канадскі беларус. Блин, Канада, далёкая зямля. І як жывецца? Шо, колькі прадукты, колькі кілаграм бульбы? Ну, па-першае, кілаграм бульбы вы тут не купіце. Тут усё ў фунтах. Ну, фунты, окей. 5 фунтаў, колькі там? Не, 10 фунтаў, 5 канадскіх долараў. Ну, тыпу, фунт за рубль. Фунт за рубль? Ну, тыпу, ну, кілаграм за 2 рублі? Ну, Так. атрымліваецца. Не, у нас у Польшы зараз каля 1 злотага, злоты гэта менш, кажам так, рубль. 80 копеек прыкладна. Так. Король Жидаса, які пароль? 4 адзінкі. Мне пачулось 4-1. Не, 1-1-1-1. Так. А мы уже пачынаем? Ну, я чакаю, пакуль усе ў лобі зайдуць. Игрок присоединился. Окей. Ну, Можете пачынаць без мяне, тут яшчэ праблема. ну окей, пакуль расклікаемся, а ты пакуль тады пафіксі гэты трабл тэхнічны. Вось. Так, мне еще только дайте 5 хвилин, я позакидываю спасылки. Да, канешне, пачакаем. Усё роўна мы кажам так, тут пакуль размаўляем зусім. І тут, дарэчы, чацік, у мяне там жыве мой знаёмы перакладчык, з якім рабілі беларусізатор Crysis арыгінал. Игрок присоединился. Напэўна, ваша, кажам так, транслейтер, гляджу цябе без гука на працы, усміхніся мне на камеру. Ой, ну привет, салодкі. Як жывеш там? Містер Хелдаун. Прыемна бачыць. Дарэчы, даўнеча з табой нешта не размаўлялі, не гуляліся. Ты як жывеш там, распавядзі лепей. А то ўсё там, кажам так, у падарожжа ходзіш прыгожае. А не распавядаеш. Так, я долучыўся.
Так, да, там нас попросили пачакаць 5 хвілін і пачнем, кажам так, расклікаўку на траіх. Окей. А, без гуку. Ну, тады просто усміхнуўся. Вуліца Вежа. Так тут, дарэчы, спадар Георгій прыгадаў, што нейкі, кажам так, калега з вашага цэха яму дапамагаў Крайсіс арыгінальны перакладаць. Не ваш Так, знаёмы вітанькі, выпадкам? Георгій. Гэта і я ёсць. А, ну вось. Я ж кажу, што кам'юніці гэта перакладчыкаў дастаткова вузенькае. Ну, калі шчыра, над крызісам я не дуже шмат працаваў, бо у мяне крызіс не запускаўся чамусьці на 11-й віндзе, таму Ну, ёсць, дарэчы, там такія з ім праблемы. А вы, дарэчы, па адукацыі як? Перакладчык ці лінгвіст нейкі, ці проста аматарскі гэтым займаецеся? Вось стала цікава. я фізік. А, фізік наогул! Ого! Ну, канешне, толькі першы курс, але Фізіка. Не, фізіка для мяне, кажам так, такая дысцыпліна, які ў пэўны момант майго жыцця выклікаў у мяне абурэнне. А што такое? Ну, кажам так, разнагалоссі з выкладчыцай адбыліся ў апошнія 2 класы, таму нягледзячы на то, што ў мяне ў атэстаце стаіць 7 балаў, хаця магло быць і 8. Але крыўда не за гэта, кажам так, за прыватнага стаўлення да мяне. Не вельмі, кажам так, прыязнага. Ну так, гэта дужа залежыць ад таго, як у вас было з настаўнікамі. Не, ну, сапраўды, кажам так, асоба выкладчыка шмат чаго вырашае, як я лічу. Ну, ось. І калі выкладчык таленавіты, то ён можа адбудзіць нейкую зацікаўленасць да дысцыпліну. А калі пасярэдны, такі кепскі, то, адпаведна, і не будзе зацікаўленасці. Хаця, напрыклад, у свой час ад вывучэння інфарматыкі я адмовіўся проста таму, што не захацеў працу, звязаную з лічбамі, дзе трэба шмат сядзець у кодзе кавыряцца. Таму што я калі быў памаладзей, я ўсё ж такі думаў звязаць жыццё з праграмаваннем, рабіць гульні. Але па выніку не. Мне стала цікавей, кажам так, наратывы разбіраць. І таму займаюся гульнямі толькі ўжо, як, кажам так, гуманітарый. Ой, ды ну, гэтыя ўсе праграмісты, яны страшныя людзі. Ну, не, я вельмі шмат ведаю прогеру добрых людзёў. Ось. Так, все, я с посылки закинул, зараз я сханяю на кухню, возьму себе водички, занюхну газ и готовый. Литерально тут 2 хвилины. Дарэчы, блин, я сам сябе забыл водичку ўзяць. Так, Сімрая, бо горло перасохне, и калі у вас нема хлопца, то придется запивать водой. А чаму менавіта хлопцы? Дай за водой сходить. Жанчына можа схадзіць за вадой. Ну, дарэчы. А, я думаў, ты маеш на увазе, тыпу, залаты дождж. Што ты аматар такіх забаваў. Кажам так. Слухайце, да. хто-небудзь можа яшчэ скінуць у Discord до онлайн? У Discord? Ну, Discord зараз дашлю. А ў Дыскордзе ж, па-мойму, абмежаванне па памеры файлу. Не, ну так до онлайн ён цей 10 мегабайт, а архіў важыць, каб ты разумеў, 16. Ну так, гэта Дыскорд. Ён ебануты ў гэтым сэнсе. Так, у нас тут этого цара горы, Так, гора царей не будет, да, вот этого всего говна? Не, я, дарэчы, прапаную ўключыць усё ж такі рэжым з кропкамі, банальна, каб не зацягваць каткі. Вось. Ну, Блядь. Дайце я Не тады вуліцы Вежы напишу асабісты, напэўна. Так. не, ну мы можем, бо за імперскую гвардыю прасцей утрымліваць кропкі, і таму, может быть, мне было бы это выгодно, але хз, это такая душніна трохі. А, нават у асабістыя нельга. Ай, боже. Стратэгічныя пункты.
А спадар Ярослаў, а у вас няма экзэшніка менавіта на Дув онлайн? Экзешника... Ну, інсталятара, інсталятара. Типа самой Вахи, самой Не, гульни? не гульне, менавіта І утыліт. гэта ёсць. Утилиты? Ну так. Утилиты есть. Ну, Зараз. можешь мне даслаць у ТГК, а я перашлю. Зараз я тебе скину, чекай. Да. У этих, куды, лапидарных? Да, можаш туды, калі хутчэй так. Ці лапидарных? Опа, а Да, це блядь, хто там да, базюк Юр. чырвоны? Базюк чырвоны гэта Ярослаў. В сенсі червоний, ти як не договорив нібито, там чорно-червоний. Не, паведамленне написано чырвоны. Я Я читаю дослал, ўсё. что Так, дослал окей. до онлайн інсталеру гэты Да, лапідарны. я тады перашлю. Угу. Калі трэба, я могу і анлокер яшчэ закінуць. Анлокер, ну, закінь на усялякі, але там перашлю тады, калі ўжо будзе патрэбна. Так, калі што, вуліца Вежы мы вам даслалі, а зараз пакуль стартанём, таму пікайце, што вы гатовенькія. Готовый, так. Так, ну і я гатовы. Ну, пакуль расклікалка ГЛХФ усім. Пачынаем тады. Та зараз як дзяцей, канешне. Некроны, ледзь пасосны, цемраны, пиздец. Ну, ведаеш, некроны могуць і запушыць. А, ну там чорнага не дужа видно. Ну, але ёсць. Ну, трэці, канешне, ў лепшай пазіцыі. Та, дарэчы, не ведаю. Так, асабніком. Я вспомніць, як гуляць-то. А як што будаваць, А вось гэта, по-моему. Ну, будем пакуль гэта... Пакуль усе людзі прыгадваюць, як што будаваць. Бацька імператор. Так. Калі што, гуляю з рускай агучкай банальна з-за таго, што у мяне няма Украінскай. Украінскай не, украінская ёсць, а беларускай пакуль няма. Дарэчы, да, спадарства, калі вы захочаце калісьці зрабіць беларускую агучку на гэту гульню, будзем удзячныя, таму што я хачу гэтую гульню зрабіць пакуль што асноўнай для нашага маленькага кам'юніці. Нормальная ідэя. Ну, Хто Я вот перакладзе это Bannerlord дол гуляў. на- По беларуску менавіта і кайфы, канешне. Bannerlord, да, дарэчы, Bannerlord я заходзіў на сайт, што ён ёсць, скажем так, беларускамоўная версія. Хто перакладзе долчык на беларускую, будзе проста героем. Там столькі тэксту. А чатам ГПТ, кажем так, тэкставы файлы перакладаць крынжа? Так, кринж. За такое Окей. трэба тапкамі закідаць. Окей. Ціха. Шо ты там? Потеешь ужо? Да, блядь, же Маргінес нападае. Я асабліва не нападаю. Але ўлічваючы твою расфарбоўку, ты за напад можаш успрыняць вам. Бля. Пачынаецца ресентымент. Ух, блядь, сука, что такие, блядь? Кто такие, блядь, пидорники, зеленые пидорасы, блядь, хуевые. Чмошники, ебаные, блядь. Будут, блядь, оплёванные, обхарканные. Те нахуй всю гвардию подтягиваем, всю гвардию, блядь, это пиздец, это нахуй все. А як пацанов-то будовать-то? А, я не умею, блядь, мать, сука. Як пацаноў будаваць? Як пацанов-то, блядь, побудовать? Мацавальня. Як пабудаваць атрад казакоў? Так, а чё там у нас? А, у меня гэта... Тихо, ну пошел нахуй. Ну пошел нахуй, зеленый пидор. Блядь, есть, блядь, ебаный. Да куда ты иди, пиздящ, блядь, сука, скотина ебаная, говно, блядь. Украінська мова попросту чудова. Тихо. Сука, блядь, какие нахуй шпендели ебаные.
Так, зараз ми нахуй перегрупуємося. Перегруповка. Пересексовка. Ага, ага. Ага, говно. Некое отбывается. Покуль идем раскликаемся. Да, блядь. Что, блядь, До речі, за... глядзелі на ось учора літаральна твой відос цары на стріме. Мой? Так. А, ну так я ж бачу гэта, што вы глядзелі. Так. Пора чего-нибудь построить. Чё опять? Пора чего-нибудь построить. Куда это? В атаку! По моему сигналу! В атаку! Блядь. Оки-доки! Не паспяваю за ўсім сачыць. Мы Так. зеленокожие и тем гордимся. Шпиндели ебаные нападают. Они еще не нападают. Так, ладно. Пакуль што такая картинка. Отвали! Давайте, парни! Пришла битвы! Так, ладно. Мы зеленокожие и тем гордимся. Так, пакуль паспрабую гэта. Что-то нужно починить? Ага, тут уже гаденыши ебаные. Как скажешь. Ну ладно. Ладно, это не критично. Пора Зеленовонючие. чего-нибудь построить. Тебе конкретно А мы их отпиздили только что. Да? Я даже так сам один отряд Пизданул выбил. по голове, просто обоссал Ну. так трошки зверху. А, Вось цікава, а ці можна, ну, ці б спрабавалі гвардейцы падчас войн на Армагеддоне курыць, ну, кого? оркаў? Я думаю, что в такой фанфик, безумоўна, ёсць. Менавіта, што фанфик. Мы хотим А эльфиек и гоблинов? Нас атакуют! Бей, стреляй, убивай! Я не пошел. Не, оркаў менавіта, што. И эльфиек. Эльфік. Не, тыпу, оркі гэта ж грыбы? Грыбы, да. Таму чаму б іх не спрабаваць ужываць у якасці забароненых рэчываў? Такі Ленины так само грибы. Можно их скрестить. И камовики так само. Никому Можно не сказать. Блять, энергии не хапая, бракуем. Да. Нет, тут не пошло. Тут идет бой! Пора за дело, парни! Блять, ты нахуй там, блять, эти некроны ебаные. Ну, что не хапая людям? Типа, ну, роботам такой. Блять, ну вот эта кропка моя. Нахуя забирать ее было? Опа, пацаны, почти... Ебать, нерва. Лучше нахуй. Поверил в себе, нихуя Маргинес. Як нібито не в Польше живе. Нихуя тут, блядь, пробивает шихты. Я раю звернути увагу на фарбовку, так би мовити. Нюхать надо. Пришел, просто сдохнуть. Мы еще навіть не почали. Ну да. Ага, и одразу, блядь, зеленый педик, блядь, прибег сдыхать. Нас атакуют! Чё, опять сваливать? Ладно, хорошо. Давай вернемся. Что такое, что случилось, куда мы идем? Так, газанюшка отбылась. Ну, прыемнага мало. Там стреляют. Приємно тое, што ўсе мы жывем у Польскай рэспубліцы, а іншага все. нам і не трэба. Ну, как скажешь. Не дай бог.
Ну, Вільня, можна сказати, так само, як частка гэтай нашай імперії. Інтермаріумський, так. Так, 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 інтернаріус. о, пакуль що нічога такого не відбуваецца ў нас, але бляха. Как скажешь. Той момант, калі віжена трохі не выстачае, але ладно. Текс, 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 текс. А я не могу, типа, на этих хуйнях будовать? А, я не могу. Не, ладно. тут пакуль сітуацыя максімальна патавая. Такая пятиновая ситуация. Ну, то бок, Что с орудием? Отвали! то бок, ну, три тут. Они в нас стреляют, парни! Пришло время битвы! Бррр. Это что? Давайте, парни! Дякую Богу за Світлану Георгіївну. Ясно. Ну, та думаю, що ситуація така. Не камільфо. Окей. Глядачы. Блін, просто праблема ў тым, што нават не ўяўляю, што там Некрон з гэтым робіць. Целуемся. Цалуецеся. З гэтым з чым? С пипом. С поцелунками. З Так, пацалункамі. так, что за, блядь, харасмент отбывается? Правильно, правильно, я вас стравіў паміж сабой. Оркаў і бандеровцев. Где тут дерутся? Не, ну... Война у сектора Актариус. Ну, на кшталт. Мясо, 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 мясо. Отрубленные ноги, руки. Отстрелянные головы, хвосты. Вызывают приступы тошноты. Ля-ля-ля. Так, а тут... Как скажешь. Отвали! Ты сказал, мы сделали зеленокожие и тем гордимся. Да. Давай врежем им. Да. Мы хотим драться. Вот тебе конкретно чего надо. Так, терминово, блядь. Давайте, парни. Что, тисни? Славянский затиск яями? Сделали. Что? Да? Не, ну с такими справами мы далеко не пойдем, на жаль. Пора чего-нибудь построить. Вот тебе конкретно чего надо. Блять, а вижена-то нифига. А у меня есть это? А давайте на угу пройдемся так. Будем такие незаметные. Ай, да. Мы зеленокожие и тем гордимся. Глядачи там у чате можете задавать... Да, вы можете задавать, писать, будем, скажем так, потрохи спробовывать отказывать. Вот тебе конкретно чего надо. Что такое? Так, Сейчас что с орудием? а у меня Так, что? блядь, а где будовник ебаный? Да? Ась? Кто тут? Угу. Окей. Ну, як ви бачите, у нас усе будаўнікі гэта украінцы. Так, блядь, кому еще працаваць-то, ясно. Сделаем. Это одни жопу чешуть, а інші працюють. Все, я случайно. Ну так. Где Я тут кажу, на ким тримається економіка? Ну, как На українцях. скажешь. А я І валяю. медитація. Давайте, парни, пришло время битвы. Мы хотим
Ага, вы тут ХВТшку поставили. Дарэчы, люблю гэтую механіку, то што яны мараль згубліваюць, калі гэта... Тут каждый сам за сябе. Мы б камандамі бы пазмагаліся бы толькі ў такім выпадку, калі бы гэта... Тут было бы каму змагацца камандамі. А то нас пакуль 3 чалавека, 4 на падыходзе. Дарэчы, калі 4, то можна было бы гэта учыніць нейкае 2 на 2. Ну ці КЗС. Тут уже як гаспадарства нашыя сагульцы захочуць. Можна Я було б, да. проеб, что ты сказал? Я не супраць, напрыклад, такой сітуацыі. Так, можете яшчэ раз повторить? То, што я по кажу, камандах. можна камандамі, калі, кажам так, усе, хто ў нас тут, будуць не супраць. А вам патрэбна, чэл вядучы, ён чат Ну, чытаў, это пакуль коли быў люди гульні. наберутся, так. Чэл вядучы. Не, ну я так-то бачу чат пакуль так, аддалечы. Надо стрелять! Поехали! Да-да, уже еду! Так, окей, пакуль зрабілі мы такую інвестыцыю. Опаздываю! Поехали! Это что? Не ўпэўнены, што гэта самая лепшая інвестыцыя, але Мы парим лучше всех! пакуль лепей інвестыцыю мы не можам прыдумаць. Парим лучше всех! Мы туда скоро доберемся! Блять, да как як заебли-то эти ёбаные пороси, нахуй, ёбаные пироси, блять, ебаные пороси, блять, хуебаные, блять, суки, блять. Ніфіга себе, пробівае. Надо стрелять! Мы парим лучше всех! Так, а до онлайн павінен працаваць на апошняй версіі ў стыме ці на якой? Ну, Ці- 1.3, версія 1.3 павінен. Что такое, что такое? А мы ведь не Ты вырашил купить гульню? Там ж каштуе пару Так, конечно. тугрыкаў. пора чего-нибудь построить. Я ж тады набыў яшчэ до Definitive Edition, не, Anniversary Edition, Мы парим таму лучше всех! Куда? ўсё па зніжцы і ўсё разам. Так, ясно. Да! Ты сказал, мы сделали! Там детки в бой не опаздывают! Так, а какого кала, блять, он стоит, еблан? Там детки в бой не опаздывают! Мы туда скоро доберемся! Поехали! Так, будем тады што? Тады ісці такім чынам. Детки в бой не опаздывают! Поехали! Там детки в бой не опаздывают! Не бейте нас больше! Бу-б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 у. Идем, идем! Куда? Трэба тады ісці ў такой развой. Красиво! А тут арморы. А тут на горы. Лучше всех! Давайте паспробуем тады так. Орки, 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 орки! Идем, идем! Блядь, Там детки пофингуются, пидорасы. сперли! Надо стрелять! Мы зеленокожие, мы тем гордимся! Становимся зеркалата! Как скажешь! Мы парим лучше всех! Всех перестреляю! Мы зеленокожие! Так, где рабочие? Как скажешь! Мы хотим драться! Рабочие в Німеччині. Так, у меня микропролаг был, але зараз нормально еще. Так, было. Там детки в бой не опаздывают! Это что? Орки, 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 орки! Я ничего такого не делал! Так, давайте тады гэта. Бейте нас больше! Отвали! Мы хотим драться! Мы парим лучше всех! У кого большая пушка, тот и победил! Мы парим лучше всех! Это что? Пора затекут, парни! Стенка на стенку, крот на хомяка. Орки, орки! Что?
Давай. Так, ну тут пакуль у нас ідзе штурм. Так, ну ХВ тады. А шо ХВ? Где тут дерутся? Вот тебе конкретно чего надо? Орки, Ах, блядь, я не поспел на вот побачить, что ты снес мою центральную вешку. Блять, хули на меня-то напал, блядь. Надо треба было на орков ебашить. Блядь. сейчас кто с орудием? И что там проблема? Да, ну, ты Крепко и красиво. трошки есть проблемка. Дерутся. Где тут дерутся? Орки, Ты, орки, Павел, блядь, армию всю проебал у меня, конечно. орки, орки. Танк сперли. Надо стрелять. Так, а дзе яшчэ адна матыга? Сюда матыгу. Води, блядь, своего твоего еблана. Еблана. Я ничего такого не делала. Сделай. Ля-ля-ля. Они в нас стреляют. Лучше всех. Быстрее. Быстрее. Это что? Там детки в бой не опаздывают. Інвуль? Пишешь, что нам потребны ведущие. Вядучыя. Ведун. Потребны ведун. Нам патрэбен містер Антена. Ну вось, калі правы кут зайшоў, было б ахуенна. Ну. Ён бы чытаў, сядзеў бы, яго ўсе бы абассывалі, б ён казаў, так, я. Вось, таму вось гэта залатая жыла насамрэч, я заўсёды яго закідваю ў канфу. Гэта як Олег, толькі IQ вышэй на пару десяткаў пунктаў. Что? Мы хотим драться. Так. Сейчас кто с орудием? Это что? Блядь, какого хуя этот придурок так стоит, як еблан, сука, тупый. Мы готовы попробовать еще раз. Вот тебе конкретно чего надо. Как скажешь. Блядь, ну этот куды преться-то, блядь. Так сам, блядь, кретин. Где тут дерутся? Ну, как скажешь. Они в нас стреляют. Уже то. Блядь, ситуация мне, блядь, заразумела. Орки созданы Блядь, ну вот что наробил? Ёб твою мать. Ну, нахуя так робить? кожей. И тем О, няўжо сёння імперская гвардыя это будзе атогнана. Яму пізда, ён ужо бачыць. Гэта быў тактычны маневр, блядь. Падлагивае Просто як трохі, па так? клаузівіцу, нахуй. Так, у чаце пакуль няма ні пытанняў, нічога. На жаль. Так, а можа другі глобал паставіць? А, у меня, блядь, нават першага глобала не было. Так, я зараз АФК, секунду, блядь, у меня тут этот... Секунду. Да. Зараз, секунду. Блядь, ну не добивай, блядь, Некрон ёбаный. Зараз, почекай. А ты не добьешь, ладно. Ну секунду, зараз. Мы туда скоро доберемся. Быстрее. Так, а напэўна трэба сюды. Так. Гэта мы вырубім. Слоік. Адкуль там у гэтага віжн, мне вось цікава. Так, ладно, все, я тут. Пиздец, блядь. Мне вось просто сапраўды цікава, а адкуль у беларусіян віжн? Вижен? Віжн. Так, а в сенсе есть? Гэта Vision, гэта той, з якога Дорошенко прагналі. А, не, гэта называлася Factor Buy, прабачце. Фактор бай, да. Vision гэта нешта іншае. Ну, віжн, типа, обзор тэрыторыі. У Краяві. імперскай гвардыі гэта асноўная фішка. А, ты думаешь, ён прасветы кідае? Ну так. Ну не, ну прасветы гэта гамадрыльства. Пора чего-нибудь построить. А, ну прасвет зараз я бачу, што ён ёсць. Мы все будем такие незаметные. Так, писюшки.
такие незаметные. Строим крепко и красиво. Ась, кто тут? Да? Что такое? Что случилось? Куда мы идем? Так, а что тут, блядь, в уголе с войсками? Куды поебашил, скотопица, блядь? Тихо, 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 тихо. Спокойно, спокойно. Не спешаемся. Так, В бой не опаздывай. ладно, давайте тады закинем их сюда. А слойки так. Кого за перамогу дякаваць? Горку ці морку? Блин, я жарт не придумал. Абодвум. Абодвум Маме. маме. Вот гэта правильно, да. За ўсе перамогі заўсёды дзякуйце маме. Ось, ладно. Можно нават не одной. Да. Так, А. опять микропролаг, микропролаг. Пролаг у тебя это... Да, у меня пролаг, боже мой. Чакаем. Чакаем. Хотя, чаму ён мікрапралаг не разумеў. Дарэчы, дайце-ка гадзіннік. Якраз треба було подумати, де будинок розмістити. Все, я зрозумів. Ага. Все, Всё отлагал. отлагало. Дякуй Богу. А то адносна потная. Маме. Да, да, можно и маме подякать. Агіцы так недоступно. Карацей, трэба поставить так. Мой повет не пропустили. Ты рад или готов вступить в полк имени Олега Френа? Я в этот полк не хочу. И не полк, а корпус. Попрошу корпус. Тяжко вызначить, Так. хто маці, калі орки грибы. Грибница. Грибница маці. Ёшкин кот. Гэта арта так б'е балюча. Не, ну тэхнічна маці гэта старажытныя, якія стварылі крокам. Ну гэта, ну тэхнічна так, але ўсё ж таки мы пра біялагічна ўсё ж таки як споры пасля грыбніцы з'яўляюцца. Хаця каб біялагічна разважаць, гэта лепей хай спадар Уладзімір так бачыць. Я ў біялогіі не асабліва тум-тум. Не, ну тады жоты, таму што Пытанне. Хто біялагічная мама грыбоў? Да хуй ведае насамрэч. Да. Так. Куда это? Что-то нужно починить. Ну можна шукаць якіх-небудзь гэтых просто сама група грыбы, яна створаная была спачатку для таго, каб туды скідваць усё, што мы не можам спецыфікаваць неяк. Таму там як бы дзве групы сапраўдных грыбоў і ўсе іншыя грыбы пастолькі паколькі яны фармуюць пісюн такі, які называецца пладовае цела. То бок вось ляжыць у лесе такая нейкая жыжа колеру дзіцячай неспадзяванкі, жоўтая ці такая карычневая. І яна ўвесь час проста існуе як такая пялёшка, блядь. А потым у пэўны час, раз на некаторы перыяд выстаюць панад гэтай жыжай такія бібападобныя пладовыя целы, якія распаўсюджваюць споры. Ага. Ну яны для гэтага і патрэбныя, то бок яны вырастаюць над паверхняй гэтага слізевіку, як ён называецца, і распаўсюджвае споры. Ну і вось тыя грыбы, якія мы ядзім, яны па тым жа прынцыпе арганізаваны. То бок гэтыя шапкі ўсе, яны існуюць, каб споры распаўсюдзіць. О, лясь, моўжык, паясні за шмот. Румынская вышыванка. Я замовіў на Вінтэдзе па прыколу. Таму што, ну, блин, хотел коллекцию иметь румынскую вышиванку. Но YouTube иногда не пропускает разные гадости. Разные это якие. Мы все рабы YouTube. Это вы про что? Да. Вось і думайте. Так, ясно. Короче, треба выходить так. Ладно, давайте тады поставим так. Ніхуя сабе ён там узяўся
Моих працоўных просто ебошить здалёк. А, ён карацей упароўся у фул арт. У яго там просто фул арта. Ясно. Новый гайд прочитал. Мы, блядь, просто да яго падысці, блин. Ну як, ёсць, дарэчы, варыянт, як можна зрабіць гэта. Ну-ка, Але трэба мне нічога для больш гэтага не варыянта мне патрэбен трохі часу. Окей, скажи, як будешь готова. Ну. Кто отец камовика? Кто отец камовика? Ну, Костюковича называется гэтая вёска ці горад, што гэта там такое? Аграгарадок, напэўна. Магчыма, называецца у гонар якога-небудзь Костюка. Чаму б і не? Так, окей. Ну, так. Там хутка гэтая штука? Нет, яшчэ не хутка. Давайте тады пакуль так зробім. Святла мне ўсё роўна пакуль хапае. А вось каб гэтае хапіла. Ну, хопіць, да, то бок я... Ну, ты будешь там доходить? Доходи хутчэй. Всё, окей, гэта поехали. Варбос. Барбос. Мы лучшие стреляльщики. Так, окей. Нам нужно Гицы. пострелять в кого-то. Надо пострелять где-то там. Надо пострелять где-то там. Так, окей. Гэта, з гэтым мы разабраліся. Гэты ажно 5 слотоў хаваю. Босс, надо пострелковато. Кто большой, тот и главный. Так, слоікі. Слоікі пакуль мне не патрэбны. Пострелять в кого-то. Так. Варбос сюда. Опа! Що? Починаем олигофрению, товариши. Починаем олигофрению. Не треба, коли ласка. Олигофрению. Олигофрения. Ні, коли ласка, не треба. Сміш, уключи усе повідомлення. А, у меня знову тільки самые цікаві уключились. Да вы... Это... Тут пишут в чат, YouTube не пропускает. Окей, мы все рабы, окей, мой повет не пропустили. Не, здаецца, нічога не пропустили. Але, карацей, пачынаецца олигофрения. Олигофрения. Так, давайте перад тым, як гэтую усю штуку запусціць. Пасля вось так зробім і ўсё. Не, трэба будзе зрабіць яшчэ такой мув. Ну ўсё. Карацей, план олигофрения пачаўся. Что это, блядь, за план двух боков на меня нападает? Что это за пидор? Нам детки в бой не опаздывают. Быстрее. Так, сфідзім пакуль гэта. Лучшие стреляльщики. Мы здесь, шеф. У нас лучшие стрельцами много. Нам детки в бой не опаздывают. Мы здесь, шеф. Нам пора. Всех перестреляю. Окей, так, ладно, я зараз трохи вийду. Давай. Спробую перезапустити. Мы можем и в другой день подраться. Мы хорошенько клашматим. Слишком много. Так, все. План олигофрении протягивается. Ну и что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться, пострелять в кого-то. А ў чым гэты плян заключаецца? Я бачу, там у цэнтры нейкі варушняк адбываецца. І ён артамі просто ебошыць, блядь, і ўсё. Слишком много. И тем гордимся. Ну, план олигофрении заключается у галоўнай сіле оркаў. Олигофрения. Да. Подраться. Вот тебе конкретно чего
А с хуя я не могу, блядь, ядерку добить, блядь, ебаный. А, я вот разумел. Ты должен драться и решать. Что-то слишком много. Мы здесь. Я большой. Меня не победит. Ну и что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться. Что-то нужно починить? Хочу здесь. Вместе с парнями. Блін, у Некрона раней быў юніт, які падаўляў менавіта будынкі, а цяпер ён эфектыўны супраць самалётаў. Нахуй мне, блядь, гэтыя самалёты. Цяпер? Так гэта ж... Многие. Мы здесь. Я стану твоим большим пальцем. Нужно пострелять в кого-то. Ах, что ты слишком много. Гэта што? Мы здесь. Так, давайте... Все, босс, нам пора. После этого месяца у меня будет отличный запас мяса. Все, босс, нам Давайте пакуль так зробім. І... Смотри, мы все умрем. Точно. Мы здесь. Бежим и стреляем, стреляем и бежим. Никого нет. И сильнее тоже. Мы ждем. Делаем мы здесь. Ну и что мы убежим? Мы можем и здесь в другой день подраться. Блять! Съебись! Мы здесь. Их что-то слишком много. Мы здесь. Мы здесь. Танк сперли, надо стрелять. Танк сперли. Танк спёрлі, трэба шмалять. Чаму б тады не ракчы план Даўбароса? Не Даўбароса, там у Олега, дарэчы, у міфалогіі быў план гэта Ріббендропа. А чаму не плян Багратыён? Они слишком здесь. Мы самые большие. Вось у мяне юніт ёсць. Называется «Большой уничтожитель». Як мы ведаем, гэта правільна напісанне, таму што у беларускай мове няма слова «вялікі», ёсць толькі «большой». Мы все умрем. Их что-то слишком много. Биккам. Мы здесь. Вместе с парнями. Все, босс. Блять, ну там Некрон будзе нешта рабіць, я не знаю, ну, зорками ёбаными. Не. Я чакаю, Все, блядь, только на меня адзін ёбаные. аднога заб'еце ў пізду. Мы здесь. Они в нас стреляют. Вот тебе конкретно чего надо. Цельтесь наверняка. Мы здесь. Смотри у меня. Ну, Тут для Некрону нязручна, што замест нармальных пунктаў тут гэта хуйня, на якой немагчыма пабудаваць вежу. вежу. А для Некронаў гэта ключовая. Бежим и стреляем, стреляем и бежим. Что-то слишком много. Потому что с этими мы легко разберемся. Вот это я люблю. Нужно что-то слишком много. А мне цікава, як Інвульф працує. Мы здесь. Ты бы уже сам определил, что мы убежим. Мы можем и в другой день подраться. Ну и что мы убежим? Мы можем и
Ой, бля. Надо стрелять! Я большой! Мы здесь, шеф! Не победит! Танцуй, человечка, танцуй! Ну, у меня ебуть. Я хочу так сказать, Маргинез. Так, а можно я так само? Ну, ты можешь. Ну, У першиню чую столькі скаргу на некрона. Большой князь Литовский. Питання до Мар'їнеза. Іди, да. Насамрэч, у арыгінале оркі Вархаммера маюць нейкі ўласны дыялект, які паспрабую дакладна зразумець. Так ён тут, дарэчы ж, на англійскай, кажам так, версіі гульні адлюстраваны. То бок у іх же ж, типа, дабойс, ну, барак называецца дабойс хат, напрыклад. То бок, это ж дыялект, гэта, типа, ну, такое, скажем так, афроамериканскі сленг. Мы здесь, шеф! Они в нас стреляют! Ну, я хочу это, блядь, подбить артиллерии ебаные. Як ён заебал, блядь, ими нахуй. Просто пиздец. Я просто пришел менавіта для того, каб іх разъебать. Больше мне не трэба. Все, я пошел додому. Потому что я бачу, там орки уже всю справу робят за мяне. Ну, трошечки. Все, босс, нам пора! Все! Танцуй, человечек, танцуй! Хотел услышать! Мы здесь, шеф! И тем гордимся! Пора за дело! ну маленько Бачу, трахнули, тут в ну а центре что никого такое? нема, лол. Ну, а с кем не бывает. Так, дарэчы, а што ў нас в Дыскордзе? В Дыскордзе ў нас нічога пакуль. Нічога пакуль. А Окей. что там повинно быть? Не веду, можа нехта яшчэ далучыцца, таму што па ідэі павінны былі бы. Туды, то сюды! Ты бы уже сам определился! Мы здесь все умрем! Бежим! А нахуя ты орков до меня не пускаешь просто нон-стоп, бомжей? Ну, Это и есть та самая Да. тактика шизофрения? Да. Пускать хлопчиков на пулеметы, блядь. так. Подраться! Дякую. Ну, до речі, ось задання для вас, хлопці. Давайте, ебошься, блядь. Мы можем и тут другой день подраться! Я не сапраўды эфективний суперсамолет, я так погляджу. Мы здесь, шеф! Блять, і марталі. А у меня що, техніка ще поскончалась, блять. Настраиваемся! Блядь, где мои працовные нахуй? Чому я не спинились? Які хтось це забив? Их что-то Да. слишком много! А не, ось яны, бля. Хули вы там стояли весь час? Что-то слишком много! Мы здесь, шеф! А что, у белорусіяна все уже подумали? Не-не-не-не-не-не-не-не, ён якраз таки окочурился Отбился? трахец. Ну як отбился, там шмат трупяшоў. Короче. И побеждать! Мы здесь, шеф! Приступимся! Орков никого нет! Сильнее тоже! Мы здесь, сегодня будет забавный денек! Делаем как палит мой свинцемет! Настраиваемся! Мы все умрем! Иду крушить! Мы здесь, шеф! Куда это? Делаем ноги! Ебать. Все умрем! Больше орков никого нет! А, Мы здесь, шеф! Мы здесь, шеф! блять. Если ты орк, ты должен драться и побеждать! Мы здесь, шеф! У меня болить мой свиномет. Свиномет. Ты засадил больше-то! О, Маргинес отбил кропку, ничего себе. Что мы уже здесь, шеф? Это не только Я позитивная новина. А гэта ж апавяшэнне пишут. Ага. Танцуй, человечек!
Я вас ебу, блядь. Что не Ну, ясно? пока мы тут с орками разбирались, блядь. И он там тихомолку расформился, блядь. Хотя вот орки отбили сильнее Кимчина. Трохи. Ой. Нахуя на Само, меня, блядь, блядь, блядь. як, блядь, пидор своими ракетами ебаными, блядь, сдалек хуярит. Ну вы хуесосы, блядь. Ну вы падали, блядь. Опа. Мне Маргинеса с виномета стрелял моего. Было такое. Опа. Оживлялка. Нихуя Это я бы ше- она спрацавала. Я и не там зрабіў, дзе трэба. Ты не красуй. Хочу в драку вместе с парнями. Хочу драку разом с парнями. Так, ладно, это безнадейно. Придется отступать. Ой, боже. Мы зеленокожие и тем гордимся. Хочу и драку. Хочу и драк. Що, бос, нам пора. Мы здесь. Вы ведаеце, што я доўгі час Да. чамусьці чытаў і драка Мірзалізаде як Мірзалідзе. Мирзалидзе. Я думаю, ты не один. А што калі я адзін? Так и правильно. А, ну ладно. Блять, ебаный орк, ты можешь отъебаться? Ну куда мне еще? Я уже отпиздюленный, дайте мне пожить просто. Нет, имперской гварды дыхать нельзя. Да я уже сел, я только газом, Жим блядь. уже дыхаю. хэндбриз, блядь. О, можна яшчэ так зрабіць. Стреляют. Если ты здесь, ты должен драться и побеждать. Мы здесь. Мы ждем, друг. Нужно уносить ноги. Нужно пострелять кого-то. Мы можем и дайте еще подраться. Дыхаю выключно газами, почули, да? Бой. Мы здесь. Я пошел. О боже, что такое свинами нет? Нас лучшие свинцометы. Точно. Ай, это лепшая орчая зброя. Мы здесь. Делаем ноги. Мы здесь. Что такое? Ясно, босс. Ой, боже. Я жду, босс. Сперли, надо стрелять. Нас атакуют. Ой. Надо пострелять где-то многие. У нас лучшие свинцометы. Мы здесь. Надо придумать какой-нибудь быстроходящий. О, аж ну музычка у меня загуляла. Это у тебя в голове. Мы все умрем. Мы все умрем. Повредите зубы. Мы здесь. Что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться. Не, ну конечно, это свежеватели, освежители поверхности, нахуй, это Ну да. хуйня, блядь. Не, яны ж Они те могут. полторашний юніт, то бок тільки у свій момент моцно. Мы здесь. О божечки. Вот это я люблю, что
успел ёбнуть. Мне нужны зубы, не повредите зубы. Что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться. Настраиваемся. Ладно. Треба... Ник, блядь, занадто потная катка Бля, для гульни такая троих. ламповая, сколько, бля, такая ламповая. Троих это Здорово, самая Сань, потность, недавно блядь, смотрел завсёды. фотку, где мы с тобой курим стоим. О, здорово, здорово. Ну да, было такое. До речі, я гэтую фотку, яна у меня захавалася. Ламповая фотка, здорово. Як ты сам там живеш? Усё добра? Да. Так, ладно. Давайте коротей. Будем... Да съебись, орк ёбаный от меня. Карацей, трэба гэту ўсю матню рано ці позна скончваць. Ну, рано или поздно так. Поивший меня отрымается. Да давайте лепи поздно, чем рано. Блять, Некрон, давай там вмешивайся, орки ебут меня. Да я спробую. Что ты думаешь, я Я на меня Хоргутса достал, ёбаного. пальцем робленый, як колбаса. Это что, что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться. Мы здесь. Карацей, каб гэта скончыць, прынамсі з аднім з... Трэба Не зрабіць... треба, блядь, это со мной скончить. Иди с Некроном скончить. Не, что за, блядь, скал, я не зрозумел. Это что за, блядь, диверсия ёбаная? Что там ён мамонтом в этом залетел? Реально? Да Нет, не. мам. Да сижу на работе, на втором компе стрим свой открыл. Тут, о, ну, блин, приемно. Приемно, что завітваешь и памятаешь так ці інакш. Не, мне гэта приемно. Ось, Блядь, я аж перданул, блядь, такая напруга отбывается. напруга. Они вновь все умрут. Мы здесь, шеф. Делаем ноги. Этот танк бабахает что надо. У нас лучший свинцелёт здесь, шеф. Так, давайте. Некрон, где, блядь, Некрон, ёбаный? Ебут, так, блядь, страшно. занято справой. По-страшному ебуть. Попку, блядь, распрацовывают. Ну, до речі, кажем так, білорусіяни уже в Гэта ауті. операция Висла, не звертай уваги. И в другой день подраться. Так, тут я ще з одними підурами треба розібратися. Секунду. Так я чомусь не можу це зробити здалека. Тільки ось зблизу, але ладно, похуй. Что-то слишком много. Так, а раз у нас такая некронская проблема утворається, то давайте мы, ведаете, что зробим? Давай, может, ты, блядь, от имперской гвардии отъебешься перед. Мне-то что? С тобой-то уже усё разумело. Ну, так ясно, что я перемог. Ну, блядь, дайте пожить. Так, где? Так. Будуем барак. Давайте усім максимально агрессивно кшталт поводину. Бля, ты аж кшталт поводину визначаєш. Ну да. Просто задрот. Я... Бот,
Становится жарковато. Да, нечто на поезд. Так, где? Вот. Становится жарковато. Что с орудием? Ну и что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться. Бля, не супер самолету я не абсолютно. Я иду. Мы здесь, шеф. Абсолютно не слышно. Что мы убежим? Мы можем и в другой день подраться. Блять, а тут вы что забыли нахуй? Я стреляю получше некоторых. Заняться, блять, больше нема чем. Я не Так. разумею. Слишком много. Я стреляю получше некоторых. Так, Каратей. Они в нас стреляют. Мы здесь, шеф. Ну и что мы убежим? Мы можем и в другой день. Да, не влучуся до вас. А що такое? Зусім проблемно? Что и хотел Так, тут адмаўляецца запускацца, што вось не можа там спампаваць патч 1.2, таму Да, просто это гульня старожитный кава кава. Вот и все. Неко зарубиться в Майнкрафт жестко просто, блядь. Майнкрафт. Ну, ты просто проебывать пошел, вот хоть тебе и не подобается. Так это факт. Факт. наступным разам будзем гуляць у Дов 4. Дов 4. А, ну, калі выйдзе. Что это такое? А, ну, робіць же ж новый довчик. Мгм. Ничего, я, блядь, еще покажу Покажу, вам. что с тебя дома, что там нового разбираются делать. Так, там будуць спейсмарыны, механікусы, некроны і оркі. Гэта 100%. Мгм. Ну, было б дзіўна, калі б іх не было. Space Marine, гэта ведаеце, гэта О, ў серыі божечки. Warhammer, можна сказаць, як гэтае як братэрства сталі ў Fallout. Без яго ўжо асабліва ніхто не ўяўляе сабе гэтага сусвету. Блять. Если ты орк, ты должен драться и побеждать. Не, ладно. Блять. А что у оркаў дае віжн яшчэ, блять? Сегодня будет забавный денек. Вось у імперскіх гвардый сапраўды цяжка, таму што ім, блядь, у іх псайкеры ебаныя, якіх яны могуць прадукаваць просто по 10 штук. Не, ну Да. віжн у іх просто овер шмат. Человечка, танцуй. Да ну, за гварду гуляць, акрамя як танк рашм, ну, немагчыма. Дык ён спрабаваў танк рашем, але... Танк раш, да, і он абламаўся. А і беларусяны яшчэ жывы там? Ён-то жывы! Я не живые уже, блядь, все. Меня нема. Ясна, адбудоўваецца малютка. Яшчэ верыць у нейкае... Навошта вы змагаецеся, містер Сміт? Вы верыце ў нейкі вызначаны лёс? Блядь, русские не сдаются. Ну это дакладна. Шеф, да, мы готовы. Мы все умрем. Ничего, я зараз ще, блядь, артиллерию побудую, нахуй. А у тебя что, будаўнічы захаваліся? Да мне ничего нема. У меня Ну осталась вот. армия гигантская. А, у яго няма асноўнага будынка. Да, у яго будынку То няма. бок, то бок мне засталося толькі з оркамі разабрацца і будзе. Ну да. Не треба ничего робить. Мы все умрем. Нам нужно пострелять в кого-то, шеф. Как же мне нравится, как палит мой свинцемет. Они в нас стреляют. Все, босс, на пора. Вот это я люблю здесь, шеф. Блять, давай, кастай нахуй, блять, давай. Блять, ёб твою мать, пидорас, блять, ёбаный нахуй. Скарпетка, блять, обудроченная.
О, Нахуй ты божечки. орков своих бомжей сюда пускаешь на базу. Ты просто поставил им спаун тут. Так у меня ж ты ж Бля. памятаешь, у меня ж апгрейд карацей, у меня ж типа гэты сякернікі, яны ж у меня бескаштоўныя. Я их могу спамить до бясконцасці. Ну я ведаю, просто это дивновато. Так вони на мені і мені на базу хуярять так само нон-стоп. А то бок у яго две гэта, два бараки ці две базы. Так, так. Прикинь, тебе ще не на всю глубину Так, засунул. бля, подлагала. Ой, Это боже. твоя, блядь, дольность реальная, лагать у самый отказный момент. Как переставали трахать. Ну Блядь, да. Ты не проиграешь еще, Не так? Все нормально. исключить, не, мы не исключаем игрока. Давай отлагивай там. Да, конечно. Я просто думал ранее, что вось гэта адлік, калі ідзе, то калі ён скончыцца, то ўсё, блядь. Гульня вылятае. На шчасце не. На шчасце яно не так працуе. У нас лучшие самолеты. Точно. Надо пострелять где-то там. У нас Худший, блядь, ебошь эту хуйню, блядь, себе под ноги, блядь, пидорас, нахуй, ёбаный, давай, блядь, сука, блядь, давай, нахуй, А, блядь. так неправильно вот тисни, нихуя, Ёб да? твою мать, блядь. Сука, блядь. Сука, блядь. Не атрымалася. Пидорасы, блядь. Ніколі не думаў агучваць лорда Тетрандола з шортаў мышча. Кого, блядь? Не бачыў, дзе грабніца. Не, я не разумею, про что ты кажешь. Бля, пизду я тут давай. Делаем ноги. А у меня чё, Блять, снова танк скончился. что-то нужно починить. Сегодня будет забавный денек. Нас атакуют. Мы здесь, шеф. О, господи, ладно. Что-то слишком много. Тоже. Мы здесь. Насраться. Блять, кто у меня ракеты пускает постоянно? Здогадайся. Самолет стоит, блять. Они нас не Сука, блять. увидят. Их что-то слишком много. Да не, орки зараз перемогут, блять. Як бы это дивно не выглядало. Так ты тиснул же там точку. Я тиснул, я все тиснул, але не дотиснул. Не стоило ждать за тот конец этой штуки. Вот это я люблю. Мы здесь, человечка, танцуй. Я вскрою их как вот это. Так что, ты проиграешь? Да пока что живем не. Але ситуация такая. Нет, блядь, живите. Еще трохи, я уже почну, блядь. Перемотать. Точнее, у тебя нихуя не засталось, Ален. Ничего. Я по одной кропельце, блядь, уплыву, накоплю, блядь. На карающий меч. Так, понеслась. Вот это я люблю. Мы все умрем. Так это... Блять, а схуяли я не могу тэпнуть. Мне нужны их зубы, не повредите зубы. Нас атакуют. Да, мы готовы. Нужно пострелять. Схуяли я тэпнуться не могу-то, блять. Я думаю, я смогу тэпнуть. А я нихуя не могу. Ну все, пиздец, блять. Поспел. Сенсі, як ти проіграв? Ох. Ну, блять, я не ведаю, просто Поспел, нихуя, бля. функция, блять. Не, вось гэта было потно, потно. Телепортации до ближайшего будинку, яна зникла на. Ладно. Все.
і абасрацца. Ладно, Але застаўся я лічу, што я апошні. перамог, таму што гэта быў баг, а перамога праз баг яна не лічыцца. А ў сэнсе перамога праз баг. Ну, таму што, блядь, у Да, мяне это просто нечестно. нахуй абілка не была актываваная. А, у тебя Некрон Лорд гэта не мог заспаўніць Не гэтых. Некрон, у мяне ж у Некронаў ёсць здольнасць перамяшчацца да бліжэйшага будынку. А, ну да. А яна не працавала, блядь, таму я не змог... Пачакай, а яна ж толькі ж на гэтых, на пехотных юнітаў, гэты ж, А я якія... на пехотных і спрабаваў. Дэ? А яна не на КД была? Ну не, просто там ёсць Не, нейкая умова. Я даўно не карыстаўся. Я не ведаю, магчыма, я нейкіх механікаў унутраных не ведаю. Але, блядь, Да, все, невалидная парада. ну вось. Ну. Дзякуй, Ярослав, што ты мяне падтрымаў. Усе ненавідзяць. Блядь, зараз будем ебать. Зараз будем ебать, блядь. Давайте я пакуль тады чат пачытаю. Давай. Пішыце, шаноўны. Мне шмат вольнага часу з'явілася, пакуль я... Блядь, проиграю терки, ебашать. Давайте, посылайте мяне нахуй усё ў чат. Ой. Мы здесь, шеф. Я стреляю получше. Ну-ка, человечек, танцуй. Блядь, головне старожитных этой орков ебаных перемахши зараз, и все, и пиздаем. О, сейчас зараз Горгус упаде нахуй. Оп, пизданулся Горгус, пизда нахуй оркам. Все, блядь, зараз контрнаступ пойде. Не, ну я бачу на стріме, що там відбувається. Контрнаступ, по-моєму. Тільки коли наступ Френа. Ну да. Не, бачишь, отступили, нихуя, все, блядь, трымаемся. Дык тут затымка ёсць невялікая, таму не бачна яшчэ контрнаступу. Блять, його головного будинку немає, які нахуй. Контрнаступ. Контрнаступ. Да зараз выебем, чекай, ты погляди, и, блядь, разъебашили Горгуца нахуй, это А можно сказать, якої полова частки армии. тіла ти собрався їбать? Ось такое питання. Нет, тут, блядь, без шансов абсолютно. Дык ён майстар бескантактнага бою. Ну да. Ой, бля. Не, ну гэта было пот. На самой справе я ў пэўны момант думаў уже, што карацей усё, капец. Я так само. Але... Усялякае здараецца. Не, а я думаю, ведаеш... Бандеровцы яны перажылі, карацей, армію краёў. Хаця вось Ярослав, ён непаслядоўна афарбаваў свае... Бля, у меня ж голова заболела от такого. Яны выглядалі просто як падроздзел польскай арміі. Таму што яны былі там чырвона-белыя. Вось Так, я так. сапраўды зрабіў. Толькі ў мяне будынкі і так былі чорныя. Але МБ у Некронаў гэта не фіксіцца. Оп, пиздячить! Сука, я зараз будет пиздулей отрывать, сука, знову Горгуц ебаный. Мабыць, я нешта не разумею, на чым трэба. Пещерны паук. Не, павукі таксама будуць чырвоныя. Не, павукі яны А як моцна. колер будынкаў памяняць? Будынка, а ў Некрону будынкі аднаго колеру. Так, заўсёды чорныя? Да. Ну там мяняецца адценне нейкае. І, мабыць, колер іх святла унутры. Блядь, амаль выебли уже. Стоп, у яго яшчэ адна галоўка? Адкуль? Галоўка яшчэ адна. Галоўка? Не, а адкуль? З двума пенісамі. Пишуть у чаце, Трошки, блядь, не хапило мне, зараз, секунду. пишуть у чаце, сядзяць смовш, агент Крамля, поляк. А кто чацвёрты? Беларусіян? Чацвёрты? Агент Ми-6. Ми-6. Ну, дарэчы, да, для вашага канадскага ўсё ж такі англійская выведка лагічней выглядае. Не, насамрэч, тут забаўная сітуацыя, таму што ведаеце, як клічыцца шпіёнскі аддзел у Ну. Канадзе? Ну, Шпіёнскі аддзел. як? Spy Agency. А, па Edge... А, окей.
А я думал, так по-белорусски и называется. Ага, Там же латинкой. БНР у нас у Канаде, все логично. Хочу в драку. Мы здесь вместе с парнями. У нас лучшие свинцометы. Ось як тобі, до речі, Смоуш, покуль ти там їбеш білорусіян, Ну? давай порозмовляємо про твій... Про мою критику, я не... Ну, я хотел на эту тему себе пост написать калісьці, але Ты калі уже давно даглядзіш. хотел, ты обещал, что будет пост яшчэ на Ну, папярэдні. не, просто на конт апошняга віда і крытыкі, ну, блин, тут просто розны аксіялагічны падыход, то бок у каго якія каштоўнасці і ўсё. Таму што, скажем так, на конт пытання царкоўнага канона і суаднашэння Машина проехала. гэтага. Скажем Так, так, блядь, все, старожитный хорков распиздили, все, блядь, ебем. і суаднашэнне, скажем так, падання святога і падання і пісання, там ж просто ўсё залежыць літаральна ад таго, наколькі ты баішся неправільнага, скажем так, тлумачэння і асэнсавання тэкста святога пісьма, таму што так ці інакш ты заўсёды будзеш абапірацца ну, на тэкст Бібліі, але існуе вось такая штука, як паданне, то бок традыцыя панімання, разумення і тлумачэння гэтых тэкстоў, да? Вось, і яны фармуюць менавіта фрэйм, што правільна, што неправільна. Звычайна гэты фрэйм, ён фармаваўся такімі рэчамі, як святыя айцы, скажем так, саборы, то бок месцы, дзе гэтыя дзяды збіраліся разам і абмяркоўвалі нешта. Ну і, скажем так, тое, што не запісана, не зацверджана, просто агульная невымоўная традыцыя гэтага ўсяго разумення. Пратэстантызм, ён гэта ўсё шле нафіг, таму што яму важна, скажем так, непасрэднае разуменне тэкста. Але для праваслаўных і каталікоў Ебали танк, тут нахуй. узнікае, скажем так, небяспека таго, што ты, скажем так, можаш дастаткова некананічна і, скажем так, нетрадыцыйна падыходзіць да гэтага асэнсавання тэкста і прыходзіць да нейкіх ідэяў, які разыходзяцца па меркаванню большасці з тэкстам. Сука, отбиваться. Вось, что то за бок хуйня? тут Я не паданне, інстытут традыцыі, яны гуляюць ролю рэгулюючую, каб людзі яны занадта далёка не сыходзілі ў сваім тлумачэнні тэкста, напрыклад, там у паганства, трохбожжа і гэтак далей. Вось. А калі пратэстанты гэта выкідваюць, окей, яны ўзаемадзейнічаюць з тэкстам непасрэдна, але ў іх няма устрымліваючага фактара. Фактар, які будзе устрымліваць акрамя тэкста вось гэту варыятыўнасць тлумачэнняў. А вось. І ў гэтым ёсць небяспека. Варыятыўнасць тлумачэнняў гэта дрэнна. Ну, скажем так, для праваслаўных каталікоў, да, то бок у тебя ёсць фрэйм, у межах гэтага фрэйма, то бок які быў сфармаваны шматгадовай традыцыі і дзейнасцю інтэлектуалаў, ён для цябе будзе ўяўляць большую каштоўнасць. Вось. Ну окей, давай, я просто для гледачоў паясню, што моя крытыка твайго відэа заключалася ў тым, што там было занадта мала спасылак на Біблію і занадта шмат на усялякіх святых айцоў і... Ну, глядзі, тут я дадам тое, што ёсць тэкст, да? У тэксце ў прыгадвання гульні і ці ігры яны вельмі рэдкі, да? Яны вельмі рэдкі, там усяго вершаў, ну, вось колькі іх там у відэа прывёў, яны столькі існуюць, там не прывёў літаральна 2, банальна за таго, што, ну, яны агульнай карціны, вобразаў не дадаюць. Ну, вось гэтага мінімальнага, кажам так, матэрыяла уже развівалася вучэнне царквы аб феномене гульні ці ігры. Вось, а гэта вучэнне, яно разумела, што фармавалася ў кантэксце філасофскай традыцыі таго часу, то бок гэта сярэдні платанізм / элінізм. Вось. Таму там, да, і актуальны спасылкі на Арыстоцеля, ну, таму што, кажам так, каб гэта развіць, трэба было, кажам так, спасылацца на нейкую традыцыю, у межах якой яны, кажам так, фармаваліся як філосафы-тэолагі. Вось. Ну так, я просто на іншае хацеў звярнуць увагу, што забудзем пра тое, што моя прэтэнзія была наконт святых айцоў і
наконт адсутнасці там вялікай колькасці спасылак на Біблію. Вось нават калі мы спасылаемся на святых айцоў, мы нібыта павінны спаслацца не толькі на іхняе меркаванне наконт той ці іншай тэмы, а на саму аргументацыю. А аргументацыя святых айцоў, яна на што абапіраецца? То бок або на Біблію, або на нейкую, як ты сказаў, філазофскую традыцыю. І хацелася б на гэтай аргументацыі зрабіць акцэнт, таму што калі літаральна ўся аргументацыя на карысць гульні зводзіцца да таго, што мы інтэрпрэтуем Арыстоцеля, то я просто не зусім разумею. Мы інтэрпрэтуем мы інтэрпрэтуем Біблію з выкарыстаннем Арыстоцеля, то бок такой механізм. Мы бярем Біблію, кажам так, каб раскрыць нейкія, можа быць, сэнсы ці больш паглынуцца, то бок Арыстоцель у дадзеным сэнсе інструментальны, то бок з пратэстанцкай пазіцыі, канешне, гэта можа быць не зусім карэктна, хаця калі ты паглядзіш, вось, дарэчы, такой момант, што калі ты паглядзіш на то, як багаслоўствуюць пратэстанты, так, які аб гульнях пісалі, яны ў мяне ў відэа прыгадваліся, яны ж таксама спасылаюцца, не толькі на айцоў, але і на філосафаў, то бок яны раскрываюць то, што напісана ў пісанні, проста зыходзячы са свайго філасофскага бэкграунда, то бок, тут гульня, то бок такія вобразы яны накладваюцца так, а гэта ж стакаецца з Арыстоцелем, і давайте паспрабуем, кажам так, паглядзець на Біблію ў гэтым пытанні праз Арыстоцеля. І ў гэтым Бібліі самой ёсць хоць штосьці про гульню. Вось гэты, кажам так, 10 цытатаў, якія даюць, кажам так, вобраз, і яны глыбока заснаваны на юдэйскай, кажам так, светасузіранні, таму што для юдэяў, што для грэкаў, вось гэтыя дзве метафоры, то бок гульня як натуральны стан існавання і адпаведна найбольш пажаданыя чалавечыя практыкі, яна захоўваецца, плюс яна агулам, гэта традыцыя, яна была характэрна для бліжнеўсходняй традыцыі, таму што ў іх нават у міфах кажам так, народаў семітаў, які жылі вакол яўрэяў, там таксама вось гэтая метафора стварэння сусвета праз гульні яна сустракаецца. У Бібліі таксама, таму што Бог ён стварае Левіафана праз гульню, то бок там дзеяслоў пайдзейн, то бок гуляцеся яму. Вось, такое. Практыкі сацыяльныя, ухвалённыя, яны там дадзены часцей за ўсё праз метафору, кажам так, танца рэлігійнага. І ў гэтым сэнсе найбольш карысным з'яўляецца менавіта, што Давід. І апісанне, вось, кажам так, культавых практыкаў Давіда, таму што яны апісваюцца як танцы гульні. Вось, у межах якіх, і, дарэчы, вось, калі мы будзем браць ужо больш такую юдэйскую містыку, то бок прамудрасць Саламона, там жа ж вось гэта прамудрасць Сафія, яна ж таксама апісана як гуляючая. Вось. І таму метафора, кажам так, Deus Ludus. То бок асэнсаванне Бога як такога магутнага, але адначасова і вельмі дзіцячага суб'екта, яна для, кажам так, рэлігію міжмор'я, вось гэтага, яна даволі дэфолтная была. І таму... Міжмор'я гэта база, так. Я звярну увагу панства, што Смош вельмі зручна не стаў паказваць статыстыку. Ладно, як гэта, імперскай разні не было, але вы і так яе заслужылі. Так, давайте вы пакуль гледачы і хто тут з намі далучыцца, вось, а калі нехта з вас, гледачу, хоча далучыцца, то можете далучацца, калі ў вас усталявана. Толькі вы дайце пра гэта ведаць, каб мы ведалі, вас чакаць ці не чакаць. А вось. Калі нехта захоча прыяднацца. Ну і там трэба ўдакладніць, што не абавязкова сядзець у войсе, можете просто зайсці. Да, калі вы хочаце быць ананімным, то можете зайсці моўчкі просто з намі тыкацца. Вось, таму што лобі я стварыў, пароль той самы 1.1.1, толькі каб вы зайшлі, я, напэўна, мапу зніму пакуль на слотоў 5. Калі ніхто не зойдзе, то я змяню знову на мапу на 4 слоты. На 3. Я пакуль дайду. Да, а я чатик почитаю. Сядзіць? Да, я там якраз напісаў, я звярнуў увагу, Смоуш не затрымаўся на статыстыцы, а вельмі дарма. Па ўсіх пунктах, Бандера і па эканоміцы выебал, і па арміі выеб,
и по, что я сказал, экономице и технологиях. По всех А, пунктах. То бок хочу- выключна одна причина, чему я проиграл, змовиліся, вось гэты два, блядь, скунцы і мужы, і мне перамаглі з двух. Вось был бы у меня хаўруснік нейкі, 100% была перамога з намі. Я хочу нагадаць вам, гледачы шаноўныя, то што у Дове, у імперскай гвардыі самыя моцныя глобулы на апгрейд эканомікі. І то бок імперская гвардыя пры ўсіх роўнах яна заўсёды будзе атрымліваць больш рэсурсаў. А тэхналогіі, ну, здаецца ж апгрейду у імперскай гвардыі таксама пры гіпатэтычна больш. Я вось не ведаю, Вообще, колькі іх там а вось колькасць. армія, так у меня і па арміі все. Ну, Так, па в 2 разы войску, да. больш. Я больш нават, чым вы 2 разам взятыя па арміі. Ну, пракліківаеш хутчэй. То Але, бок чыста, але я на скеле, я пердзел, аж кажу, у меня весь покой в пердзеже зараз, настолько я, блядь, напружил живот свой. И все одно, блядь, оттрахали меня. ну, О, Так. пані Смоўж, слухайце. да. А вось вы казалі, што адной з асновай кожнай рэлігіі з'яўляецца святы тэкст, так? Ну, тыпу, Біблія. Ну, не святы напрыклад. тэкст. Глядзі. Я гэта хацеў, у меня, дарэчы, на гэту тэму пост был нядаўна, праўда, у кантэксце Дугіна, але тым не менш. Глебы рэлігіі з'яўляецца, кажам так, рэлігійныя медыа, назовем гэта шырэй так, да? То бок артэфакты, тэксты, інстытуты і гэтак далей, якія з'яўляюцца як інстытуалізацыя рэлігійнага досведа. То бок ёсць чалавек, ёсць нешта, што выклікае досвед нумінознага, то бок такое страшнае і велічнае. Да? Вось у нас з'яўляецца досвед, але ён пакуль не структураваны. Пасля мы сваёй галавой гэты досвед спрабуем структурызаваць, і ў межах гэтага структуравання могуць з'явіцца і тэксты, і рэлігійныя практыкі, і міфы, а яшчэ далей і з'яўляюцца інстытуты, такія як царква, напрыклад. Вось, то бок тэкст — гэта проста адзін з медыа-транслятараў і формы, кажам так, форма афармлення, выбачайце за тавталогію, гэтага досведа. Вось. Ну, уласна рэч, пытанне было пра то, што вось я ж знаходжуся ў Канадзе, і тут шмат людзей, якія займаюцца, ну, не звычайнай там праваслаўем ці каталіцызмам, а вось якраз усе вось гэтыя пратэстанцкія секты, там тыпу мармоны ці Ну, так. яшчэ якія мелкія. Вось. І шмат з якіх гэтых сект, Так. яны маюць свае ўласныя кнігі, па якіх яны працуюць. І тыпу, і з'яўляюцца яны яшчэ хрысціянствам, ці гэта ўжо асобная рэлігія, якая пабудавана на умоўна кнізе мармонаў. Ну, марманізм, ну, ведаеш, можна сказаць, што гэта хрысціянская секта менавіта, што то бок новы рэлігійны рух, які быў створаны, безумоўна, на хрысціянскай глебе і гэтак далей, але пайшоў далей, стварыў свой новы тэкст, ну і зараз жыве ў межах, кажам так, новага тэкста, але не без уліку ўсё ж такі пісання, так ці інакш. То бок гэта, ведаеш, гэта менавіта, што развіццё пераасэнсавання, якое вылілася ў новы рэлігійны рух. Я то агулам, калі шчыра і казаць так рэлігіязнаўча, хрысціянства першага стагоддзя, то бок калі, кажам так, жыў Хрыстос і апосталы пасля яго, да, яно ж не тоесна таму хрысціянству, якое нават было ўжо ў часы імператара Канстанціна. Гэта ўсё ж такі будуць генеалагічна звязаныя, кажам так, вучэнні, іх развіцці, але яны ўсё ж такі будуць розныя. Проста таму, што ў першым стагоддзі яшчэ шмат пытанняў было, кажам так, не адрэгулявана. Некаторыя практыкі ўсё ж такі віталіся ў большай ступені, чым сёння, напрыклад, і гэтак далей. То бок, кажам так, рэлігіі, яны маюць, кажам так, уласцівасць змяняцца з тэрмінам часу пад уплывам там сацыяльных, эканамічных, гістарычных фактараў і гэтак далей, да? І знайсці адну і тую ж, кажам так, рэлігію, кажам так, у адрэзкі 500 гадоў вельмі праблематычна. Хаця зноў жа хрысціянства ў нейкай ступені праваслаўнае, не то, каб сказаў бы, паспяхова з гэтым спраўляецца, але дагматычнага развіцця нейкага прям радыкальна спецыфічнага за 700 гадоў, ну, не то, каб не было, просто
шмат якія пытанні яны былі адпушчаны на лакальнае развіццё, да, таму што такі ўсе праваслаўны сабор апошні гэта быў, кажам так, 13 стагоддзе апошні. Астатняе ўсё гэта былі нейкія лакальныя, кажам так, пытанні. Вось. Але, кажам так, праваслаўе нават Игрок присоединился. 12 стагоддзя ад праваслаўя першага стагоддзя будуць адрознівацца. Ну, ось. Ну і, кажам так, сучасны каталіцызм, ён усё ж такі адрозніваецца ад каталіцызма, які быў у стагоддзі 16, то бок на момант, напрыклад, заключэння берасцейскай вуніі. Хрен яго ведае. Не бачыў ніколі католікаў тут. Ну, тут, ну, ты нават калі бы бачыў, то ты бы бачыў бы сённяшніх католікаў і менавіта ж рэгіянальных. Ось. Ёсць людзі, каму такая дынаміка не падабаецца. Яны пэўныя этапы развіцця спрабуюць адкаціць. Напрыклад, як у касцёле лефеврысты, ці вось, напрыклад, у праваслаўі старавер. Але часам спроба адката на карысць традыцыі, яна ўплывае наадварот на тое, што з'яўляюцца наваробы, яшчэ больш дзікія, чым тыя, кажам так, апгрэйды, якія планаваліся. Ну, кажам так, чаму? Таму што стараверы, яны вось у 17 стагоддзі, тады, калі ў Маскові пачалі кніжную справу выпраўляць кніжкі, да, каб яны больш адпавядалі рэчаіснасці сённяшняй, да, яны іх, ну, яны не прынялі гэта. Чаму? Таму што выпраўлялася гэта на падставе кнігаў ВКЛаўскіх, ВКЛаўскія кнігі яны на ўзоры грэкаў, а грэкі яны па меркаванню тагдашніх маскавітаў былі, тадачасных маскавітаў, былі зашкварены. Таму што яны прынялі, яны там пагадзіліся калісьці на феррара-флорентыйскую вунію, якую яны адкацілі. Вось. Яны палічылі гэта зашкварам і сказалі: калі патрыярх і цар-бацюшка прынялі гэта, усё. Антыхрыст прыйшоў, благадатнай царквы няма, папоў сапраўдных няма. І яны пачалі называцца беспапоўцамі, то бок няма царквы, няма папоў. Але паколькі няма папоў, то хто будзе рэгуляваць, кажам так, вучэнне? Ніхто. Яны самі пачалі рэгуляваць вучэнне, толькі на гэта наклаліся вось гэта апакаліптычнае чаканне. І гэта ўсё вылілася ў тое, што стараверы пачалі маліцца дзіркам у сценах, масава, кажам так, займацца не вельмі карыснымі практыкамі для жыцця. Да, менавіта Glory Hall і іншымі рэчамі. Ну, ось. Давайте я тут пакуль чатик пачытаю. Я глядзеў відэа... Я калі што ўжо тыкнуў галку. Окей, я пакуль чатик пачытаю. Ярык Рэбік ты... Ну, стараверы яны, канешне, таго, пачалі маліцца на нейкія дзіркі, але і новавернікі таксама жахлівыя людзі. Ну, новавернікі. Будзем давай удакладняць менавіта якія, таму што ўсё ж такі тое, чым займаецца зараз актуальная РПЦ, гэта не зусім адэкватная рэч, кажам так. А ось. Толькі заўважыў, што чат як папіча з мемаў расцягнуў на стрыме. Да, там чат расцягнуў. Ладно, трэба чэкнуць. А як тут адказваць у чаце камусьці? Цім, праз На рэч? стрыме няма чату. Аб чым гаворка ідзе? Я глядзеў відэа, дзе эксперт па рэлігіі распавядаў, што сучаснай канцэпцыі рая і пекла ў хрысціянстве доўгі час не існавала. Дык а што было замест? Ну, у сучасным разуменні, напэўна, не было, таму што я нагадаю, што каталікі яны адмянілі канцэпцыю лімба, то бок вось гэтыя рэгіёны, куды траплялі, кажам так, нехрышчоныя немаўля, яны яе скасавалі толькі ў 2008 годзе, таму так. Але што? Ну, на момант першых стагоддзяў хутчэй за ўсё быў уяўленне аб абстрактным шэолеце, лоне Абрагамавым, ці вось гэты гіене вогненны, то бок месца, куды траплялі ўсе душы вось пасля смерці, яны чакалі, кажам так, ну просто сядзелі там, то бок аналы хаіды такі, вось усе паміралі, сядзелі, там было сумна. Калі Христос, кажам так, памёр і сваёй смерцю перамог смерць, лічыцца, што лона Абрагамава яно пачало, кажам так, мець два рэгіёны, умоўна пазітыўна, умоўна негатыўна, дзе душы ўжо чакаюць, кажам так, суда, які адбудзецца пасля другога прышэсця Хрыста. Вось. А што прабачэнне яны зрабілі што? Скасавалі лімб як
усю такую Ну, фігню. лімба ўсё, типа, лімб лічыцца не кананічным, не каталічным вучэннем. Лімба няма, ўсё. То бок, калі нехта верыць у лімб, то цяпер пытанні аб яго каталічнасці ўзнікаюць. А шо, у сэнсе, Хакіта, стваральнік ультракіла, у яго ёсць лімб, і гэта ўсё яшчэ каталіцызм. Ну разумела, што ён зараз укаранёны вельмі моцна ў хрысціянскім фальклоры, але я нагадаю, вось гэтыя персанажы типа Ліліта, Бадона і гэтак далей, яны не з'яўляюцца, кажам так, кананічнымі персанажамі, кажам так, уваходзячымі ў нейкі канон праваслаўнай дагматыкі. І як і цалкам дэміналогіі. Дэміналогія гэта ўвогуле, кажам так, сфера хрысціянскай творчасці шмат у чым. І яна не рэгулюецца канонамі. Вось. А, то бок гэта проста частка фандома, а Да. канон, ён такі ўжо установлены. Ну да, ну то бок канон ёсць, просто дэміналогія, яна па-за канону ў любым выпадку. І яна не рэгулюецца спецыяльна, бо гэта максімальна, кажам так, folk religions moments. Так і запішам. Лімб — это цяпер фанфікі. Ну, лімб літаральна фанфікі, вось. А можа быць, Гэбік, я не ты, она за што? Аблічэнне, я срух на беларускіх нацыяналістаў. Окей, такое больше не кажы. Пакуль зможаш тлумачыць за пратэстантызм, час спрабую вылічыць агенту КДБ. Ну, да. А Папол, дарэчы, дагэтуль сядзіць нібыта. Папол. Ну ладно. Які пиздякова здраднік ці адкінуўся ўжо? Не ведаю. Расіяна, прачытай маё паведамленне ўслых на стрыме. Я пра папярэдняе, тады больш не буду тады такое пісаць. Прачытай услых слова наадварот. Гэта называецца рускі гумар. Спакойна. Я чытаць наадварот не ўмею. Так што, няўжо няма мужика, дурнога мужика, каб чацвёрты заляцеў, бо яны ж зноў супраць мяне ўдваіх будуць пёрці за салідарнасці. А так хаця б у трох будзеце супраць мяне. Будуць шансы. Ярак, я твой адзіны каханак. Ну, карацей, чатик мы пачыталі. Таму, гледачы, з вас дакладна ніхто не хоча далучыцца? Так, бо ну трох это, ну, трохі будзе сумна, калі зноў. Ну, Хочам, але не можам. Может быть, поспробовал бы на рандомичах, типа с рандомными расами. Ну, можно было бы. Хотя, дарэчы, а у тебя стимулская версия, так? У меня не, по-моему, не. Не, я у Вежи. Так, конечно. Может, ты нам купишь просто так само? Не, у меня просто ёсць меркаванне такое, што карацей гэта глючыць менавіта што за стимулскай версіяй трэба карацей версію зялёнага стима. Ёсць такое адчуванне. Ну, well. А з гэтым будуць праблемы? Тады давядзецца пачакаць яшчэ пару дзён. Пару дзён? Так. Ну, просто я ж карыстаюся зараз чым тут універсітетаўскім інтэрнэтам. Я магу даць лінк на свой, кажам так, Google сховішча. У меня там папка ёсць. Та ладно, мне ўжо ўсё роўна хутка бегчы таму. Ну окей, разумею. Да, падрыхтоўка да экзаменаў, усё такое. Ну, можа быць, Так, конечно. Ебать. У жніўні? У жніўні іспыты? Трэці семестр. Трэці што? Што это ж нешта на французскай. Не, ну трэці ў сэнсе гэта другі год пачынаецца, так? Не, першы яшчэ. Гэта трыместр тады правільна называецца. Вучварэнцы. Дарэчы, Так, тут увогуле дзівацтва нейкае. Не, ну для справядлівасці у маім ліцэі, дзе я вучыўся, пакаленні, які вучыліся да мяне, яны вучыліся не па чвэрцям, а па трыместрам. То бок у ліцэі нумар 2 там да 15-го года былі трыместры. Гэта было адзінае месца ў Беларусі, дзе былі, кажам так, трыместры ў шкалаты. Я на гэта не трапіў, дзякуй Богу, таму што трыместра яны былі яшчэ дэбільныя, таму што яшчэ ў профільнікаў была практыка. Цэлы чэрвень была практыка. І я, напрыклад, не распавядалі ліцэістаў,
грамадазнаўчых менавіта, ганялі на практыку у, скажем так, раённы суд Ленінскага раёна ў Мінску у якасці там пісараў, архівістаў, чагосьці такога. Яны сядзелі цэлы месяц, там практыкаваліся. Ну так круто ж, практыка. У сэнсе, у Самая нас весёлая частка. у сэнсе у нас былі таксама нейкія дзіўныя не чвэрці. Не, ну у мяне былі чвэрці, калі у Отара былі ўжо не чвэрці. Так не, стоп, які не чвэрці? Я ў вас выкладаў тады, былі чвэрці. Выбачайце. Мабыць, ён меў на ўвазе, што ён на трэцім месяцы, ну, на трэцім трыместры цяжарнасці. У гэтым сэнсе, як бы. Мо ён на Марсе, а не на зямлі, і таму так дзіўна з семестрамі. Не, гэта французская сістэма, гэта, здаецца, трыместры, яны збольшага для гэтых, для былых, скажем так, тэрыторыяў залежных ад французаў інтэлектуальна. Я вам што, Квебек? Ну, я не ведаю, таму што я, наколькі ведаю, такая фігня з трыместрамі, яна ў французаў дакладна. Наконт гэтага чорт ведае. Квебекаўцы жывуць амаль асобна ад усёй астатняй Канады. А тут, ну, трэці семестр гэта проста як звычайная палова года, але проста летам, каб ты мог узяць дадатковыя курсы і там займацца чым хочаш. Не, ну, Не, ў нашай сацыялістычнай Еўропцы ўсе адпачываюць летам. Дзякуй Богу, таму што не, я не ўяўляю нават, калі у студэнцікаў тут польскіх заняткі ў чэрвені ідуць, таму што гэта ж мозг плавіцца пачынае у плюс 25 далей. А ў чэрвені не заняткі, там толькі першая палова чэрвеня заняткі, а потым экзамены. Я, дарэчы, памятаю, тут у Варшаве на Артасе у некаторых людзей заняткі былі да 20 чэрвеня, і пасля вельмі хутка была гэта да пачатку ліпеня сесія. Бедныя людзі. Ну да. Не, ну у меня таксама такое было, але у меня, скажем так, як, у меня іспыты былі ад сярэдзіны чэрвеня і да пачатка ліпеня яшчэ ў Беларусі. І такія расцягнуты, бо у меня паміж іспытамі было па дзён 5. Ладно. Так што, гледачы? Ну, не, ніхто не хоча, паходу, Ну да, далей калі, клікацца. да, будзем клікацца. Я паставіў сабе расу выпадковую. Окей, давайте на выпадковый. Давайте. Ой, Ладно, я ну, потопаю тады. Беларусіян ртом пёрнуў. Вы чулі пойдзеш? гэта? Ну, дзякуй, што завітаў хаця бы з намі паразмаўляць, Ну, але калі пафіксіцца, то гэта завітвай на пагулянкі, Так. будзе прыемна, вось. Окей, паспрабую па магчымасці. Так, прыходзь, калі трэці трыместр скончыцца, і скажы, Да. як назвалі дзіцяці. Ну так. Смоўнікам назовем. Ой, ну гэта прыемна, прыемна. У сэнсе Ну, прыемна, грошы давай. О, Добра, што не маргінезам. Смоугінез. Ладно, Смаўгінес. выбачайце, што не атрымалася пагуляць. Ну. Да, добра пасядзелі. Давайте. Ну давай еще, удачи тебе там. Дзякуй. Вам таксама. Дзякуй, Ить. Ну ўсё, тады яшчэ раз тыкніце, што гатовы, я мапу зноў паставіў на Ай, ну так, траіх. давайте. Ну, ГЛХФ. Так, пачакайце, я толькі гэта зганяю вады возьму. Да, конечно, задушили своими хрыстами. Опа! Дарэчы, наконт хрыстоў. Так у новым запавеце ёсць што-небудзь пра гульню, ці гэта выключна Ёсць, габрэйская тэма? там, не, там і ў новым запавеце ёсць Таму што пагуль. вось што мне зноў ж такі не спадабалася, ты прывёў там цытату, ну, аб тым, што дарослым трэба быць падобнымі на дзяцей. Ну да. І ты гэта інтэрпрэтаваў у кантэксце гульні, хаця, ну, па-мойму, там хутчэй гаворка ідзе пра нявіннасць, пра нейкую чыстасць, адкрытасць. Не, Чым ну, пра кажам гульню. так, просто ў традыцыі... Гульня там нацягнутая. Ну, просто ў традыцыі ёсць менавіта, што менавіта гэтую цытату яе падганяюць, так? Але ёсць цытаты, яны збольшага ў Евангеліі ад Матфея, паколькі яно самае каротенькае, то дастаткова лёгка пераправерыць, вось. Увогуле, калі цябе гэтая тэма цікавая, магу спаслаць цябе вось да кніжкі, якую я таксама ў відосе прыгадваў. Хуга Ранер, католік, немец.
Ён сабраў усе гэтыя цытаты, якія былі і ў пісанні, і як іх пасля інтэрпрэтавалі айцы у гэтым типа «Der spielender Mensch». На рускі яна перакладзена, ну, як «чалавек гуляючы». Вось. Такой, кажам так, хрысціянска-каталіцкі рэфрэн да Хёйзінгі. Ну, я-то акурат схільны лічыць гульню феноменам паганскім, які царква пераняла і пераінтэрпрэтавала. Адсюль і спасылкі на Арыстотеля, якія вельмі добра кладуць. Ну, давай будем шчырымі, што любой рытуал, ён падобны да гульні, я б не сказаў бы, што гэта прям нейкая новасць была. Блядь, што за гав... Гаваркі дасталіся, лол. Блядь, а мне... Не, это- это кошмар просто некий, пиздец. Блядь, я за гэтых... битвы пиздец просто. Будеш за Лизу Ветрову гулять. Это- За сестру. Блядь, самое конченое выпало. Блядь. Почекай, а что у тебя? Космари. Космодесант? Да. Ага. Ладно б хаоситы выпали бы. Это лепит за сестер, блядь. Сестры это просто пиздец некий, это немагчыма, блядь. А я на орках не памятаю, як гулять нават. Я за гэтых не умею, и, типа, я нават страт не ведаю. Ну все в ровных позициях, тогда, значит. А тебе что выпало? Мне сестры битвы ебаные. Ой, блядь. Ну я буду вздыхать худшее за все будет, ну просто это полный кал. Некий шитет техніка ж музичная там ці як это. Ну, ж там нейкія так дадатковыя ёсць механікі крынжовыя. Я ў прынцыпе не люблю расу, у якіх ёсць нейкая крынжовая механіка, дзе трэба мікрыць, выхадзіць, блядь, па ўсёй мапе, тыкаць. У оркаў, прынамсі, гэта просто будынкі. Тут яшчэ можна Затэчыцца, прынамсі, можна хутка. Да, командир. Найдена стратегическая позиция. Да, ну и моча, конечно, это пиздец. Ну, то бок, у нас усё выпало так, не чвэрці, пароль мусіць быць іхтус. Ну да, мусіць быць, але хто ўвядзе гэта з першага разу? Давай будем шчырымі. С максимальной скоростью. Я еще во имя света, кажется, пиздец, не что-то. Ну да. Про Тихановскую. Моя вера защитит меня. Мы заняли Ой. позицию. Ой, Позиция ой. захвачена на карту расположения войск противника. К Мондели пришли. Блять, ну запиздить меня хоть за Давай да. нахуй со своими сестрами, блядь. Пиздуйте в свой веганский склад. А горизонтально. Быбрунюх, быбрунюх, быбрунюх. Мы ждем приказа. Сука, так а что за, блядь, знову починается говно, блядь, ебаное. Нет, тут я так просто не дамся. Ой, блядь, сука, блядь. Мы не промахнемся. Позиция захвачена. Начинаем поиск. Не-не-не. Занимаем позицию. Не-не-не. Не-не. С максимальной скоростью. Чтобы служить. Отъебитесь от меня. Запущена программа строительства номер 721. Будьте внимательны, братья. Ой, які тут голос на гучцы. Сегодня будет славный день в истории Славный, да? империи. Начинайте Сев- чужаков, мутантов, еретиков. Не, ну у касмарей, прынамсі, гэты камандор вельмі моцны. Ну так, дальше. Моя рука не дрогнет. Бля, ну забили моих уже. Ну, карацей, гэта пиздец, я не веду. Орка, блядь, вот. Орки, не гледзячы, орки гэта вельмі лайтовая раса. Не стоит думать. Я просто, ну, нават не веду, якіх юнітаў трэба лепей будаваць. Яны маглі стаять на пору. Оружие наготове. Очистить. Так, писюхи, писюхи. Тэч, окей. Тэч не хутка. Разведка готова. Занимаем позицию. Так, ладно. Собираем информацию. Император Тут грать трэба будаваць. Командир.
Я... Добил. Всегда бдительны. Храните бдительность, братья. Окей, добро. Изгнать. Походу отбились. Тяне, блядь. Ай, ты, сука, блядь. Давай, иди. Ага, Страх повергает веру. Пока враги императора о мире не стоит думать. Страх повергает веру. давайте, за Горка и Егорка. Двигаемся. На, сука, золототушки. Вперед к славе. Так. Можно Ебать он, тычнуться. блядь, Точно, лорд. стреляя на... За императора! Император хранит нас. Каждый боец брат Мы мне. готовы. Блять, а вы куда съебались? Ступай Блядь. спокойно и держи Ладно. оружие наготове. За землю! Что Ладно, прикажете? ладно. Да, командир. Ядпункты. Направьте нас на пойти. врага. Будовать. Защитить меня. Зачистить. Изгнать. Уничтожить. Да, повелитель. Так, я гляжу орк. Ой, блядь, орк. Я уже так привык, что ты за орку катаешь. Ебать, блять, это что за тактика наспамить говна? Изгнать. Так это имперская тактика, гвардейская. Уничтожаемся. Безделье суть ересь. Ну, Бойтесь. ладно. Тут, ладно, покуль отступим. Атакующее построение. Да, о великолепный. Я сделаю все, что пожелаете. Да, командир. Ладно. Что прикажете? Что бы тут тогда зрабіць у такой ситуации? За орку гулясять весело ды прыемна, бо яна адзіны раз у Вархаммере, якая атрымлівала салоду да існавання ў сусвеце Вархаммер, так? Так. А як же хаос? Ну, не, яны ж пакутваюць вельмі моцна. Ну не ведаю, хрысціянам падабаецца. Славный день в истории империи. Ладно. За императора! Ситуация не сказать, что самая лепшая, але давайте зарубим так, покуль. Слава императору! М-м-м-м-м. За землю! Страх повергает веру. Служба ему объединяет нас. Нормально. Во Нормально. Что славу тут, блядь, за уголь императора! Вера некая, блядь, это пиздец. Что это я когда так керовать-то это? Нас на врага. За императора! Я ебал это, блядь. Братья. Так, Что за гейство, блядь, покуль такое было? подтанчи. Что я должен сделать? За мной! В атаку! Бойтесь чужаков, мутантов, еретиков. Сегодня враг узнает, что такое Ожидаю страх. приказаний. Начинаем атаку. Так, что это дает? Я это не могу. Пока враги императора все еще дышат, о мире не стоит думать. Поджи. Повергает веру. Вот это Так, хуйня. это уже есть. Блять. Мы готовы. Сегодня будет славный день в истории Так, давай-ка империи. ты отойдешь, подхилишься. Мы готовы. Никто не в силах остановить нас. Да, давайте гэта мы. Так точно, лорд-командир. Оружие к бою готово. Так, трэба гэтых дастраляць. Вера — наш щит. Используем атакующую схему. Номер боевой дух года восстановлен. Всегда бдительны. Вера — наш щит. Начинаем атаку. Враги империи будут Ладно. уничтожены. Да, повелитель. Херово только что у орков гэты вялікі іх небольшой босс. Пробачьте. Да, командир. Великий большой босс. Большой босс, ён у іх не адразу.
Страх повергает веру. Доступный, типа. Оружие к бою точно, лорд-командир. Начинаем атаку. Блять, у них уже есть техника. Да, ну. Мы избраны императором. Блять. Потребную модельку завалил. Хранит нас. Так точно, лорд-командир. Что робить? Блять. Лаги. Да. Пачакаем. А што дрэннага ў паганстве для хрысціянства? Ну, па-за межах Одни Ну, плюсы. па-за межах ідэалогіі хіба сучаснае навапаганства нешта практычна кепска ў сябе нясе? Ну, ведаеш, як бы само паганство для хрысціянства нічога кепскага не нясе. Яно для хрысціянаў кепскае ў сэнсе таго, што ты, кажам так, яно цябе аддзяляе ад збаўлення. То бок гэта твая справа, што, кажам так, ты патэнцыйна будзеш гэта пакутваць за гэта ў пекле. За, кажам так, адыход ад строгага адзінабожжа. То бок у хрысціянаў, кажам так, з гэтым няма праблемаў. Агу. Зусім. То бок ты можаш вызнаваць, што хочаш. Але па выніку што з табой будзе, гэта выключна твая справа. Безделье суть ересь. Вось і думайте. Так, мужик духа промой. Слава императору. В вашем распоряжении. Отправьте нас на врага. Нас расстреливают. Так, а так, поза тым, як бы для хрысціянства праблем паганства. Ну гэта, дарэчы, і тая самая праблема, зноў ж такі, бок, ну сапраўды, можна інтэрпрэтаваць некаторыя тэкст Бібліі так, каб некаторыя, прынамсі, практыкі паганскія не ўспрымаліся як нешта неадпаведнае хрысціяніну. Ну, карацей, мяне тут трахнуць зараз. Я просто не ведаю, чым крыць юнітаў. Реально? Проиграешь? Ну, я просто, я не ведаю, чым крыць юнітаў гэтых космодесантнікаў, потому што оркаўскія юніты, яны ўсе просто плястыкавыя, нахуй. Ну да. Блять, яны ж не слухаюцца мяне. Не существует. Есть разные. Окей, вось гранату нейкую кінуў. Яна ніхуя нікаму не зрабіла. Должен идти. Просто крынж. Вечного императора. А тут что такое? А, тут сестры битвы уже, блядь. Блять. А, там уже гэтае, блять. Пизда, нахуй. А дзе, блять, все? Блять, а вось гэта хуёвая хуйня. Блять, Библ яшчэ здох. Ну, а дефал нібито, да? Не, ты только что так. Блять, а вы що тут робите? Ідите нахуй отсюда. А, тут трэба будаваць далей гэтыя агітпункты, каб можна было нешта новае будаваць. Всё. Ну да. Ясно. Император защитит нас. Так, где, блядь, эта хуйня? Где он побудовал? Воины Инквизиции Высофаче. вашего приказа. Орда Малеус послал нас вам на помощь. Ну яны хутка пункты захапляюць, мяне гэта прынадуе. Взвод Я космодесанта здесь, прибыл. чтобы служить. Мой дар к вашим услугам. Вось і іншае пытанне, што такога дрэннага ў хрысціянстве для паганцаў. І вось тут уже сапраўды можна не іранічна адказаць, ды нічога. Подобен крепости.
Милости Ну а что такое? Езус Христос один з вялікай колькасці богоў, чаму б яго не прызнаць, ну, прынамсі для нейкай катэгорыі людзей По нам ведут огонь! за цалкам сабе легітымнага. Ніфіга себе. Пекло, што прымушае хрысціян змагацца з паганствам. Ну, не ведаеш, гэта ўжо залежыць, скажем так, ад таго, што ведаеш, навязваць веру гэта пазіцыя супраць свабоды волі. І таму змагацца па факту не той варыянт з паганствам. То бок ты ўвогуле павінен на іх забіць, на гэтых паганцаў і так далей. Можна гэта, канешне, змагацца з пазіцыі клопата аб душах іншых, але у першую чаргу заўсёды ты думаеш аб сваім збаўленні, блин. І затым, скажем так, якой ты чалавек у першую чаргу. Храните бдительность, братья! Веду я асабіста орк. Ну гэта была другая частка, ну пачакай, пасля дачытаю. Ожидаю приказаний. Пока враги императора все еще дышат, о мире не стоит думать. Бойтесь нас. Сейчас ну ты хуисы пришли. Сегодня Хуисосы. будет славный день в истории империи. Я готов. С честью и храбростью. Вера — наш щит. Вера — наш щит. Так точно, лорд-командир. Есть. Вера — наш щит. Блять, ведаючи, що тут нахуй моцне, що тут хуйоцне. Гнев императора. Где ты самолета яшчэ хуй достанешь? Невиновных не существует. Есть разные степени вины. Трэба нейкія страляючыя юніты, чым страляючы бомбамі, гэтымі бомбамі. А мне ўсё не хапае агітпункту. Блядь, зноў гэтыя підараскі прыйшлі. Вечного императора. Никто не сравнится с нами. А дзе мае юніты? Мне юніту не засталось. Ты забілі тут. Мне падабаецца, як яны стогнуць. Не существует. Есть разные степени. Як бандераўцы стагналі ў минулый кац. Ніколі такого не було. Было. Безделье — суть ересь. Храните бдительность, повергает. О, нарэшце з'явілася што адэкватна. Используем атакующую схему. Ебать, яны просто умирают. І мне здаецца, яны стогнуць больш, чым паміраюць. Да это просто, блядь, ну, каул, не знаю, некий абсолютный. Ух, адбіўся. Ну а я не адбіўся. Невиновных не существует. Це пиздец. Разные степени вины. Виновных не существует, есть лишь разные степени вины. Як вам такая пафосная цитатка Джака Ну, это Фреско? пафосно. Я напэўна сказаў невіновных. Направит мой клинок. Блять, а гэта што за кансервная банка тут з'явілась? Каждый боец брат мне. Направьте нас на врага. Страх повергает веру. Безделье — суть Консервные банки, блин, прибежали. В вашем Так, вось гэта мне не смець. патрэбна. Не сметь, блядь. атаку. Не сметь, блядь. ёб мать, нахуй, блядь. Давай. Император направит мой клинок. В вашем распоряжении. Блять, а гэта што за блискавка? Император хранит нас. О, Блядь, давай, это давай, ж- ебошь яго Это ззаду что за там. говно навалило? Пизди, блядь. Пиздить, блядь. Суки, блядь. Первый Да шаг нахуй, пути блядь. Ладно, Пока враги императора все еще дышат, ладно. не стоит думать. уже сделано. Ладно, я прынамсі один тэхнічны юніт паспеў Сегодня даваць. будет славный день в конечно. истории империи. Разум. Не, ну орки нормальная раса, як бы.
русский говно, блядь, полное. А так нормально. Так, вот, Бойтесь чужаков, мутантов, блядь, еретиков. можно. Але кал. Сегодня будет славный день в Калина. истории империи. Але, в принципе, добрая раса. Моя вера Имели защитит рацию. меня. Блядь, я пошел. Да не еби, не еби, блядь. Глайдер доставлен. Ладно. Фух, Мы готовы к битве. живем. Дух машины готов. Будет Ясно. исполнено. О, блядь. Як это, блядь, в угле... А, я не раз... Блядь, это як космодесант, и что это? Да, походу, это как як космодесант працує. Так, гэта, я наколькі про я паганство разумею, хрысціянства ў тым фемініст- сэнсе, што часам хрысціянцы спрабуюць змагацца з паганствам вельмі радыкальна. Я вось палічыў, што можна было бы ёсць нешта іншае, акрамя жадання выратаваць ад пеку. Не, ну ёсць, таму што увогуле моя сённяшняя пазіцыя як персоналіста збольшага, да, то што ты не павінен парушаць галоўны прынцып хрысціянства, гэта свабода волі, да, і калі і то бок і цягнуць прымусова чалавека за вушы, таму што гэта працуе літаральна як з алкашамі, таму што калі алкаш сам не захоча кінуць бухаць, і он будзе працягваць бухаць далей, ну і сам себе жыццё будзе сапсоўваць. Ну і так і для хрысціян агулам, кажам так, з вызнаннем паганства і гэтак далей. Ну калі ён хоча, кажам так, вызнаваць, ну хай вызнае, просто то, што калі у яго будзе душа баліць, у яго будзе, кажам так, блядь, як гэта называецца, Приказы приняты. фрустрацыя ідэалагічная, то гэта яго выключна праблема будзе. Приказы Мы готовы к приняты. А битве. калі не будзе? Смерть не повод нарушать присягу. Так точно, лорд-командир. Алло? Алло, да. Паўтары? А то тут гэта А калі не будзе? у сэнсе не будзе. Безделье Ну, як бы калі не будзе ніякага душэўнага бою. Ну блин, гэта ведаеш, гэта Чалавек ты... сабе вызнае слушает. нейкую паганскую Не, ну рэлігію калі не, мясцовую. не, то зноў жа Нормально. апошні аргумент гэта то, што ну вось паглядзі, што будзе пасля смерці, да. Ну і калі ты там будзеш ужо катавацца за свайго, кажам так, упартасці у нявер'і, ну твоя праблема. Цябе ж індывідуальна каецца. Ніхто за цябе ж хадатайнічаць не будзе. Не, ну я думаю, што я перажыву, калі пасля смерці са мной адбудзе. Блядь, это что за хуйня? Мы готовы к Я битве. паспрабую гэта перажыць. Вера и верность. По славу А, императора. давай со своими глайдерами ебаными. Давай нахуй, Я ты, не блядь. подведу. Вера Давай и нахуй, топай. верность. Ну, блядь. Мы готовы к битве. Мы не знаем страха. Ладно, не топай. Не. Да, да нет. Все, я... Глайдер Пробачь. слушает. Да, Мы блядь. не знаем Все, страха. хопит. Вера и верность. Как прикажете. Смерть. Блядь, яны яшчэ і мажуць нон-стоп. Ну да. Иисуса, блядь. Бля, цяпер гэтая гейская арта пад'ехала. Вечно. А як это, блядь, в угле працуе, не разумею, що бывает. Я, Мне блядь, падабаецца, што мы З кім ўсе змагаюцца знайшліся ў касмічныя сітуацыі. крыжаносцы з усімі дрэмнымі дэманы оркі. Касмічныя крыжаносцы, ну калі браць ужо актуальны лор Вахі, да, то бок 40-гадовы 40-тысячнае тысячагоддзе, яны ну змагаюцца з ксенусамі, з усімі, хто пагражае, кажам так, чалавецтву і культу у імператара. Хаця калісьці да гэтага яны змагаліся, кажам так, за касмічны тэізм, таму што менавіта вера яна спрыяе з'яўленню псіхаэмацыйных сутнасцяў у варпе, то бок багоў. А зараз літаральна вера яна падтрымлівае існаванне бога імператара як псайкера. Таму я, напрыклад, інтэрпрэтую бога імператара у Васе як яшчэ аднаго бога варпа, які вось стаіць як астрамікон, то бок вось гэты блядскі Человечеству. маяк. Служу человечеству. Служба ему объединяет нас. Пока враги императора все еще дышат, о мире не стоит. Блядский цирк. Ебаные. Мне. Нет, это пизда. Я несу его Каждый волю. день, Принять. Атакующий. каждый час. Блядь, гэты гранат... Яны дамажаць гэта? Окей. Нарушать присягу.
Ладно. Перегруппироваться. М-м-м-м-м. Вера вечна. Страх повергает веру. Бойтесь, безделье суть. Перегруппировываемся. Смерть не повод нарушать присягу. Тихонько, тихонько, блядь. Я вновь готов служить. Ожидаю приказаний. Не, ну гэта канкрэтна баталія хутчэй за ўсё не за мной, на жаль. Таму що на дыстанцыі, да, без рэсурсаў, блядь, цяжкавата. Интенсивным обстрелом. Точно, лорд-командир. То бок тут ты ці хутка запушваеш, ты смокчаш бібу. Не, ну ты спрабаваў хутка запушку. Так точно, лорд-командир. Штосьці пайшло не па пляне. Не, пры тым, што ведаеш, на пачатку, блін, гэты кансервнай банкі, яны так нармальна, я ж, блін, два вашых войска разваліў. Ну, ты калі пайшоў далей, ты мяне раз'ебаў тады. Ну да, памылка, памылка. Пашкадаваў мяне. Не, ну тут, скажем так, Что прикажете? тут яшчэ гэтых, скажем так, набол прабіць. Амаль бессэнсоўна. Блін, а як клешні Фредді Крюгера зрабіць? Клешні Фредді Крюгера, ну так гэта патрэбна апгрейд мець у гэтай на клешні. Блін, я яго нешта не бачу. Ці аружейку, ну гэтую, типа Pile of Guns. Гэта трэба так далей будаваць агітпункты. Тут усё на агітпункты. Да, мне галоўку знеслі, не, ну, карацей, гэта мёртвы нумар. А ты толькі зараз заўважыў, што я яе зносіў? Ну да. Ладно, я отступлю, тому что тут я бы сенсу. Юниту. Юниту тут свои страши. Бдительны. Не, ну мега армд нопсы, яны, блядь, яшчэ. Используем атакующую схему. Блять, что ты там забыл? Давай. Блять. Юниту. Мы сильны нашей верой. Ну а зараз белорусияна будет трахать. Приказы Ладно. приняты. Ударим их демоны нашей Так, ён уже з усіх. Блять, у яго ўжо гэты Барбос, як ён называецца. Барбос. Барбоскін уже. Барбоскін нахуй вылез. Это без шанса. Ну, потому что он кропку захапіў. Ну да. А, у яго Разбился. реликвый юнит? Ну да. Та... Барбоскин. под интенсивным обстрелом. Ну але ягоныя бабы да гэтай пары як бы нормально так. Я нават... Мне нават не сорамна прайграваць. Мы из А, ну тут яшчэ... императора. Ясно. Мы готовы. Ресурсаў 0. Не, ну да. Мы готовы. Есть. Начинаем атаку. В вашем распоряжении. На один вы... Взвод космодесанта прибыл. Демоны и еретики, мы избраны императором. Блять, гэту хуйню не разобью, ладно. Направьте нас на врага. Это лишь очистить. А у тебя засталіся Ежики. будаўнічы? Не, будаўнічы это да, але... У меня войску зараз не Так застанецца. точно, лорд-командир. Потому что не, там чувак перерасфижен. Ну да. И перегруппироваться. Я тут заимбэўся маленько. А у меня, Знаю. скажем так, с поломаным Т2 тут асабліва нічога і не заробіш. Мяне таксама ўжо знеслі галоўны будынак. Ну, карацей, да, гэта мёртвы нумар, фак ГГ. Ну да, Да, карацей, конечно. ладно. Ну, сёстры бітва імба атрымліваецца, што ты скажаш. А ўсё? Ну я шо, я каб не зацягваць гэта. Ну, Бандера, як заўсёды, першы, але я
Я хочу звярнуць вашу ўвагу, што я прынамсі трэці. Мы прикрывалися жаншинами у выніку в этой войне. У арыгінале Всё, оркі паканон. клічуць касмадесант дзюбакамі, ангел бікіс. Мне больш падабаецца, як у гэтай агучцы яны типа гэты сваршчык, калі нападае на касмадесантаў, ён пачынае араць типа гэта то, што ён іх як кансерваваную кільку скрые. Мгм. Что, давайте яшчэ раз на выпадковым. Да. Глядачы нормально, там далучайцеся, калі хочаце. Да, калі не хочаце, то далучайцеся. ідзіце нахуй. Ну, давайте я яшчэ раз пастаўлю пакуль хаця бы на 4 слота, пасля пераключу на 5. Ну, мне спадабалася, што вось нереально нібыта ніхто не разумеў, што адбываецца, як, блядь, і там гуляць гаўном. Ну, я гэтым скарыстаўся беларусіяны. Ну, я чисто, я всіх будаваў просто, блядь, з кожного юніта по одному, і все, і так, типа, ж Игрок нешта атрымалася. присоединился. Я так, я, наприклад, з артилерії так і не зрозумів, там написано 0 пошкодженняў, але при этом яно не стріляло, я охуєв, типа, що це таке? Так. Гледачы, так што, нехта нешта будзем тут тыкацца, не тыкацца? Да, давайте, подтягивайтесь. Да, подцягвайцеся, калі ласачка, таму што будзе прынамсі гэта цікава згуляць і большай колькасцю людзёў. Ось вы не ацэніце кампанію Смаўжа. У мяне на канале правілы жарсцейшыя, то бок вы былі б вымушаныя плаціць за тое, каб далучыцца. Тут все бясплатна. Ну да. Ой. Пакуль што. Пакуль што. Так. Так, што, трэба схадзіць. Кабінет цішыні. Кабінет? Так сказать, перезарядиться. Зараз я прийду, секунду. Ну, да рэчы, можа мне нейкую цукерку ўзяць. Возьму цукерку. Ой. Ой. Возьму я лепей банан. Чую. Банан. Гледачы, а вы якія бананы любіце? Зялёныя ці вось такія чорныя, чарнючыя? 6 гледачоў Белыя. гуляюць. Нас зараз 6 гледачоў. Я, да рэчы, зараз бачу расцягнуты чат. А ў сэнсе расцягнуты. Ён не так моцна расцягнуты. Давайте так, опа. Але калі я так расцягну, ён будзе вылазіць, калі будзе шмат паведамленняў. Таму давайте назад. Пачакай, на экране ж няма чату. Нет, у меня есть. Там, где ёсць. вариант ахвяравання, там у меня паведамленні з чата з'яўляюцца. Вось. Просто нешта ругаліся, що он там типа расцягнуты. Паглядзеў, здаецца, нормально. Просто калі я зраблю больш шырока, яно гэта яно будзе вылазіць па-за рамку. Пу-пу-пу. Да, пу-пу-пу. Адзінае, што я магу зрабіць, гэта... Ой. Ладно, не магу зрабіць. На жаль. Ой, хорошо. Сырка поел. Сырок? Сыра такого копченого. Я, да рэчы, нядаўна набыў тут у Польшу такую штуку, як капчоны творог. Менавіта, што творог у такой дэфолтнай шайбе, але такі капчоны. І, блин, смачная тэма, у буцера ўвогуле залятае добра. Нічого себе, я ніколі не бачу такого. А я сам не бачу, я ось месяц таму пабачыў. І, блин, з буцерамі, асабліва калі ты іх робіш на грыле, ну, на такім, типа, электрычным, да, офігительно атрымліваецца. Это типа соленое яно ці як? Ну, з дымком, то бок яно, то бок, ну, то уяві кавалак творага, які закінуў в смокер, каб ён, типа, падкапціўся. Ну, падпахвае, напэўна, да. Ну, такі ну, а паколькі твораг гэта сыр,
то лічы такі капчоны белы сыр. А некая ж была ў дзяцінстве, не знаю, у вас было, не было, як капчонымі абзывалі. Што там, Касічкі? некае яшчэ слова было. Касічкі, што ли? Не, ну, в сэнсе людзей, типа, ты нехта там капчоны, блядь, кім называлі? Хто это быў капчоны? Ясно. Не Полищуков. Не, ну ясно. Ну, типа, ну, есть такая образа, я осуждаю, калі што слюр, ну, пидор гнойный, ведаеце, вось тое ж самае, толькі Асуджаем. капчоны нешта было. Ну, асуджаем такія абразы. Не, у такім, дарэчы, сэнсе нешта чуў, але такое. Але да, асуджаем кепскія словы. Да. Не дай бог, Христос все бачыць. Мгм. Весь hate speech. Так, да. Пачакай, мы на твічы? Нет, мы Нет. на Ютубе, але я ж не ведаю, што як. Дарэчы, у Ютуба некая ёсць фігня, по-моему, за маты ці не за маты, некая ёсць такая. Не заўважаў, Маргінет? Не ведаю. Я просто на кожным стрыме мацюкаюся і мне похуй. Не, да. Ну просто, а чаму Убер Кукіч пікае маты на Ютубе? Вось мне не зразумела, для чаго? Убер. Не, гэта хайлайтер ягоны пік. Ну, Для таго, окей, каб ну той, так, хто будзе глядзець гэтыя хайлайты на твіче, не трапіў у бан. Не. Не, там выразаюцца так, сапраўды. Таму што лепей відосы тады распаўсюджваюць. А. Нешта там, походу, ёсць. Да, Або Отар, правильно па-мойму, пішаш. яшчэ звязана з манетызацыяй. Таму што А. грошы А, зарабляюць ну да, відосы. дарэчы, могуць, гэта сапраўды так. Я-то не зарабляю ніхуя. Мне, Але дарэчы, недавно от на тэлеграм-канале прыйшло за рекламу 1 цент. Охуенно? о, Пачынаем рабіць бабкі. а стоп, а у ТГ ёсць манетызацыя нейкая? Так, ёсць, калі у цябе 1000 подписчикаў А, здабываецца. мне і яшчэ потым 700 трэба. Не. долю свою здабываеш. Ну там я не разумею, як это типа налічваецца. У меня 3 месяцы нічого нема, потым хуяк центик. 3 месяцы нічого нема, потым хуяк центик. І так типа Всем графік ку, я белорусиянин. Здорово, здорово. Вітушки. Так, это наш слон. Ну, выбор. рады бачыць вас тут, да. Калі хочаце згуляць, можете далучацца, калі што. У нас, скажем так, канфа адчынены на пагуляшкі. Там, дарэчы, яшчэ нейкае паведамленне бачу, яно высветлілася у мяне там на акне, але ў чаце не высветлілася, не ведаю. А, Во, людзі калі перыядычна назваць чамусьці выдаляюць. кагосьці вензоны, цябе хутчэй запытаюць, ты, паскуда, канібал? Каннибал Джексон. Верас. Усім нашым правай рукой туды-сюды. У майтках, я спадзяюся. Так. Кажем так, мы ж голландцы. Любім голландскія справы. А есть же, вось з Канады быў у нас, типа, я нешта забыўся, не запытаў. Ёсць же вось такі міф, можа быць не міф, наконт того, што Канада это такі рассаднік левальбероідны. Параўнанні са штатамі асабліва. Я, Як ён? ну, я наконт сферы адукацыі я не ведаю, таму што я з канадцам, кажем так, прафесурай размаўляў толькі адзін раз. І не сказаць, што там ён неяк сябе праявіў асабліва значна. Я памятаю толькі то, што ён цікавіўся як сацыёлог нашым усходнім рэгіёнам, і нават у мяне нешта кантакт запрасіў, каб я яму пасля напісаў. Ось, я ему написал, нешта чатились там, чатились праз пошту. Дня 2, а пасля я нешта забіў, тому що не. Быў такі ж нават прагрэл этой глобалісткі, не ведаю, хтосьці, можа, з гледачоў гуляў у Detroit Become Human, вось гэты інтэрактыўны кінчык. Ну да, Дегроид, ну. І там же менавіта якраз вось гэтых, як там, ну, андроідаў, не андроідаў, Да. іх вывозілі потым, як, типа, нелегальных мігрантаў у Канаду. А, у типа, з такой Канаду, так. З тоталітарнай, праворадыкальнай, ось той ксенофобскай Америки вывозілі ў Канаду. Нешта мне напамінае, это, знаете, зараз вось на фоне этой палітыкі Трампа і все такое. Так, а яны сапраўды ўсіх у Канаду вывезуць. У нас, дарэчы, у чаце ёсць так-то агулам спецыяліст па гэтаму, па Саус-парку, і там же ж вельмі часта сцібались над гэтымі, над канадцамі, таму Отар, калі ласка, распавядзе, у чым сыр-бор.
А як это называется? Саус-парковок? Як это? О, да, Спеціальність. во, до речі, політолог, політолог, який займається політичними мемами. Ось. Міфи про Канаду зараз розповсюджує Паўднёвы парк. Ну, не зараз, гэта было даўнейча, яшчэ калі я мелкі быў. Так, скатился. Пенни загинул, и после этого все пошло по одному месту. Опа, нас, до речі, трохи больш. Карацей, гледачы, калі ніхто з вас не далучаецца, мы стартуем Я чаргу. дойду на секунду, тому я ще- Давай, адыходзь, яшчэ ў вас будзе акно магчымасцяў, а я... Напэўна, бахну таблеткі, то не голова побаліва секунду. Так а где гэты мінулы склад-то весь? Як папярэджвалі за год. Казалі, дзе? Як забылі все. Там сіска з рагаткі, по-моему, таксама быў. Залетал. А теперь все, сидим утрох с бобром за столом на вечером полена. Ну, маленько там еще складанный этот процесс усталёўкі Опа! шыракаеш этой всей вахи. Тому я могу себе уявить, что просто так по приколу не кожны захоча. Канаду даўнечна ў амерыканскіх інетах называюць ліберальным аўтарытарызмам. Даруй, не маю магчымасцю. Душой я за таго, хто будзе за оркаў. Ну, звычайна за оркаў тут катаю я. Але... Так, слухай, а ты не хочешь у Маргинес закинуть посылку на конфу и тегнуть усіх? Тут и лезем. Магу? А, Нормальный можаш і ты зрабіць гэта, калі тебе бліжэй. Да. Ну, я просто, у меня с посылки нема, выходит из гуни покуль. Да я могу зрабіць, на самом деле, что у меня тут Ну, давай. на ближнем доступе зараз. Так, дысик для сувязі. Такое что Так, слово, блядь, дысик. Это Ну, дысік, дыскордик. это не было. Дысик, есть такая вёска, каля Люблина. Да? Блядь, я Не не ведаю. белорусияне всех не тегнул. Зараз Называется чакайте. Дыс. Не то. А есть команда, как псих тегнуть? All. Нечто такое есть? Не. Бляха, ну ладно, не страшно. Так я наш Yes. everyone пишется. Не, Да. у Телези нема такого. А, у гэтай. Дарэчы, сёння ж да нас павінен быў так-то адзін прыйсці вельмі шаноўны госць, старэйшы нас на трахец. Які? Ну, Вадим Сидоров. Не-не-не-не-не-не-не. Носкавец. Ага, Ничего себе. лол. Ну, ён по сваім графіку жыве. Ну да, американский. Думаю, ён зараз выпівае недзе свой кубачак кавы. Ну да. А ўвогуле павінен быў яшчэ адзін контент-мейкер прыйсці, але яшчэ не прыйшоў, на жаль. А адзін яшчэ можа вечарам далучыцца. Не ведаю. Спадар Александр. Ці постмадэрн нуа. Постмадэрн нуа. А яшчэ, блин, чаму, кажам так, Лізаветы няма, а? Пракопчык? Ну, Я таксама думаю, што яна павінна далучыцца. ну, павінна. Ну, всех тегнул. О. Покуль, Доб- покуль Ладно, только ты. пакуль яны повезло. адказваюць, давайте што... Яшчэ раз, можа быць, праклікаем. Только Так, на як, на рандоме. рандоме Давай. ці як? Да, на рандоме было Рандоме, прикольно. так. Как беларусяна мог адыграцца. Так дякую. Ой, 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 пошкодовали мапа, меня этого мапа, разу. мапа, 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 мапа. Бо я уже все, конечно, расчаровался в житті, блядь, уже думал, ай, блядь, пора ливать. И вот разок дали мне выиграть, и все, я уже... А кто теперь мусить перемагчи, чекайте? Теперь Маргинес мусить перемагчи, все. Договорняк. І зараз мне выпадаюць цёмныя эльдары. Чу. Ну, они эстетичные зато. Ой, я ўвогуле вось, я гуляць... А стоп, мне Эльдар... Просто эльдары выпали. Мне Хотя мне Эльдар... темные охуенно. Я Порш навёл. Блядь. Что за, блядь, зал крови? Зал крови. А что, блядь, тут еще некие кнопки.
Я вось за гэтых менавіта апошнія расты, якія соулстормавыя, я ўвогуле не ўмею гуляць абсалютна, типа я не разумею, што это. Бо я соулсторм асабліва не гуляў, мне падалося, што это самалёт, это все гаўно, блядь, нейкае. Да наадварот, топчик. Ну я, дарэчы, у дзяцінстве гэтай у Soulstorm не катаў, я катаў гэтай Dark Crusades больше. Ну так, Dark Crusade в основе своей. Как того требует долг. Я так само. Ну тады ж не было, по-моему, Soulstorm яшчэ. Угу. У мяне на дыску быў Dark Crusade, і я гуляўся ў кампанію. Блять, неправильно протыкал раскачку, теперь за гэта пакутваю. Ладно, похуй. Просто вось ёсць такое, што раней, типа кожная новая частка, там Winter Assault і все такое, яны як дапаўнялі гульню, але асабліва не змянялі баланс, а вось Soulstorm, ён жорстка змяніў баланс. Типа ён там гэты самалёт і увёў всякую іншую Ну хуйню. да. Мы готовы. Так што это трохі напружвае. Я готова воять. Блять, рабочий нихуя не робит, сука, дурак, ёбаный. Иди працуй, Мы хуйлуша. поведем. Взвод дозорных готов. Ай-яй-яй, что за... Готова воять. Ой, Это та же самая мапа? блять, а что я побудовал? Я только зараз асэнсаваў, что я побудовал залуп, Все блять. рады откликнуться на этот зов. Як у Майнкрафте. Да не, это трэш. Я увогуле побудовал то, что не павінен быў будаваць, блять. А я думаю, что ресурсаў шмат. Ах. Добра табе, ты хотя б ведаеш, што не трэба будаваць. Я просто будую. Ладно. Ну, эльдары, яны супраць цёмных эльдараў заўсёды перамагаюць. Хуяно, дзякуй. Сделано. Без шансаў у нас. Я вызову. Чем мы можем помочь? Это кто? Это ты, да? Ну добра, ладно. Блядь. Кринжовый поход и духошторм еще было додатком до оригинальной Что ты там світанка казав про войны. темных Так. эльдар? Ну, иди нахуй туди Ну, назад. цёмныя эльдары, яны просто ў бліжку ідуць адразу. Задача Хуёво. обречены на погибель. Будет сделано. Тихо-тихо-тихо-тихо, ну. Что за, блядь, приколы, блядь, такие? Мы творим судьбу. Что за такие спецэффекты тут почались? Творит нас. А вось. Решайте. Моя У нас так само есть ближка. творим судьбу, а судьба все эльдары откликнутся на этот зов. Мы не Так, ладно, мы трохи зараз отступим, ладно? Вы особливо так не бейте нас, ну. Ну, не моцно Вижу по войска попе, як бы неприятеля. стукайте. Враг ведет по нам огонь. Это по попе яшчэ Все ладно. эльдары Так, болю. откликнутся на этот зов. О, а тут, Взвод дозорных бачу, готов. прыйшлі Удар должен быть быстрым и смертельным. мае суседзі эльдары. Как того требует А, долг. тут то бок у нас выключно такая эльфійська гоматуса. Жизнь долбоёбов Да, да. жнецов. Мы посланники главного жнеца Взвод в этом дозорных мире. Готов. Мы летим на крыльях ветра. Атакуем стремительно. Будет исполнено. Так, а як ви Блядь, їх яны ліміт? там трахнули. Мы воплощение судьбы. Любящие жизнь да убоятся жнецов. Что прикажете? Як у їх повеличить ліміт, я не розумію. Наше оружие. Веде хто? Дружно. А там калі ліміт стукае, там написано зверху. Прикажете. А, Як у окей. твой конкретний раз. Наше оружие Концлагерь, блядь, треба будувати. Бандеровцы, ну я не здивлен. Ой, блядь, тут треба ливать, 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 ливать. Взвод дозорных готов. Мы воплощение судьбы. Так, Мы хотим видеть врага. Що, у мене нема генераторів, Несем типа? врагам смерть. Ебать, это настолько микрить треба? Я ёбанусь. Смерть, вот наш товар. А ось. Смерть, вот наш товар. Мы хотим видеть врага. Мы воплощение судьбы. Как прикажете, вот наш товар. Мы хотим видеть врага. Мы должны быть на линии фронта. Мы в совершенстве овладели искусством разрушения. Как прикажете. Главный жнец ведет нас. Мы в совершенстве овладели искусством разрушения. Да, как прикажете.
Мы воплощение судьбы. Как прикажете. Мы должны быть на линии фронта. Считайте этот район нашим. Блять. Главный жнец ведет нас. Да. Приближаемся к цели. Мы посланники главного жнеца в этом мире. Мы творим судьбу, а судьба творит нас. Мы посланники главного Ладно. жнеца в Да этом за что? мире. Да нас за що? Как прикажете. До речі, я некалькі разоў Как прикажете. з твайго боку смоўш нейкія такія Ну. негатыўныя выказванні у ніятаў. Пришла смерть. Мой? Ці мне падалося. Мы посланники главного жнеца. Нет. в этом мире. Мне-то на уніяту збольшага ўсё роўна. Искусством разрушения. Смерть. Вот Гэта такое вымяшчэнне. Не хочацца пра іх казаць. задача. Да нет, а что у меня, якая праблема у меня павінна быць з уніятамі? Мы должны Ну, быть што яны вось падпарадкоўваюцца фактычна каталіцкай царкве. Магчыма, з гэтым ёсць нейкія праблемы. воплощение судьбы. Мы посланники главного жнеца в этом мире. Не асабліва, ну то Мы бок іх принесем права. врагам смерть. Время разрушать. То бок, у І прынцыпе, права. да уніі ты ставішся Не, да уніі нет. Принесем У врагам меня просто прыватна праблем да уніятаў няма. Дозорных готов. Ага, а да уніі як ставішся? А да уніі не вельмі. Ну як, типа, у перспектыве было бы, конечно, б неблага, каб касцёл знову царква наша аб'ядналась і стала адзіная хрысціянская апостольская царква. Таму што схізму трэба гэты раскол пераадольваць рана ці позна. Смерть. Это безумоўна факт. В атаку. Во имя Маугенера. Время Просто для таго, каб гэта ўсё пераадолець, трэба гэта ўсё ж таки панамагацца. Взвод дозорных. Все в совершенстве овладели искусством. Ну, шчыра кажучы, я не бачу, як можна яднаць Неопределенности. рытуалаў гэта ўсё. То бок, ну, просто можна ўзяць літаральна як пры уніі праваслаўную царкву далучыць да каталіцтва. Сказаць, што так і Не, было. ідэальны механізм гэта, конечно, сесці, узяць і ўсё, каб, скажем так, пачаць абмяркоўваць менавіта з багаслоўскага пункту гледжання, типу, што, каго і як. Але разумеў, што гэтым асабліва, напэўна, ніхто займацца не будзе. Судьбу, а судьба творит нас. Взирайте, моя музыка перелом, на котором Не, ну, конечно, движется дыстанцыя телепорта ў гэтых моя музыка эльдараў, перелом яна указания. гіганцкая. Скорость, вот наше Эльдаров? оружие. Мы должны быть на ТП линии- ў гэтых, у... Мы должны быть на линии фронта. Ой, блядь, что это за пиздец? В атаку. Во имя Маугенера. Смерть, вот наш товар. А як, блядь, мне не башных-то контрить, я ебал. Не А вось осмыслялись. ёсць з гэтым праблемы, так, то бок, калі звычайна эльдары супраць цёмных б'юцца, у цёмных ніхуя няма юнітаў, які могуць бачыць замаскаваныя падроздзелы, і можна падсціраць вось так потихоньку, Блядь, это что за кал нахуй такие? полігоньку. Кажете, мы принесем врагам смерть. Мы хотим видеть врага. А да і що там? Ну и говно ебаное, конечно. Так, ёсць такая праблемка у цёмных эльдараў. Мы в совершенстве. Бо краса так досыць пасосная. Блять. Там што, гэта фарсіра сама вырашыла здохнуць? Ай, блять. Ну я для справедливости ей трохи допомог. Я признаюсь. Зиждется мироздание. Смерть, вот наш товар. Как Меня яшчэ забаўляе, што ўсіх персанажаў, усіх гэтыя рэплікі ў гэтых у главный жнец ведет нас. у эльдараў агучвала баба па-рускі. Блядь, да кто? Ёб твою мать. Хотим видеть Бля, врага. Как прикажете. сука, В атаку. Мы под обстрелом противника. давай ебошь, блядь, ты. Пидораса у нас. Пидораса. Как прикажете. Сука. Мы под обстрелом противника. Мы в совершенстве. Овладели искусством. Мы хотим видеть врага. В атаку. Во имя Маугенера. Смерть, вот наш товар. Давай ебошь, блядь, ты. Пидораса у нас.
Ебать. Мы посланники главного жнеца в этом мире. В атаку во имя Мау-Генера. Во имя Мау-Генера. Эльдаров страшатся моего гнева. О, Смерть, вот наш товар. Время разрушать. Они даже не успели. Ух ты ж, блядь, як ты меня побачил. Смерть Я нихуя не разумею, як это відбувається, блядь. разорвет врагов, боясь жнецов. Сокол наше оружие разорвет врагов на части. Блядь, они забили мою Сокол Анариса дрочечную нахуй. и принесем мы, воители. Им не Ай, удастся бля. оттеснить нас с этой территории. Пора нанести решающий Мы в совершенстве овладели искусством разрушения. Хочешь, я предскажу твой следующий шаг? Забили моих так самых замаскованных. Разорвет Ти зробив юнітів, які бачать їх? Ні, короче, у меня, оказывается, был скилл, але ён використовує ресурс, який я не розумію, де висрать. У меня вийшло то, ну, як би, обмежоване. врагов на части. Не, ну Рашков тут перемагає, тому що техніка нормальна. І юнітів в этих дохуя, які стріляють добре. Врагов на части. Так ти, ну, типа, ти ще нормально тримаєшся? Да, ну він нібито відступає, але хуй від... Главного жнеца в Долго. этом мире. Блять, Я предскажу твой следующий ебаные форсиры. И принес сокол Анариса и принесем мы, воителей, в битву. Смерть, вот наш товар. Лабораторія гомункула, блядь. Во имя Гамун. А ти глядів, до речі, гэты фільм «Гамункул» сам по себе? Не-не. Я глядел. Да, і чё? Крутий фільм. По-моему, это типу як зеленый слоник, только на новый лад. Типу як зеленый. их тела, как нож масла. Врагу не скрыться от моего взора. Враг получит смерть точно по расписанию. Вони ще й, суки, такі гадкі гуки роблять, це пиздец. Мы под обстрелом противника. Ти Амаль знищив мой технічний будинок, але я не ведаю, ніяким судом мені удалося отбиться. Посланники главного жнеца в Привет, этом Эля. мире. И принес сокол Анариса наше оружие. Принесем мы, воители, в битву. Мы в совершенстве овладели искусством разрушения. Мы принесем Блядь. вам смерть. Время разрушать. Сокол к вашим услугам. Не, это хуйня. Ты шо хули вы не бежите? Ошибками Блять. Бежите, блядь. Сука, форсиры потребно. Сокол ждет вашего приказа. Мы посланники главного жнеца. И принес сокол Анариса Элдани. Когда что тут нельзя просто взять и усім сказать бегать на повышенной хуткости? Треба кожный отряд, блядь, Враг получит смерть. обдрочивать. Готовы к развертыванию. Царь Ну, Ясна, есть, да. нам по плечу любой рельеф. Подивися, белорусяна там уже на не упал. Та я... Дрались поміж собою. Мне ніхуя нема толком. Готова воять. А гэта, до речі, яшчэ одна праблемка, на погляд, для Мы несем цёмных эльдараў, што ты будуешься. І не разумееш, куди будавацца? Не, а і нічога табе гэта не дае просто. Просто Ну так, будуешься так. бясконца. Бля. Ну я адбіў его релікт, бо ён, походу, перамагае, і йому не трэба мець релікт. Ой, блядь, у его танки ёбаные уже есть. Ну так, я, блядь, ледь отдаю тых танков отбил. как нож масла. Орудие готово. Ну, зараз одного танка его не буде, нахуй. Смерть, вот наш товар. Да, пацан сказал, пацан зробив, ёпт. Мы воплощаем Ну, гэтыя танки, яны выглядаюць страшна, але видеть врага. нічога такого ў іх няма. Ну я сам трохи его, походу, змогу зараз, ну, попустить. Трохи. Блять, а аж у чаго віжен ёсць?
А ён сабе нейкі рабіў, там сказаў рабіў. Спецыяльна. Да, блядь, проблема ў тым, што без віжана это максімальна херовая ідэя, нешта рабіць. Мы под обстрелом противника. Блядь. Ну, я быў адпізджаны, але я, прынамсі, ну, нешта зрабіў. Врагов на части. Але не згубіў гонар. Уже разорвет Так, врагов так. на части. Адпіжаны, але не паголены. Мы воплощение судьбы. А як што далей рабіць у гэтых эльдараў? Я просто нават не уяўляю. Да, пытанне добрае. Я просто не ведаю, як у іх у Т3 перайсці. Блин. Містицызм, што ли? У Т3? А ў іх наогул ёсць оно? Да. Не, там, по-моему, гэта искусство войны зрабіць галоўным. Ну да, але дзе яно? Зов вайны. Дзе гэта мастацтва, ёпт? У ніжнім левым. Гэта як правы кут, толькі... А, гэта? Блядь, яно просто выглядае як апгрейд на тэхніку. Ну, гэта ёсць у некаторым сэнсе. О! О, драціце. Вітаю. А сможу писать привітання всім глядачам? Здорово. Я спадзяюся, вы написали смажу, якого хера ён гуляе з гэтай ганебнай расійскай агучкай? З ганебнай. А просто немагчыма гэта слухаць, блядь. Нормально. Та я і зваў, бля. Я это база. заходзіў, дзе ты заоркаў супраць гэтат Нацгвардыі і гэтат Маргінораў, блядь, гуляў, і там гэтыя оркі рамуць, бля, я такой пізду. Гэта лепшая і найсмешнейшая агучка. Не, ну дзеля крынжа, канешне, ну не ведаю. Я просто уявіў себе, калі я пачуў вось гэта орач'е гра, і мне так твар скукужыўся ўжо, я такі пізне. Гэта занадта. Даже не успеют понять, откуда пришла смерть. Да, русофоб. Горш за антисоветчика. Хуй с ним, что русофоб, агучка-то, блядь, просто... Она хуёво зроблена. Котик. 10 из 10. Кринговая, блядь. Не шаришь. Не, ну тебе зразумела, ты сидишь там, блядь, на гвардии, тебе там моц 11 стволов. Что, а что? Так, 11 стволов, так. Гэнг-бэнг. Ну кто овчин? Мы воплощение судьбы. мэп стола. Я глядел на это все и такие, типа, одразу пригадывал, типа, что бы я рабил там, блядь. Дали бы мне каламамыш, я бы там пошел бы, показал бы, як треба, блядь. Микрону треба было генераторы ими выносить, блядь, а не просто кидать, как объект. Блядь, бач, ты профессионал, нахуй. Я Так уже покажи шкодую, что ты нам, ёп. зайшов. Лепей было без тебя. Я и проиграл зараз просто тебе. Иди ты нахуй, блядь, правый. Жовто-блакитный, нахуй. Правый ёй. Все так, блядь. Да ты рак, нахуй. Это было вядомо, что по... Ну а ты, блядь, кто? Свинья. Осуждаю русофобию. Правда. Тому что тут сказать? Пикай, блядь, нормальную, фракцию Тау, блядь, не еби головы. Тау, так Ну, мы до тут речі, на так, я рандом. подумав, що сьогодні Тау не було ще. Ну да, Тау сьогодні не было. Одразу будуешь этот... Мы воплощение судьбы. Кто он? XV-15, блядь? XV-15, да. Гэтых Веспидов, потом этот апгрейд на джетпак, и далее этот, и идешь, блядь, на... Давай, я запущу гульню, а ты мне будешь казать, что я повинен робить.
Не, Нормально. блядь, мы уже доведались, что тебе было бы лепей без мяне, блядь. Даже не успеют понять, откуда пришла смерть. По крылья все ясно. До речі, мне ще не могу разобраться, бо мне Павлу просто проверять. Падчас Dark Crusade, Да. вось гэтыя батлсьюты, якія закопваліся за Тау, Да. не было такого, что на версии 1.0 яны іх выходзіла з баракаў адразу 3, без магчымасці рэінфорсу. І потым у патчах гэта пафіксілі. Толькі по одному. Толькі по одному. Так гэта ж якія закопваюцца, яны толькі ж по одному. Всю я ведаю, у мяне устойлівае ўражанне, што на самым пачатку іх было, блядь, 3. І Не. І прычым яны яшчэ херова, ну як гэта, у іх быў херовы Pathfinder, яны пастаянна адзін аднаго блакавалі. Что Блакировали. кажуть? Карацей, я не могу з гэтай ловушки выбрацца, то бок ён мяне не бачыць, а я не могу юніту вбіць. Им не удастся оттеснить нас с этой Так вы А, до б'єтеся речі, з які вулиць, кажете? юніти у Ельдару, в Разрвёт принципі, врагов на части. раскрываюць? Підерські. Ну, підерські гэта ясно. А як яны называюцца? Мы принесем... На самом цікавым моманце стрыму, блядь, Да. дзе ніхуя няма. Не цэняць высокую Опа. культуру. Мы Что тут починается, блядь? воплощение судьбы. Мы посланники главного жнеца в А этом ти так мире. само за Ельдаров? Ну да, тут Я- выпало 2 Эльдара и 1 Дарк. Мы посланники главного Бля. жнеца в І этом гэта вы не на мире. Definitive Edition. Не на дефике. Гэтат Хотим видеть врага. будуй просто, Главный жнец сведет. блядь, як яны. Т1 тэхнічны юніт, блядь, будуй і знасі нахуй гэтых Эльдараў перад нагамі. Гэта адзінае, што Дарк можа. Враг ведет по А нам ты откуль еще такое балансное тут ведаешь? судьбы. Ты я, блядь, гуляў гэтую хуйню, я ж кажу, Dark Crusade яшчэ. Владели искусством. Ён Ну, просто я аніме так само глядзеў з Dark пра Crusade. Вархаммер. Мы воплощение судьбы. Блядь, я так глядзеў аніме про Вархаммера, это мало звязано з... Всё. Мало звязано з балансом. Духовная сила. Как прикажете. Яна дазваляе такія рэчы Хотим бачыць. видеть врага. А, Мы Чуєш, Да. я там ёсць гэта у Котик. тебе нейкая тэхніка на Т1. Да я уже нападаю, блядь. Я ебу уже. Не то, что нападаю. Так Я... чим ти там нападаєш, блядь, з Ебать, кулаками? ён реально нападае нахуй, пиздец. Я в ахуе. Ладно, я... Давай пиздуй отсюль. Так это ты на меня напал? Я не нападал на тебя. Я, А, это ну, ж- в принципе, я, блядь, ледь живу. Релик А, твой. так? Ну так я зараз буду ебать Жидоса тогда. Что он, блядь, развъебался. Это моя, блядь, база, иди нахуй отсюль. Ты... А, реально? Жидос, нихуя. Блядь. Сори. Иди нахуй, блядь. Блядь, и он там, да, реально. Не мяу. Кот. Да не бей, блядь, меня. Иди нахуй, блядь, с моей базы. Мы хотим видеть врага. Ярик, а чим ти до його прийшов? Кот. Да я не знаю, я не умею, блядь, за это гулять, говно. Нечто есть, вось, я нечто пришел. Мы посланники главного жнеца. А, ведаць бы, што за гэтых Эльдараў будаваць. Несем потери. Как прикажете. На Не, ліміты. Эльдарами треба просто ісці ў цэнтр, захапляць релікт і ебошыць дэмона гэтага порна. Ці як ён там называецца. Аватар Хейна. Хейна, Але Наша Ільдар імбова, але я за їх не вмію гуляти. мы посланники Вони занадто підерські. Они даже не успеют понять. Да, гомофобия пошла, блядь. Осуждаем нахуй. Охуенно. Не, ну А я- гэта... Судьбы. А як, блядь, что в огуле робить? А, Посланники главного что это такое, блядь? жнеца в Я не ведаю. Бля, Ярик, а ти можеш мені включити демку? Я тобі зараз гэта допомогу. Да, блядь, зараз я Не чекаю, трэба как ты ему проиграл. дапамагаць, не дапамажыце ли. Я не вмію, блядь, за звичайних Ільдарів ніхуя не ведаю. За Дарков я ведаю, що там альбо ти
зносиш усё Ты пачаў глючыць дзіка. этот, на тэхнікі такі ездзіць, у якой жа луч гэты прамень знішчэння. І потым праз забілку ты 2 разы яго і гэтат можаш гэтым праменем знішчэння выкарыстоўваць і все праносіць. Куль тут сток всякого говна навалилось. Это немагчыма просто. Пакуль разбярэшся, што ў іх як тут будуецца, тебе ўжо ўсё пазносіць. Ну так і трэба, Яры. Да не, ён зараз просто гэта з-за таго, што зараз намасіўся, а я не ведаю, што далей рыпоў гэтых рабіць. Плюс я не ведаю, хто ў іх тут гэта свіжаным, акрамя рады гэтай. Будуй тэхніку, калі ў яго там гэтат не скуржы, у яго няма антытэху, значыць ты... А якая тэхніка? Я яго не бачу, дых юнітаў не бачу. А тэхніка-то будуецца. Так яны на то і не бачны юніты, каб ты іх не бачыў, ніхуя ты придумал. Блять, а хто там гэтат віжн дае? Ну, рада, у іх толькі рада і варлокі ў гэтых, типа, у Т1 юнітаў. А гэтат, пачакай, хто танец робіць. Арлікінка, яна бачыць? Так, яна бачыць. А я гэта не ведаў. Ясно. Не, ну тут рабіць няма чаго, тому што мне адбівацца няма чым, блин. Просто не змог реалізаваць ресурсы з-за таго, што я просто не ведаю, куды тут тыкаць у них. У них нават апгрейд выглядае па-дэбільнаму. Адкуль я ведаю, што ў іх апгрейд гэта і выглядае як ліміт на тэхніку. Вы чё? Там напісана хіба, не? Боже, тут такие шрифты мелкие, что я их не бачу. А, ну да. Мы под обстрелом противника. Мы готовы к схватке. Ой, боже. Не. Это так робіцца? Ну ладно. Ой, нихуя себе. Да я здаўся, тому что гэта... Да, блядь, нахуя? А мне что теперь рабіць? Я ж здохну. Ты выдель, вы далі гэта можешь выдзяляць будынкі дэліт націскаць. Ну і вот тут, конечно, он неправильно трохи зрабіў, бо я максимально намагаўся адцягваць. Шо тут Всё, написано? пиздец. Крыжовы паход і духашторм усё было дадаткамі да арыгінальнага світанка вайны. Падаецца, у арыгінале былі толькі оркі, эльфы, слоікі, крыжакі і нехта яшчэ. Хаасіты былі. Хаос, да. Ты на аўтамаце крыжовы паход прачытаў як крынжовы паход. Хутчэй за ўсё на аўтамаце. Уяўляю, як Урбан II абвяшчаў пра гэты паход. Усе рагаталі Дэсу Вульт. Ну, так. Не чуў пра зялёнага слоніка са школ, палеаліты на это ў нейкім. Нет, я люблю зялёнага слоніка. І хто... Слоник это, блядь, вечная классика. Да, гэта вечная класіка. Падаецца, самы мудрагелісты шлях развіцця быў Утау. Не, дарэчы, Утау, як развівацца, я ведаю. Таму што там у іх няма апгрэндаў, там у іх усё праз будынкі, ўсё. Пошук шляху ў крыжовым паходзе сапраўды быў жудасны. Прынамсі, колькі я не спрабаваў, калі гуртаў па тваім кіраўніцтвам больш за 4, гурту маце на ўвазе, яны на кожным звароце мапе выбудоўваліся змейкай. Ну да. Было такое. Это... Не, ну вось зараз прайграў максімальна крыўдна. Просто куда тыкаць? Не, ну ён неяк, блядь, реально, ён перамагае акурат тады, калі не ведае, што робіць. То бок,
Яго літаральна Не, ратуе ну гэта там якое, там антырацыянальнае просто скопліваецца мужицкае. войска, а ты пасля гэта скопленае войска ніяк не можаш, скажем так, контрмеру знайсці, таму што пакуль ты разбярэшся, што менавіта трэба за гэта невядомая раса, ты пачынаеш пуксренькаць. А ў яго няма юнітаў, якія бачаць маскаваныя падроздзелы. Ну да. Ён просто прыйшоў на мою базу і далей рабіць. Ну, гэта А, гульня- так. А я думаю, где база? Ну, у яго ж Ярик, ліміты у тебя есть забіты. обилка, якая тебе это дае вижен. Так а як я, блядь, у меня маны-то нема, ёбаный. А к обману тебе залутать, у тебя есть будинок, ты там рабу даешь команду, и он начинает этот под будинком пинать трупы, так сказать. И ты будешь отрымовывать вот этот Это не концлагер, не? концлагер, так. Так а як мне, блядь, фармить? Там выдели раба, и там у яго павінна быць такая білка, типа, и он пачне там до трупов подыходить и пиздить их. Позволяет добывать экстракт душ с тел павших бойцов, которые находятся. Вот. Это оно. Блядь, и она неактивная просто. Так тебе треба, каля концлагера, там треба нешта натиснуть, и з яго будуць мясо вываливаться. А, камера пыток, вось. Нихуя, я, оказывается, это не уживал ихнюю функцию, блядь. Ты Іхню фішку. навучыў яго, цяпер ён будзе моцным. Давай спачатку мою базу побачыць. І снайпероў гэтых, якія як камарыкі, тюк-тюк-тюк. Ты ведаешь, что у Эльдаров будинки можно переносить, телепортировать? Реально? Ну, можна, але я вось не ведаю як. Тебе як? треба побудовать брамы. По-моему, А, там ёсць ты матрыца переміщэння, так бачу. Але Ось. гэта А, надта не, я, маленькая дарэчы, мапа бачыў такіх. адзін хайлайт з такой Ну, херню. просто схавает яго, няхай будзе бегать, шукать. А, слухай, у тебе ж этот гомункул. У тебе ж этот гомункул дае вижен. Гомункула побудуй этот герой. Не А. гэты. Я зразумел. Я Ага. прыйшоў у чат, што вы мне зробіце? Будзем заклікаць далей, каб ты зайшоў у катку. Так мне нихуя не даются все одно ресурсы, Хто там у ёбаный. чат прыйшоў? Тим долбоёб, 4025. А, все, я Тим не... 4025, той самый долбоёб, якога мы ненавидим. Все, я не помню с Мерковым за будинком, спиной. типа. Надрочым на твар. Так, походу я зразумел теперь. О, що? А, ну все, так, пиздец. ГГ. ГГ. Ти, до речі, можеш виділити будинок і просто деліт натиснути, він ж вибухне сам. А где это? Ну, деліт на клавіатурі. А. Лол, реально, я ранее про это не ведал. А я сам тільки довідався. Все, не дамся. Идите нахуй. Да. Ну, што зробіць? Ну, канцлагер і камера катавання ўжо пабудавана. Ну, больше ничего не треба, можно просто одну такую побудовать. Гэта программа наступа, блядь. Будаванне концлагераў і камер катаванняў. Так, вы гэта, гледачы, мы тут скончылі, таму хто хоча, давайте заходите. Я ствараю пакой на 4. Да, пиздец, скорее б я с самого початку бы доведал бы, конечно. Я, блядь, может быть, и не выиграл бы. Ну, да. блядь. Давай этот маргинет спикай тау и включи трансляцию. А чему я? Ты хочешь Ми-ми-ми. подсказывать мне? Ну а кому, блядь, подказывать тут я ше? Мне. Ну мы на выпадковых гуляли до этой поры. Ты перемог. Я хотел бы застаться на выпадковых расах. Потому Ну что да, это коли мы просто утрох, веселей. А, я Калим думал, утрох. вы берете ты, як это казать, ну, матчапов, яких яшчэ не было. Не, мы берем просто выпадково. Ну, типа, было б 2 на 2, я б тады, ладно, можно. Але, ну, на этих трох, типа, треба на рандомах, конечно, гулять, бо иначе не цікаво буде.
Проиграет той, на кого просто вдвух будут нападать в некий момент, и все. И он просто не расформится. Ой. Ладно. Тут просто такая хуйня, що і нельга якби нікому давати магчимость, розумієте, сидіти фарміться. Бо я, наприклад, ось я розумів, що нельга, наприклад, Смоуч перемагає, я не можу дати магчимость Смоучу перемагати. Мені треба, ну, маленько вмішатися і напіздити його. Ось. І треба ось так всім робити, ну, типа, не давати комусь вперед моцно виходить. Але у нас ніяк іначе працює. Ну, напиздить смолжах, это ты уже, конечно, занадто. Все ж таки господар трансляции. Ну, так. Не, ну, ясно, це фігуральне вираз. Товариші, хто глядіть? Нехто з вас буде подлучатися, ті мені знову на троїх ставить. А, Тим, покажи этот мужицкий шляхетский дух, антируховский. Ну. Я мне только ноги свои досылаю. Что ты такие в комментах можешь? Ты все ноги свои достал. Да. Так, всё, блядь, Мені, до ноги. речі, так само. Я Тому... ему кажу, это не твои ноги, блядь. Долбоёб, нахуй. Ногти яшчэ не стриженные. Не мытые. Хотя, нахуй, ладно, я просто так розумію, зразу ще раз на ногтями. трох треба включати. Лизнуть бы ногу. Заходіть. Так, ну я кликнул уже галку. Ну. Пук-кук, пук-кук. Так, зараз я вестибюль. Мі-мі-мі. Ну, Є- до речі, Коли могли ми б виходимо у вестибюль, глядачі сиходять потрохи. Ну, это классика. Ну. А вось гэты месяц ён наогул нейкі хуёвы для стрымінгу, у мяне таксама Ну, усе ў по адпачынку. онлайне. Я не разумею, просто для мяне адпачынак гэта калі ты жывеш і слухаеш стрымы, глядзіш відосы. А людзі неяк, блядь, Ездзіць. у ІРЛ адпачываюць усе як долбаёбы. Ён цябе Дивись. ногі па белпошце даслаў, ты нават не замаўляў. Ну, нешта накшталт. Нет! Яшчэ Систерс, горш. блядь. А у мяне таксама сістер. Сестрички, блядь. Ладно, давайте. І у цябе таксама? Не-не-не. Ці Ну, гэта ты надо этого... мною граеш? Ну, типа, Ладно, там я два. я покольки... Ой, куда я пошел? Я думал, что я у іншым баку. За за сестер будуй гэтых з пистолетами Серафимки, во. Один, Почекай, у блядь, меня- нормальный юнит. Да не меня- буду, не слухай его. Ён зараз тебе нараить, хуйни. Мне меня спачатку іншая трэба ідэя. базовых юнітаў, якія будуць хадзіць захапляць кропкі. Я за сестер уже перемог, я тебе могу подсказать. Буду это, блядь, маргиналов. Маргинал. А. Дух машины. А для чаго ім гэтая вера патрэбна? Я так и не А там у зразумел. тебе глобальные обилки, як у Дарк Эльдара так само. Это что за ебланы пришли? По-моему, я не все Блядь. хуйня, кроме апошней. А нахуя ты пришел, жидос? Это что за прикол? Нахуя ты пришел? Что за хуйня? Что ты робишь? Зараз разумеешь. А, ён пайшоў гэтымі, як гэта казаць, будаўнічымі, якія ўмеюць ламаць, блядь, дамажыць гэтут будынкі. Так. Пиздец, это что за хуйня? За каго ён гуляе, якая ў яго раса? Просто бітвы. Гэта ў сестёр. Бля. А Пиздец. реально у іх такое ёсць. И он не Да, пришел, просто будаўнік. барак, блядь, заломал. Пиздец. У сэнсе ён ламае, прямо знішчае? Ну я Я цалкам знішчыў не яму знішчыў. барак. Пайшоў у чацвярых. Ебать. Он сам не будуецца, кропкі не захоплівае. Ну, у сэнсе не захопліваю. Захопліваю, просто мне ж мікрёшкі не хапаеш, не умею мікріць, як ляснуты. Да, это, конечно, было нечакано. Я охуел, признаться. Я посвящаю свою жизнь империи. Ідзі супраць яго у культыстаў з гранатамётамі. Що не ти треба нічого. бураєш? Не рай їм нічого. Не треба мне...
Не, ну ладно, Маргинеза можно править. Так и быть. Ой, он этот... Нуб. Маргинес, а ты ж этот за сестер? Так, так. Ну ось, Я побудував будуєш. Серафінову, як ти. Ось, ну просто у сестер всі юніти хуйта. Справа в гэтым. Дамо. Каноніса, блядь, треба, Серафимки. Ну и летай их, захопливай кропки и там. Отбудовывай их. Пераходь у тэхніку іх можна рынку пабудаваць, гэты БТР, і з агнемётам хуета, машына пакарання хуета. А што ў іх яшчэ? А, арган прикольны. Мне здаецца, ён таксама хуета. Бля. Паем. Смоўж, ты памятаеш, якая яшчэ ў сясцёр гэта тэхніка? Не асабліва. Ярик, як поспехи? Ну, пойди, нормально, ладно, живем. Побудовал своих мужиков духа? Да мужики, блядь... Мужики пиздулей не похуй ловят. Для хаоса это нормально. Прими нас, император. Вперед! Разрешите мне исполнить вашу волю. Они посвятили свою жизнь гордости, с радостью. Там уже размашаны ХСМ. Страхом и ужасом. А так ладно, не отрад сестер битвы треба будовать. Потому что некие Серафимки это особо. И у них нема ніяких апгрейдов. У іх там... Не, чаму там ёсць нейкі апгрейд, там апгрейд, які павялічвае сясцёр бітвы, і таксама на серафімак дзейнічае. Не ведаю, Ну, хуйня нейка. На чэмпіянатах усе Чэмпіянаты, ты фіга, ты яшчэ там турніры глядзіш. Калі гэта было, зараз все здохло. Не, і зараз жа з дефінькай жыве ўсё. Не. Не. А я глядзеў ты пагляд, што там усе чакалі, што яны выправяць, што Маха працуе на адным ядры, і што гэта вось бутылачнае горлышко, якое пастаянна, ну, нават ты і хочаш дадаць там мадо, ўсё гэта, а ўсё роўна упіраецца ў тое, што яна на адным ядры працуе і ўсё лагае пастаянна. І што яны гэтага не дадалі, ну, тыпа, і пайшлі яны нахуй. А, ну зараз жа гэтат будзе Total War, Да. 40 тысяч, і чацвёрты гэтат, і чацвёрты дов. Ну, будуць. Ну все, кому нахуй трэба гэты Definitive? Мы слуги бога императора. Император придаст нам сил. Дочери императора вперед! Блять, кто звонит, я не разумею. Неверные должны... Да нахуй я не могу размовлять. Идем, мои сестры. А что Меня так? ебуть. Идем, мои сестры. Идем, мои сестры. Наша вера дарует нам победу. Я посвящаю... Блять, попку растягивать, но можно не звонить зараз-то, ёб твою мать. Отряд Серафимов. Покорно жду ваших приказаний. О, Ладусь. Служу. На
Так, здається, облагала. А, я, ну подлагнув. Ну, не ведаю, мабуть, гэта ў мяне інет. Так. А у мяне мог пайсці. Часам. А, ну да, у тебя же это. Присягнувший служить в мире и в войне, я останусь праведным. Так, Вера пачала выпрацоўваць. Воздушные штурмовики сестер Тут неясно, але Имя света, пачалося. прими нас, император. Мы несем свет императора. Император, дай мне силу. штурмовики сестер битвы. Перемещаемся. Я приближаюсь. Серафимы, в небо. Нам ничто не помешает. Эта земля будет нашей. Это моя судьба. Мы служили императору во многих сражениях. Этот полет. Понятно. Ранцевые ускорители. Нам ничто не помешает. Блять, да ебать, что за нахуй жидовская реально стратегия? Якая? Да за ты, блядь, с рапторами. А що з ними? Ты он прилетая нахуй за секунду, захопляя, блядь, на блядь, кропку ебаную и улетая просто назад, и пиздец. А, ці Серафімки? Ну, так і треба. Это, блядь, не пригоже так поступать. Мы пожертвуем всем наших А, А, вось тут супер, есть мужику. на лічэнне традаў. и предательство. Круто. Не, ну сапраўды нашмат неяк прыемней гуляць на гэтым месцы. Зараз. Не ведаю, мне там, до речі, не асабліва падабаецца. Неяк нібыта бліжэй і да цэнтру, і менш вось гэтых. Тут, каб да цэнтру патрапіць, трэба прайсці праз ходы, якія даюць дэбаф. Это моя судьба. Хуйня. Ёбаная. Да, я знайшов гайд на польском на сестер собі. битви. Дякуй. Друżyna siostry bitwy. Standardowo ciężka pieczotna siostra każdego zakonu. Przyzwoita wytrzymałość, moral oraz miernie statystyki siły ognia walki w rzecz. Informacja podana na ulepszenie. Блять, а где этот перелічены дружина Целестиян, Мультимельта, Мельтаган, дружина Серафім. Типова дружина штурмова, лічність від 4 до 9 осіб і може додавати богатирів. Дружина поправя позиом віри на всіліких повір'я. Випроваджена в джетпаки, має можливість охуєнно, блядь, така... А, ну гэта гайд, тут просто пералічаны, бля, юніты на польском. Ніхуя, нават ты броні не названы. Ты, Маргинес, коли ты думал бить спину, то зараз самый час. Ну не мне, Нет, ему, бо я нет, нет! Бо ён Ну-ка. пиздить меня жестко. Всей армией. Ну не ведаю, а ты тоді. Ось і все. Мені чуваць було? Да. А то я Спаситель и отец. Суся Во, ересь, на кон того, что может быть ничего. огненное воздаяние во имя его. Грози, коли Не, ты я ничего не собі- робишь, то я проиграю. А де ти, у якої части карти? Нижний правый. Ну, правый самый докладнее. Это ж ромб. Самый так. правий. Так. Зараз будемо бачити, як сестри битви рятують хаосітів, бля. От Так і було. інших сестер У битви. мене особливо юніт. Ну тут шматы не треба, тут его, блядь, 2 отряды, а у меня один. И он тому перемогает, блядь, меня. Мы повелеваем страхом и ужас,
Тебе некая некритичная ситуация, походу. Ну, у меня хуевая ситуация. Но я просто ее вежу не пройду. Вежа стоит. Не, так это моя вежа. Так а як я пройду през я Лево, лево, налево, слева, иди налево, иди налево, Я не не бей. могу, я не могу, треба вежу твою знищить. Блядь. Ти сам я її поставив, якби. Не Ясно. плакайся. Он просто будет ебать. Лепит по им, блядь, на Ну, инсту. ну, Мне ну, уже ну, все конец. Ні, Мне ну уже я всё все конец. розумію, а вежество. Так, Все, блядь, тепер можна і допомогти. Де? Що? мы тут один отряд, блядь. Пошли контратакуем нахуй его вдвоих. Не, ведаешь, что я передумал? Там, блядь, что, пиздец. Давай своими силами. Не кидай меня. Вось это так само удар в спину. Я, правда, не ведаю, что гэты самолеты робяць, по-моему, я не пригожусь. Так этот знішальники Маланка. По-моему, яны добрые. Не ведаю, хуйня не. Иди, да меня не стреляй, блядь, не стреляй меня. Я уже отпизженный и так. Его иди бей, Да не буду, не, все, я передумал. Бить. Так, Хаосид керує. Скажи, Хаосид сестрам битвы не указ. Він зараз розоб'є мой головний будинок. Да, Сид сестрам битвы не указывает. Ну, у меня тут ситуация как с имперской гвардией была, что я уже все, не камбэк. Моцные и не... Лишних пытаний попрошу не давать. Все, блядь, шверть заставайся, нахуй, здоровья. И он все кропки мои захопливает. Так тебе и треба. Это ж тебе потім буде хуєрово. Я ведаю. Полового здоровья Да. оставайся у головного будинку. Все, Ты пизда же мне. мне сестра, мы же домовимся. Все, пизда. Вот тут разъебал. раз, два, три, 4, 5 отрядов с большести сельстоянки. Так я хую им что зроблю. Ясно. Ну все, я цалком сдох. В принципе, ну, войска нема больше. Не, ну это пиздец. Эти расфармлен. Пересфармлю. У тебе этот на турельку есть гроши белорусияна? Да, конечно, не. Він уже здох, по-моему, не? Не, ну трошки застав. Все, он добиває мене зараз головний будинок. Так, ну зараз мені прийде пізда. Тому що я нічого не давати. Ну да, тобі пізда. Техніки нормальної нема. Ой, якби так само нема техніки, а ліва просто піхота жорстка. Типа, ну ее дохуя просто, у тебя ну, трохи поменьше. Що Ну, тут типа, за обілки є? вы, в принципе, на роунах можете биться. Я думаю, так. На ножах. Да окапывайся, блядь, окапывайся, будуйся, не шараби, блядь, иначе пиздец. Я будуюсь, мені ресурс. Не, истребитель, этот, знішальник Маланка, и он такие, бля, середний ни об чем. Ну ось я і кажу, хуйня. Хуєта. А на этом сайте там дали, блядь, как побачить еще больше наших материалов, бля, купляй абонемент, нахуй. Дякую. Ой, блядь. Сказал, блядь, треба мне было дефать, там, блядь, он расформился жестко. Я бы сестры битвы, нахуй ты мне сказать, Серафинов, это хуйня. Треба было мне сестру битвы и ось ягоные гэты лазерные хуи. Лазерные хуи. А так ось он меня разъебывает, а я не... Не, ну его просто дохуя юнитов, а у тебя нихуя. Да, конечно. Это ГГ.
Ой, да. Не, что тут прям файт. У меня от этого файта голова от руки заболела. Ха-ха. Ой, да. Ой, да. Ой, да. На детализацию. Ересь и предательство. Нейрослоп супроть наших ворогов. Там, до речі, ось він Візнт1В написав вельмі слушну рэч, што былі незбалансаваныя вось на этой новай расы. Там ввогуле, ну калі столькі фракцый дадаюць, типа шмат паміж імі баланс яшчэ наладзіць. Нет, там наколькі проблема в тым, што паміж выхадам Dark Crusade і Soulstorm там год быў. У іх не было часу іх забалансіць і нормальных юнітаў дадаць. Ну, я чуў такое тлумачэнне. Так я толькі што так сказаў. Не, ты казаў, што проста яны шмат раз дадалі, і таму ніхера ў іх не атрымалася. Ну так тым ліку, канешне, чым больш раз, тым цяжэй іх паміж сабой збалансаваць. Келі Логічна. адепта Сорітас. А, тут, до речі, ти в техніку амаль вийшов. А ось у Імергенес, ось ти б не А, допомог, так стоп, я б не тобі так само амаль, зараз у тебя допомог ж би. техніка уже була. Была. Ну да, я ж забыл эти самолетики. Не, ну у той катки мне самолетики прям нервы поели. У нейкой. Так, зараз праверым, наколькі гэтая хуйня. Не, гэта Эффективно. супраць пехоты моцная, але... Але яна раз'ёбваецца. Да. Yes. Не, ну тады нет. Я просто дачакаюся канца. Ладно, Пускай побудем. правы кут, блядь, мабуть, у мяне быў бы шанец. Мне параіў, блядь. Да, я зайшоў і ў той карты Гайд нейкі польскі пашаў. Спецыяльна. Спецыяльна. Замову на панос мне прачытаў замест гайда. Я Ну абасраўся. так, окей, раса жанчын ксеносы. Ну типа... алтарь Святого Ой, а ты Господа уже у давно Т4 казал, вышел? У женщины, тебя это... А у тебя помник уже был? Фига себе ты. Так я б не мог будаваць. Not enough minerals. Тут Ну, техника. у Владимира, да, not enough minerals. У сэнсе Unity сясtor лайну. Не, ну вось гэтыя, кажам так, селестиянки, яны ж с армором Терминатору, так яны поехавши абсолютно. А вось. Это пиздец. Я Падаецца, просто, ну... абедзве новыя расы Soulstorm былі незбалансаваныя, так, прычым чорныя эльдары былі занадта моцныя, сестры бойкі, наадварот, не выцягвалі супраць нейкіх пэўных расаў. Да чорных заўсёды цягнуць спецыяльна, каб яны А моцныя. ўсё роўна заўсёды перамагалі марынчыкі. Не, чорныя эльдары былі моцныя толькі з-за таго, што ў іх на Т1 была тэхніка. І калі яны проста ішлі ў Т1 тэхніку, у ворагаў супраць іх няма антытэха на Т1. Ён з'яўляецца толькі на Т2. І з-за гэтага гэтыя цёмныя эльдары выносілі ўсё ўперад нагамі. А калі ты перажываеш іхнюю тэхніку, калі ты можаш адбіцца, калі ў цябе з'яўляецца антытех, то цёмны эльдар пачынае смактаць. Вуліца вежа, як трэба гуляць за сясцёр, бо я памятаю, што колькі... Ну, я, прынамсі, я катаю, прынамсі, што я ведаю, просто спаміш селестиянак і ўсё, і ідёш турбаваць. Ну, і там гэтых раскідываеш яшчэ місіянеру капабілкі пракліківаць і ўсё. Як бы выглядала практыка ў акадэміі сясцёр бойкі? Пэўна, не бульбу капаць. Не ведаю. ХВ, я за гварду ў асноўным гуляў. Ой, а я за гварду катаць не любіў, таму што там занадта шмат клік-клік-клік-клік-клік-клік-клік. Ну і мне агулам канцэпцыя, кажам так, гварды, дзе ты, кажам так, просто спаміш гэтых гвардэйчыкаў, будуеш будынкі, не пасуе. Яшчэ ў Soulstorm быў глюк загучка, але толькі ў рускай версіі. Кал ты націскваеш на юніт, а ён пачынае мармытаць усе запісаныя фразы, яны ж не затыкаюцца. Такі гоман быў. Не ведаю. Такого з такім не сутыкаўся. Гоман з агучкай гэта калі ў Тау, Яплан, які атрымаў тэхзаданне, там закрута было прапісана, тыпа, жывотныя гукі. Жывёльныя гукі, да, класік. Так, што там, тыпа, просто замірае, гэта не трэба
А похуй, ён все агучыў, і хер бы з тым, хто атрымаў Ну, тых я- заданні, куды глядзеў гэты рэжысёр Знаете, агучца. пару. Ну, насрать, блядь, схаваюць. Гра схавалі, блядь, жывёльныя Ну, закупкі есть. таксама схаваюць. Так, я Что я отвлекся. Я вось апошнейшы мог бы з вами. На пошню. Ну, давай апошню тады, да, тому что, ну, я не... толькі адыйду на суп. Да, конечно, можа нехта з гледашоў ўсё ж таки до нас захоча далучыцца. Вось, моц 11 ствалов вартая таго, асабліва калі Шторблейд. Ой, ну, Бейнблейд, дарэчы, за Некрону Бейнблейд лёгка контрыцца. Няма нахуй у Soulstorm, бля, у мадах ёсць. А, што Бейнблейд і Шторблейд гэта розныя? І што? Я не ведаю. Бейнблейд гэта звычайны, Штормблейд гэта ў яго замест галоўнай зброі, у яго там гэта плазма. А, Плазма ну я цэлую, блядь, ўжо велізарная. настолькі, кажам так, не ведаю. Таму гледачы, Могли бы, да, просто до работяг бы залететь, то есть рандомных поспробовать. ай, тут ком'юніці трохі токсічнае, яшчэ скажаш, што мы гэта ракі, што будзе праўдай. Ну ладно. Так, я тут. Да, карацей, гледачы, вы заходите, калі што, таму што у вас ёсць магчымасць завітаць, а вы ўсё не завітваеце. Ну, Мабыць, праблема ў тым, што мы пачалі трансляцыю занадта рана. І гоі яшчэ працуюць. Ну, як, ты ўлічы, што ўжо 8 вечара так-то. Я? Ну так. Ну, так пачыналі-то мы о 4:00. Ну, а 4. Так. Ось. Таму вам, карацей, 5 хвілін, гледачы, вырашыць, ці хаціце так. Я отвлёкся, мне надо было потрахаться с кое с кем. Ну так. Так, конечно, рознае. Да. Ну, прынамсі, гэта катка была не настолькі жудасная, як я думаў. А будзем на рандомных зноў ці на нейкіх, кажам так, больш пажаданых? Апошні можем і так, і так. Ты знову абярэш оркаў. Ну так. Не, я калі бы абіраў бы, то я бы зараз бы абраў бы ці Некрону, Якая ці гэта Хаус. Смоуш ідзе на рандомных, а вы выбераце сабе гэтат... Што да чаго гэтат сэрца ляжыць. Ну ён прайграе тады. А вы Ultimate Apocalypse дадайце? Не ўсе каткі зараз перамагаў? Не, я две. То бок мы згулялі колькі? Катак 5, у меня гэта только 2 з них він. Першы Ну, вось по-моему, зараз. Не перамагаў толькі Маргінес, по-моему, так адбылося. Ну, гэта клясыка. Катка не такая жудасная, калі ты перамог. Ну так. Не, самае, кажам так, сорамнае гэта было за Ільдару, потому что так ідэальна пачаў, але не змог нармальна скончыць, просто таму што я не ведаў, дзе за Ільдараў апгрейды. Таму што я далей за Т2 у Ільдараў не ведаю, як развівацца. То бок будуеш так. сябе 6 рыпераў, і гэтых прывідаў, вось гэтых вялікіх роботаў з лазарам і ўсё. Ведаю, што на Т3 трэба будаваць гэтыя типа дзіды, вось іх гэтыя установкі перанасныя, якія зразаюць армор. Але як у Т3 выйсці ў Ільдар? То, што ён называецца мастацтва воінаў і ён выглядае як апгрейд на ліміт тэхнікі, мне гэта не відавочна. Гульня закрылася неяк. Да? У меня просто показалось, что вы ливнули. Ну, і мяне таксама ігра закрыта. Ну, перезайдите. Потому что я... Дарэчы, я здзівіўся таксама, што ігра і гульня гэта нейкія рэчы. Ну так, ну беларуская мова, дарэчы, з усходнеславянскіх, яна іх як бы адзінае, што разрознівае, нават калі браць салковыя слоўнікі, там ёсць сапраўды розныя дэфініцыі. Але калі мы будзем займацца прям гіперэтымалогіяй, то ўвогуле гульня, ігра, забава, яны усе як бы уяўляюцца, кажам так, кагнатамі такога агульнаславянскага кораня, як бава.
Абава гэта менавіта што такое гулівае слэш аўтэнтычнае быццё, і менавіта што быццё, таму што ў некаторых славянскіх мовах вось гэтая бава корань, які адказаны, кажам так, за такую гулівасць, ён з'яўляецца, кажам так, формай дзеяслова быць, адной з варыяцыяў. Ну, вось такія прыколы. То бок для славянаў у ментальнасці гуляць і быць гэта адно і тое, нават больш. Гуляць гэта аўтэнтычна быць. Ну і тут можна ўжо Хайдегера падкручваць. Я, до речі, не бачу сесію чомусь. Да, давай Я цяпер так ствару. Можа довго... А у меня, дарэчы, усе лобі гэта крашнулись. Пачакайце. Короче, я подлічыў, было 4 катки. Першую за 4. Имперскую гвардию я проиграл, другую за Сестер битвы я выиграл, и за Темных Эльдар я выиграл. А теперь за Хаос я проиграл, то бок 2-2. 2-2, то бок, окей. Ну, значыць, нормально. Галоўна не ствараць аватара Кейна, ці яго паб'юць і усе героі ворагаў. Но ён дэмон, і ў яго вельмі вялікі ўрон у бліжцы. Дарэчы, беларусіян у меня зайшоў. Так, я Так, зайшоў. я вось зараз таксама. Ну. Я, дарэчы, нават калі малы быў, гэты Т4 у гэтага, кажам так, вогненнага прыдурка вельмі рэдка выходзіў. Вось у оркаў, А блин... я заўсёды выходзіць стараюся, таму што іначай няма Ну, сэнсу за просто эльдаров ведаеш, гуляць. калі ты не ведаеш, куды тыкаць інтуітыўна, для тебя гэта праблематычна. Ось. А орка ўвогуле ўсё максімальна. Ты просто гэтымі баннерамі спаміш і ўсё. І жыццё прыгожае адразу. Ну все, зараз мусіць перамагчы Маргінес, я так сказал. Ну да. Я і ў минулы раз мусіў перамагчы. Ты казав, треба, блядь, мене було задефать. Я б тоді допомог. Хаос, ну Хаос не О, я была. так само у нас 2 хаоса і некроны. Хаос Марин і Хаос просто. А не, я за некронаў. Лол, что? Так. Блядь, ну я за хаос не умею особливо гулять, тому, конечно, будет проблема. Але ладно. Я буду пыхтеть со всех сил. Так, я, по-моему, на самом пососном месте. Я пришел служить своему господину, темным богам. Мы обязательно жертву. Бойтесь те, кто не почитает Пуки-каки, темных пуки-каки, богов. пуки-каки, Мы хаос. букаки. А хаос служим Чудо. вам, чтобы получить в награду силу темных богов. Недавно мне трапился тиктоку, что такое яндеры, что такое цундеры. Я думал, что это одно и то же. Розповіді Маргінезу розницю, йому треба відати. Там одно это коли над тобой доминуя, да, не что? Да я не пойму. Боже. Кто не почитает темных богов. Там типа Повинен был на одна... практике. Это коли зусім дзяўчына, типа, уже звар'яцела на твоей теме. Я не будовал. Як у фільме Obsession. Ну, типа. Obsession. Ты поглядел, до речі? Я поглядел. Як тебе? Памылкай было глядзець гэты фільм ночь. Ой, а з чё? выключным святлом. Не, реально якостно зрабілі, мне сподобался. Ну, ён як бы банальны да ахуення. Там просто такія досыць прымітыўныя фішкі, пужалкі, якія ну працуюць, таму што яны прымітыўныя. Сюжэт банальны, нічога сапраўды цікавага не адбываецца. Просто за кошт, не ведаю, гульні актораў, за кошт, не ведаю, просто таленавіта зробленага класычнага сцэнару гэтымі апантанасцямі, пёнамі. Так, ладно, иди, блядь, иди, я не маю претензий. Я отдам все за великую силу, как пожелаете. А дарэчы, я заўважыў адну такую штуку, што цяпер усе фільмы, хорроры Да. прынамсі, яны выглядаюць аднолькава. Вось што фільм Obsession, што фільм Weapons,
які мы калісьці абмяркоўвалі. Яны выглядаюць аднолькава, там аднолькавыя колеры кары, адно... Блять. Да, повелитель. Стилистика, типа, да? Ну, не, я кажу менавіта пра то, якіх колерах зроблены Воздай нам дары. аднолькавыя колеры. Вось гэта аранжава-сіні такі фармат. Что пожелаете, великий? Да, блядь, куда вы идете пиздиться, блядь, вот забудешь поставить загодя гэтую потребный режим поводинов и пизда, блядь. Блядь. Чем я могу служить? Да, повелитель, конечно. Сгубился нахер. Делайте нам честь. И не иди у рукопашку, просто. Воздай нам дары темных богов. А у меня шо, юниты все скончились, ясно, блядь. Ясно, блядь. Мы готовы Не, служить это гульня проиграна, я не размикрыл. уничтожим их. А ўсё, блядь, добра Только пачыналася. пожелаете. Не, пизда. Воздай нам дары темных богов, великий. Что некроны будут перемагать этим разом, бо я хуёво гуляю за хаос. А, гэта ты за хаос гуляеш? Тут Не, два ну, хаоса. И он за хаос не стал. А, хто мяне зараз з кропкі... Да, повелитель, конечно, Да. мы служим вам, чтобы получить в награду силу темных богов. Блядь, яшчэ грейд гэты далёка ідзе. Воздай нам Ты дары этот, тёмных за Некрона ты бяры ему этот Solar Pulse и будешь стрелковых юнитов выключать. Бо ён их тупо слепить, и все. Самый имбалансная Ты обилка. пра тую абілку, якая такі туман вайны? Не, А я забыў, як яна называецца ў Расіі. Я памятаю, что она на другим уровне доступна. Она не спочатку в архиве ее можно купить. ну, калі ты там апгрейднешся, ура, нарэшце. Что пожелаете, великий? Вы ведь любите нас. Воздай нам дары темных богов, великий. Убьем их всех. Моя жизнь — вечная мука. Спасибо. Спасибо. Да. Чем я могу служить? Блядь, Мы просто губляюсь у гэтай мапе. жаждем угодить вам. У мапе мы на ёй гуляемся. Блядь. Я тебе Пять. казал же, белорусияна, будуй культистов с гранатометами. Блядь, кого-то. Какие калы, их раскидывание пехоты охуевшее. Да я с имперской гвардии только такой буду, за космодесант я не умею такой буду. А стоп, а откуль вижен? Не, гэта у меня не пайшла. Да и куда вы идете? Вижен, захоп. Блядь. Чем я могу служить? Все, вся твоя стратегія пайшла під... Воздай нам дары темных Не, ну за Некронаў прыемна. Вы наш господин. А стоп, а у меня будаўнічых няма яшчэ, блядь, пизда. Калі этот не... Ну да, у Некронов, например, няма штрафу за херовое укрытие. Она его не Да куда отрабовывает. ты идешь? Мы готовы служить вам. Бля. Жаждем угодить Иди кудись не тут. своему господину. Господин. Мы служим вам, Вот этот самый крутый юнит Некронов, это пары. богов. Мы служим темным богам. Пары. Угу. Ты их в одним... А, одним гэта ты, взгляде. которые замедляюць? Они не только замедляют, они еще назавжди режут максимальное хп. Ничего себе. Великий. Это имба энергия. Убивать. Уничтожать. Мы
Мы служим вам, чтобы получить А бессмертные, стрелки, они, богов. по-моему, по технике И тут- нормально працують. И тут вижен. Конечно, повелитель. Откуль там вижен? Ждем испытаний. А Где? Ну, кропки, захопленные кропки могут подсвечивать. Мы жаждем испытаний. Как Да нет, там юнит некий со свиженым. А кто, бля? Ну, у Некрона светит... Да и у Хаоситу толькі- кто? дары темных богов. Великий. А, так это, может, это какашка Некрон... Ой, Некрон, этот, лорда Хаосита. Не, ну яе няма. Так я ж не бачу, может, ты не бачишь яе. Темных богов. Вы, наш господин, вы ведь любите нас. Не, тут навод не проешь, не, короче, это... Чернокнижник, да я вижу. Ну, ён-то веду, але это, адкуль... по-моему, на Т3 культисты атрымоўваюць магчымасць. Ладно, Конечно, Блять, кот накакал. бывает. С минулой И ты сессии это у меня такое вот стерпишь? было. Будем терпеть, что поробишь. Нюхай, дыхай пердяжом своим. Разом с пердяжом как-то Ладно. Удыхай. насолодживайся. Ну что это родненькое, з іншого боку. Ладно, будем тады... Так, А так родненькая как не не смердит. покой белорусский. бойтесь те, кто не почитает Тут, до речі, криш на мапі. разрушать, Зараз. убивать, Ой, уничтожать, православно. А ён католицкий. убивать, уничтожать. Ну, в Ну, сенсі это заходить. православно. Благослови нас, о великий! У протестантов уже так само Сделайте такие. нам честь Правильно. своим вниманием. Воздай нам дары темных богов, великий! Воздай нам дары темных богов, великий! Нам оказывают Так сопротивление. куда ты идешь, бля? Хотя ладно, давай с гэтым попробуем. Бойтесь те, кто не Ой, почитает бля. темных богов. Фу, блять, нахуй ты его зрать. Воздай нам дары темных богов, великий! Но я не могу покуть, я шарабить нормальную. І, до речі, калі будуеш гэтат, у каго там Некрон можа ператварацца, Некрон Лорд, выбірае гэтат падманшчыка Я і ведаю, так. захопліваеш юніты і потым нажимаеш до лейт, блядь. А гэта А, там багаюз, можна дезит гэта рабіць? гэта багаюз. Да. А гэта Ну, багаюз. гэта нормальная Гэта тэма. багаюз. Ён же ж- Асуджаю. ён іх Суіцид, бярэ так. Ён бярэ іх пад свой кантроль, і што яму перашкаджае, калі ён знаходіцца пад ягоным кантролем, каб яны ўсё забівайце сабе. Мы служим Багаюзер. вам, чтобы получить в награду силу темных богов. Маргінес, гэта нармальная стратегія. Же мы Да я зразумеў уже, что ты и маму родную продашь. Не, ну з гэтым хуём я не ведаю, што рабіць. Якім? Некрон Ну, Лордом? вось, не, з асквілем, павуком гэтым банным. повелитель. Будуй антитех. Ну так, але я пакуль не могу. Вас охватили Пакуль што смактаць толькі. во имя что желаете, великий? Найбать там гуки, конечно. С мокшем. Воздай нам дары темных Ага. богов, великий! В атаку! Воздай нам дары темных богов, великий! Тут Некрон ебаный. Пизду Я думал, там отсюда, Хаосит. блядь. Ну почекай, ладно.
Не бей. Іди на центр лепей, там павук стоїть. Його треба отхуярить. Ось коли б команда на команду, ось це було б охуєнно. Ще й комунікація поміж Ну собою. да, було б цікаво. Ну, А, наступний там раз, гэта колдун. Соркер. Бойтесь те, кто не почитает темных богов. Эти слизняки пытаются сражаться. Воздай нам дары темных богов, великий! Не, ну ангельский-то огурцы. Не, Ахуенно самый всё мерзотны ў гэтай агучцы рускай гэта хаасіты, тому что у іх там яны такія мерзотныя. Ну да, есть такое. Может, ты там поперхнулся? Конечно. Мы победили! Чем Там я як туди-сюди, да, могу переходить служить? эта кропка. Блять. Благослови нас, о великий! По нам ведут огонь. Мы служим настоящая вам, чтобы получить награду силу темных богов. Как будет угодно. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Древние силы хаоса повинуются Ты Некрон переможай. воле. Я ху... Жажду крови нельзя утолить. У Некрону антитех був. Я не... Ну, в сенсі, Делайте нам честь своим не ведаю вниманием. правду у їх. Мабуть, є яка-небудь. Хто не зрозумів? Не, я кажу про те, що у їх нема ранніх юнітів, які дамажать техніку добре. Так ні у кого нема. Я могу служить. Ну ні, у імперки якої не... Принаймні, О, Soulhouse так само. о. Мне открыто больше, чем ты можешь себе Ты нечто сказал? представить. Я запитав, хто. Хто у імперії чи у хаоса. Служить вам. Я кажу, Гэта гранатомети просто. Угодить. Гранатомети. А, так я не антитеховий, я не антипіхотний якраз. Я ведаю, але супрес техніки так само нормальні. Іздалек причем. А тут Вы делаете нам честь своим вниманием. Танк гэта яшчэ. Бля, хуй ведає, давно не гуляв. Что пожелаете, великий? За великих Открыто богов! больше, чем ты можешь себе представить. Древние силы Калі там хаоса кулдаун у гэтай повинуются херні лишь скончыцца? своей Ясно, воле. ніколі. Осляпил? Осляпил тебе Некрон? Некрон сядись на базі. Да. Мне открыто больше, чем ты можешь себе Не. представить. Яка херня, у якої херні кулдаун? Ну якой? У колдуна? Исполнено. Не. В мене А що? виконується. Мы служим вам, чтобы получить в награду. А що об чим розмова? Він там этот Думболт? Ну піде, да, і що да, ще? да. Ну думболт. Ну ланцугі ёсць, але у меня ланцугоў няма. Вы уверены? Как будет угодно. А, упоролся я. Опа.
Нам ведут огонь. Так, як це там казав, гэта называецца? Херня, солнечная буря. Да, Ага. гэта яна, гэта яна. Ага, окей, бяру яе. Что пожелаете, То яшчэ ўзяць? Я звычайна сферу бяру прасець. Не ведаю, ёсць ад яе гэта сэнс ці не. Ну, бяры гэтат на жывучасць гэтай скарабеі ці хто яны. Ну, А, там я дамаг яшчэ гэта. бяру сабе звычайна небачнасць, каб была. А, ну, Але сфера ў васкрасення добрая тым, што ты калі паміраеш на полі боя сваім, ён потым адраджаецца, блядь, і адраджае вакол Ну да. І гэта ў мінулай катцы адной вельмі псавала людзям жыццё. Ну тут яшчэ можна падумаць. Не, ну небачнасць трэба браць, а наконт... ну так, у меня не бачнасць, яна по прынцыпу не бачыш, значыць не гэтат неуязвімы. Конечно, повелитель. Блять, куда ты побежал? Урод. Повелитель, уничтожим их. Не, тут небачныя юніты. А што ў мяне бачыць юніту? Скарабеі. І ўсё. Бля, ну ладно. Ну да. Сопротивление. Эти слизняки пытаются сражаться. Хули ты тут забыл? Охуительный самолет. Нас атакуют. Лол, тут просто центр стоял без никого. Абсолютно не задефаны. Ну да. Ну тому що я-то уже усё, і у тебя проблема, скажем так, з правого боку от тебе. Так, Да, проблема. меня перебили, скажем так. Зараз это проблема. Я к вашим услугам. Проблема. Нашли мне тут проблему. Я жду мудрых приказов. Хотя ён чамусьці вырашыў адысці. На ён пачуў мяне, пачуў, што Конечно, пожалуйста, вырашыў натравіць цябе на мяне. Не паддавайся, не паддавайся. Будь моцным. Мы служим темным богам. Сэнсе натравіць. Было бы чым натравліваць, як кажуць. Ён хоча, каб ты аднавіўся, даў мне Вечная мука. Я просрацца. обязательно это Без этого построю. не будет. Да. Мы будем работать все за великую силу. Давайте просираться, пацаны. Іншого нема шляху. Да, шлях мужиков. Я кот. Просрался, вы что? Я служу. Руды? Так, ладно. Да. Мы будем работать быстрее. Моя жизнь. Вечная мука. Я обязательно это построю. Я отдам все за великую силу. Угу, реликт пошел. Ну мне релікт асабліва нічога не дае. А мамалит як же? Монолит, гэта типа жарт, блядь. Служим темным богам. Ну моноліт так, сапраўды Мамаліт. жарт. Типу ён перасоўваецца з Клянусь, я все сделаю. Ай. смаўжа. Это построю. Ім немагчыма нічога зрабіць. Ну ладно. Ладно, паспрабуем тады так. Калі па-іншаму не Ты жывы яшчэ? Ну да. Ебать. Хотя не сказал бы, что гэта прям полновартасно жывы. Хотя ладно, покинули пифлот.
на нешта больш карыснае. Все, что угодно. Ну. Бррр. Так, ладно, пакуль тут гэта. Машина проехала. Ну так. Все, что угодно. Так, Да не, это больше подобно было, что Так, так. почти коня спынил. Бррр. Давай, А что там у давай. чатику у нас пакуль? Чатику, блядь. Да. Тишиня. Не, там нечто прям шмат написано, что Шторм, 11 лу, конечно, а вы Ультимейт Апокаліпсис читал, так, катка не такая атака, памер шрифту нельга наладить, бо сапраўды не бачны. Ну, я не ведаю як, хотя, напэўна, утыліты ёсць. Это, напэўна, тебе виднее. Ага. Просто у книгах Аватару принижают усіх, кому не лянут. Напэўна, я Ну, не в книги... книгах, а у целом у Беки, так, это лялька до биття, блядь. Ну. У заходніх славян засталося ж правіла дадаваць діяслоў да кожнага сказу, як у англійскай. Ну, польскай для кантэкста, хаця зноў жа, калі ты з палякам будзеш не ўжываць діяслоў у сказах, з кантэкста яны зразумеюць, то бок, кажам так, на практыцы гэта не так крытычна. Ўсё ж такі людзі не глюпе і з кантэкста могуць дапіраць. Так, ладно. Давайте, ведаеце, што... А что, а чым ідзе размова, сэнсе дадаваць дыясловы? Ну, типа, дыяслоў А, быць. есть? Типа, о, Так. сон? Да, А, вось зразумеў. гэта. Так, пакуль у нас гэта... Ладно, давайте паспрабуем так зрабіць. Что ты Прынамсі... робишь? Я? Ну. А, нет, это белорусияне. А кем ты гуляешь, я уже забыл. Тут два хаосіты. Хаос. А, ну это походу Белоруссия. Пробую поднасрать. Поднасеркать. Поднасрунькать. Паспрабуй гэта да кагосьці заехаць з карабеямі на базу, пабудаваць там гэта турэлькі. Так, калі атрымаецца, то будзе цікава. Калі не атрымаецца, ну, блядь, буду хуй смактаць. О, до речі, треба... Когда Я Майнкрафт? ведаю, що мені треба зробити. О! О! Во! Ха-ха! Во! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. А! У меня не Сука, атрымаецца. Хе-хе-хе-хе. Хотя... Ля-ля-ля-ля-ля. Что этот подманчик створив? Не. Але я насамрэч близко. Ой, просто барак яму такі тыкнуў. дарагі. Я тыкнуў яму, блядь. Ну, А, конечно, ну, перамагае тут. Але я гэта, тыкнуў блядь. гэтую вуаль і ебануў там. Карацей, давайте зробім такой мув. Угу. Так, окей. Даст ответы на все вопросы. Паспрабуем тады. Таму що, калі рэліка няма... Райлик Entertainment. Угу. Ну да, паспрабуем карацей такую штуку. Мне оказывается, тут юниты. Так, пакуль далей пачытаю. Так, галоўна не стварыце варатараў Кіеву, бо ну так это я чытаў. Ну.
Хіба ёсць сэнс атаясамлю сябе з цемры, бо навошта называцца цёмнымі багамі, калі ты ў сутнасці хтанічнай істоты, кепская рэклама для твоей рэлігіі, калі святары рвуць слава цемры. Ну пафос жа, пафос. Чакай, хіба яны самі сябе называюць цёмнымі багамі? Ну, прынамсі, у гэтай Да, агучцы да Вересе Хоруса там увогуле показываліся, што там калі Ларгар ляціць у гэта вока жудасці, там ёсць вось гэтыя культы хаоса, але там без ўсёй вось гэтай жудаснай херні, якая зараз там, разложение, вось гэта вся херня, там яны выглядаюць вполне нормальными, без всякой херни. Ты ж Лаэране, по-моему, там ж таксама без перагибаў, так сказать, хіба не? Не ведаю, не ведаю. Завелся моторчик. Без перагибов на месцах. Мы полны силой хаоса. Не, ну просто Так. Вы слышите эти голоса? хаос гэта адзіны праўдзівы адказ. Ну, таму што гэта ў мяне адзіны шанс такую аперацыю правернуць. Калі атрымаецца, то будзе забаўна. А у вас там драка ці што? Да не, у нас спокойно. Жирный кут читает чат. Дарэчы, як вам новыя мадэлькі дэфайлеру? Не бачыў. А ёсць наогуле праваслаўна-каталіцкія пратэстанцкія крыжы. Это ж не зарэгулявана. Ну не зарэгулявана. Это ты, што кентаўры-павукі цяпер не зарэгулявана. Там ж гэта праз всякія гэтыя, як іх называюць, сіноды, хуёды. Не больш. Так не, няма кананічнага выгляду крыжа. Ёсць нават перагорнутыя крыжы, якія спасылаюць да гэтага, кажам так, да ўкрыжавання аднаго з апосталаў. Ну. Круто ж выглядае. Кентавры-павукі? ЖК, ты читай чат, читай. Ладно, раз тут такая тема. Ха-ха-ха. Як тобі такое? Нихуя ты придумал. Это тысячеголосый крик боли. Мы уничтожим всех. Не, это жестко. Тым болей, што цёмныя багі маюць дастаткова шмат прамога кантролю над культыстамі, таму для іх раўці кроў дзеля цёмных багоў гэта як на руку даваць болей мету. Я не ўпэўнены, што нейкі Нургал непасрэдна кіруе всякімі абасранцамі там у нейкім вулі, блядь, на планете этот говна і металу, таму хуй ведае. Не ведаю, ці я адзін такі, але кожны раз, калі чытаю назву юніта ці будовы на рускай, у галаве уяўляю, як гэта б называлася на беларускай: брама машыны, брама чарцей, кола ахвяраў, гэтак далей. Ну так нормально. Так, монолит, походу, мы запиздили все-таки. Бля, Outlast. Это не там, где ты, бля, с камерой по психбольнице? Там. А при чым тады перагорнуты крышы Outlast? А там, по-моему, быў эпізод, калі ён гарыў. Перагорнуты крыж, так званы. Не там это. А мне вось цікава, у беларусіяны ёсць будаўнічыя ці не? Конечно. А что ты лічыш, ён настолькі рак, што не выключыў яму гэтат здольнасць, якая там, каб хутчэй
будаваліся будынкі, просто все здохлі. Нет, я просто одного зараз забіў, і мне вось літаральна просто тэхнічна цікава, ці там засталіся ў яго яны. Ну, Таму я скажу што... так, Джидас, ты неправильно поступил. Давай, еби. План Все атрымаўся. сдох, куда ты пришел? Да, план атрымаўся. А що ти зробив? Я ж карацей в 5 самалётіку забудаваў, і пакуль яны драліся, я ему галоўку знёс, забіў працоўнага і забіў карацей гэтую машин-піт. Так, добра, значит, яму засталося не так шмат. Я пакуль адступлю. Ай, блядь. Я не ведаю, ці засталіся ў яго яшчэ працоўныя, але калі не засталіся, то бляха. Я правёў дыверсію тую, што хацеў. А як ты яму галоўку знес? Там пакуль ты Ну, з ім самалёты драўся, я знішчалі самалётамі гэта. Бать ты, конечно. Придумал. А як яны, пачакай, знішчальнік маламка гэту... Талон, коготь. Ага, кіптюр. Кіптюр. Книжка такая ёсць. Дарэчы, кіптюры гэта ж здаецца больш такое размоўнае. Не ведаю, книжка называется у кіптюров. Да? Я думаю, размоўнае такое. Таму што я звычайна кіптюрамі называў гэты кіптюры ў чарапах сваіх. Здравомыслие — удел Здравомыслие — удел слабых. Эти слизняки пытаются сразиться. База. Я чувствую, как погружаюсь в вар. Это приятная боль. Так, ладно. Так у яго няма цяпер галоўкі і нават будаўнічых. Пытаются сражаться. Да? То бок ты ўсіх ягоных будаўнічых забіў. Нам оказывают сопротивление. Беларусіяна, як вы гэта пракаментуеце? Я скажу, что это не моя рация, конечно. Яна вцікае там сядзіць. Гэта праўда, беларусіяна? Так вот, покуль вось этот Жидас подыхае за свою диверсию, это непригожую, неправильную. Вось гэта. Ламайце, блядь. Да ты помрешь хутчэй сёння. Нет. Да. Ты помреш. Не помру. Вось прикиньте. Пачакай, а дзе ў яго яшчэ адзін будынак гэты? Я прынял. Знес яму. Я ему ўсю базу пазнасіў, але ў яго недзе будынкі захаваліся. А где? Тоже слышите эти голоса? Ён галоўку будуе. Ён галоўку, карацей, каля маёй будуе. Такое яго было дзве галоўкі. Але ўсё, працоўных няма. Всё, засталося запушыць. Галоўку запуш яму, запуш галоўку. Теперь боги хаоса говорят. Беларусіяна, нахуя ты галоўку будуеш? А вось. Ідзі просто гэтат... Уключы вось гэтат гарэнне гэтым рабам і ўсё, няхай яны просто памруць. Так мы хуярим тут ресурсы знішаем. Нам оказывают сопротивление. Мін! Ебать. Блять. Зараз всё. почнется. Перемога маргинезовская зроблена. Ну там его нихуя не засталося. Реально? Ну да. Засталіся 3 генератора и 1 будинок. Все. Да не может быть такого. Я это серьезно кажу. Иди нападай всеми, да? Ты не стой, не давай. Я нечто, блять, не доверяю твоим... Так у меня гигантская армия была, что там не доверять? Твоей информации.
Ведут Ну, он не поспеет уже отбудоваться, типа, его без шансов. И он хуярит, это, спробует тебе так само самолетами пронести. Походу, он зможет, до речі, нечто зробити. Бля, Еплатин, конечно. Ты. Да. Было это грамотно. Ну, он, походу, уже не верить, да, в перемогу свою. Я уже ничего не буду. здравомыслие. Реально, блядь? Ты не жартуешь? Мне засталось дать. Да тут все, ГГ, типа мы, ну, жестко у нас была жесткая пиздилка. И там литерально мы затесались. Стесались один об одного жестко. Это тысячеголосый крик боли. Самолеты потихонечку отходят в небытие. Надо быть мне этого хуя подавать. Хотя у меня лимит уже кончил. Теперь боги хаоса говорят ясно. Эти слизняки пытаются сражаться. Ладно, да. Але Так гэта это ж было там- блізка. Там, Ну, было это без шансов. неплохая стратегия, на самом деле, с самолетами так ярость. Там было без шансов Хаоса для самолеты Ізидиса. добрые. Ну, Калі б як, беларусіяни не калі... здрадзілі. Да, да. Не, Ладно. в той момент, коли я повел вот эту всю армию свою А, ну у гигантскую с меня танками, ресурсов нема, короче, ладно. хуянками, всё. типа, Я на его, делитую. у его Всё. не было бы О, шансов. все. Першая моя перемога, як Ну ти да. казав, Ярослав. Я нарешті, я її Але- добув. Ой. Хорош, хорош. Не, ну Хорош, калі б хорош. дзвюх атрымалася, гэта было бы прям вау. При тым, што па ўсіх статыстыках амаль што перамагаў-то акурат Бандера. Ну да. Ну, мне треба было, конечно, перемагаць этого Джидаса з самого початку, але я бы мог, типа, калі б я ім бы захрас, Некрон бы мне ударил бы в спину. Так что тут так само было ризиково. В стену. Да. Тому так тут. Ну, это было, да, это было весело. Это было неблаго. Падыдзе, але толькі экзарцыст патрэбіцца. Чытай. У Оркл, здаецца, танкбасты хутка з'яўляюцца. На Т2 яны з'яўляюцца. Маналіт яшчэ, здаецца, здольны перакідваць войскі з базы ў бой. Не, гэта ты можаш тэлепартавацца на маналіт, а яшчэ ты можаш, скажем так, на фейкавы маналіт тэлепартавацца сваім асноўным некрон. Тым болей, што цёмныя багі маюць дастаткова шмат прамога кантролю над культыстамі, таму для іх раўці кроў дзеля цёмных багоў гэта як на руку даваць болей метом. Ну, асуджаем, але забаўна. Так, не ведаю, ці я адзіны такі, але кожны раз, калі чытаю назву юніта ці будову на рускую, у галаве ўяўляю, як гэта... А, ну гэта чыталася, а перагорнутых Я хыш... все это читал. А, да, памятаю. Угу. Так, цалкам згодны. А вот з англійскай мовы зрабіць выгляд, што на дадомах, так, это быў сапраўды д'ябаўскі план. Разважнасць доля слабых. Колечны палітык, ну так. Нехронам, бадай, галоўныя генератары разбурыць. Ну, гэта калі ў доўгу трэба было бы бурыць, але паколькі ў меня ўжо амаль нічога не было, я хацеў зафулыніць, а ў маналіта толькі 5000 хп, у яго армор такі сябе. І гіпатэтычна, калі б мне базу так бы не падзнеслі бы, я бы аператыўна б знайшоў бы другую галоўку, я мог бы і знесці іншы маналіт. Докладно 5000? Я Да, 5. У адбуджанага 10к. У адбуджанага 10к. Дарэчы, я вымушаны прызнацца, той маналіт, які я табе на базу беларусіяна закінуў, я фейкаў. Гэта яшчэ фейкавым маналітам. Да я і думаю, што неяк я занадта лёгка з ім даў рады. Что, типа, калі б это быў реальный монолит з аднаго боку і твоя армія з другого, хутчэй за ўсё, я б там скончыўся бы. Я яшчэ спецыяльна крыкнуў так. Ебу монолит, поверыў. Фейкавым монолітам. Не, ну ты ведаеш, што ты... Это фейкавым монолітам. Я думаў так. Я думаў так, што калі ты зараз меня пераможаш, то... Ну, мы все одно, это не будет просто. Мы захраснем, и за этот час может смоуш расформиться, и вынік у тебя перемагчы. Я больше за это хвалявался. І тады будзе 3-2, а это неправильно. Трэба, каб сяброўства перамагло. Так, пачаўся купіў. Ну, так што, блин, не, ну гэта было эпічна. Ну там так, там один танк стаяў і типа
Монолитом бился и перемагал, так что я одразу подумал, что за хуйня, блядь, такого не может быть. А пасля гэтай самалёцікі. Ой, не, ну вось гэта катка была добрая. Так, это было І прикольно. глядачы прыйшлі. Ну, Так усё, уже час глядачоў. час гледачоў. Ну, так. Ой. Ну, Смоуш пісаў, што ён збіраецца сядзець да 23 гадзіны. Ну да, я-то буду збірацца до 23, але калі нехта яшчэ з гледачоў пойдзе гуляць, таму што я так разумею, Ярослав зараз нас пакідае, застаемся толькі мы абодвух. І пытанне Так, мне ці... на жаль. Да, і Правда. пытанне, ці будзеш ты тут са мной сядзець тыкацца. Ну, я не ведаю проста, наколькі весела гледачам будзе глядзець. Сам на сам. Так, вось першы раз у жыцці Маргінезу не похуй на гледачэй, што ім там цікава, не цікава. Не, ну тут сапраўды Не. просто калі ўсе будуць разыходзіцца, так, і сярод гледачоў не знойдзецца нехта, хто яшчэ зможа заляцець пагуляць з намі, да? Калі гледачы, дарэчы, вы пішыце, ці цікава вам будзе глядзець на катку на дваіх, так, то мы можам просто перайсці да фармата прагляда відэо, калі што, за вашы данацікі, шо. То бок такой варыянт таксама ёсць. Паглядзець там паўгадзінкі, гадзінку нейкі відос. А Бля, які ў шкада, цябе што цэннік? Олег не дайшоў да гэтага. Не дайшло як мінімум 2 яшчэ чалавека. Павінен быў быць гэты Усевалад, які сева абарот, павінен быў быць ён сёння, але так 50-50. А павінен быў быць сёння яшчэ гэты Александр, типа постмадэрн нуво. Вось гэтыя два чувака павінны былі быць. Ну і Вежа павінен быў быць, але ў Вежы здарылася нешта за кліентам гульні, з-за чаго ён да нас сёння не далучыўся. Хаця з намі сёння ў канфе быў. Вось. Ну і гледачы павінны былі бы падлучыцца, але нешта гледачы у нас такія, кажам так, сціпленькія сёння. Підарасы. Вось, ну ці калі гледачы не захочуць глядзець зноў жа ваху у 2 чалавека, я магу пайсці гуляць у іншую гульню, у гэтай, кажам так, паструляць і з вамі паразмаўляць у гэтым, у Witchfire. Усё роўна там спінна-мазгавы працэс, і там збольшага я буду струляць і з вамі размаўляць. Вось. То бок вы выбіраеце, ці я іду ў Witchfire, ці мы з вамі глядзім відео за вашыя грошы, ці мы гуляемся са гаспадаром Уладзімірам далей. Можаш апытанку запусціць. Кстати. Дарэчы, да, было бы неблага б гэта зарабіць, толькі... Гэта, Когда показать вам? Кого пока? Давай, покажи. Правда, я его не перастрымлю. Да, вось бы зараз был россияна хуй бы показал, блядь. Вот это был бы нумар. Так. А пытанне, а удзельнікі чата могуць ці толькі адмін чата пытанне? Толькі адмін. Адмін, окей, давайте это... Або модеры, по-моему, таксама, але я не Модеры. ўпэўнен. Блин, а я гадюшкіну не даваў. А, ну во, стварыць апро, апытанка, так, дадайте вопрос. Что робім? Так, я як бачу, Так, мы уже я раблю. УТРы. Так, гэта off. Не off, а гэта 1x1 з маргінезам. Далей Witchfire. Бич. Да, Witchfire. Далей відэа за грошы. Ну і апошні варыянт гэта у нас варыянт off. А які ў цябе цэннік? Відэа я без чэргаў, але таксама, типа баг за 10 хвілінаў. Ага, окей. Ось, я карацей закінуў, галасуйте, калі шо. А які ў цябе цэннік? Ось. Ну, кот самый нормальный, белорусияне поебалу на хвостом. Да и газа дал понюхать нормально. Так, пакуль што ў нас 1 з маргінезам лідзіруе. Відэа за грошы 33. Ну, галасуйте пакуль. У нас зараз колькі? 8 чалавек. Калі збярэм хаця бы кворум 50% плюс, то бок пакуль 5 чалавек не прагаласуе. Будзем глядзець.
Хто там варіанти гэта? Окей. 50 на 50, 1 на 1. Так, на жаль, трэба ісці, вынікаў свайго галасавання не пабачу. Ну, блін, шкада. Але дзякуй, што сёння з намі быў, і, ну, і з намі размаўляў. Вельмі прыемна было. Вось. Так, дзякуй всім за актыў. Дык вожыка паклікайце, а ён аператыўна зможа ці не? Таму што пытанне такое, калі проста ён можа, дарэчы, вуліца, ты ж з ім, напэўна, больш шчыльна кантактуеш. Ты мог бы яго запрасіць ад майго імя, калі тебе не зручна. Вожыка, гэта рэпер? Не рэпер. Рэперу спачатку трэба з запою выйсці, каб да нас Так, варыянт 1 на 1 з маргінезам пакуль лідзіруе. Ось. У мяне чамусьці ў Дыскордзе не вісіць адно паведамленне, пры тым, што ў мяне няма ані запросу, сяброў, паведамлення, апавяшчэнне вісіць. Неправільна. Ой. Так, я Ну, з ладно, ім дык яшчэ ні дрэнна. адну напрамую не кантачыў. А, ты не кантачыў, Іс. Дзе варыянт «забярыце мой голас»? А няма, галасуй. А дзе варыянт ваш голас? Ваш голас. Фракцыя. Ладно, ну давайте паспрабую напісаць, але я не думаю, што гэта прям аператыўны Блядь, вынік. где Олег? Что ему, нейкие погрозы сапраўды здзейснілі их, ажыццявілі, блядь? Я спадзяюся. Не дай бог. Ну всё, ладно, я уже утекаю. А, сцякаеш? Давай. Ну добренько, Давай. таму дзякуй, Дзякуй што всім. завітаў, класна пагулялі, калі што, будзем яшчэ разам гуляць. Так, перамагло сяброўства. Ну, не капілась цотнай колькасці, ці хаця б паболей, каб было людзей, каб, ну, самі разумееце. Я Каб думаю, каманды що... можна было рабіць. Ну, Так, так. Ну, сяброўства перамаглось, не хапіла яшчэ, знаеце, 6-й, вось каб яшчэ ў Маргінеза было таксама 2. Ну, то ладно, яшчэ нагоніць. Яшчэ якія гады яго, правильно? Да, два маргінеза. так, я вожыку напісаў. Все, абняў, припадняў. Давай, давай. Всё, давай, дзякуй яшчэ раз і добрага гэтага усяго. Дзякуй. Віць. Ой, дарэчы ж, Азмітер Наскавец так-то заходзіў у гэты Дыскорд. Прытым ён зайшоў прыкладна гадзіну таму. Ці нет? Можа, ён не змог гэта зайсці ў канфу? Не разабраўся так. Што такое Дыскорд? Невядома. Але не, ён тут, дарэчы, ён тут. Таму я не ведаю, можа яму Можа, трэба... зайшоў просто, каб зайсці. Ну, Наскавец не будзе гуляцца з камер. Але гэта літаральна дов. Так, дарэчы, 1 на 1 з Владзімірам перамагае, таму паходу будзем працягваць дов, але калі мне нехта адкажа, то можа быць да нас нехта далучыцца. Вось. Окей. Вітаю усіх. О, вітаем, шаноўны, да. Вы тут, праўда, прапусцілі збольшага каткі X3, таму мы будзем працягваць X1, але калі вы хочаце далучыцца да нашых катак, можаце да нас далучацца. Але ты разумееш, гэта трэба было все загадзя рабіць, бо зараз, калі новага чалавека браць, гэта ж яму з нуля прыйдзецца тлумачыць, я так разумею, всю гэтат. Кого? Ну все, там, навошта вы за гадзіну збіраліся? Так па выніку ніхто за гадзіну не прыйшоў, таму адзінае, што тлумачыць, гэта калі хоча публічна ўдзельнічаць, далучаецца ў Дыскорд. Калі да нашай канфы, калі хоча быць не публічна, як проста глядач у гульні. Я кажу, што наладваць, як запусціць гэта ну гэта я, выбачайце, за некалькі дзён публікаваў. Я гэта за некалькі дзён публікаваў. Таму хто бы хацеў бы, паглядзеў. Так тады, хто бы хацеў далучыцца, ён бы ўжо далучыўся. Ну, таксама праўда. Таксама праўда, да. Ось. Так. Пагляжу пакуль, што Тэлеграм ці не адказалі мне выпадкова. Народ хоча маргін... Да. Мяне працягнулі трахаць. Так, дайце-ка я трохі паведамленне рэдактую.
Пишуць, Олег літаральна даў, але я б Да, я гэта пабачыў. ён міленіум даун. Не зневажаем, просто падкрэслім, што ён любіць світанак вайны. Не, я пачаў з даўніх часоў Ой, ён навіть не гуляў? важаць. Ён же, по-моему, писал, что не гулял якраз. Ну што, у хойку? Да рэчы, Блядь, у Вархаммер. правы Вархаммер кут, не, Вархаммер не не. хочаш Олега пінгануть, таму што... Бля, давайте не будем. Окей, не будем. Да не, нормально, наоборот. Олега не хапает. Не, я калі што Олег, пісаў это ты слухаешь, Олегу, Олег пиздяць, я пісаў Олегу, што ён будзе толькі ў камандзе гледачоў, бо я яго, кажам так, у войсе чуць зараз не хачу. Я згодны, я в прынцыпе не хачу не тое, што не блядь, у 8. Вось, а ў якасці, кажам... ты за апошняга гэта, ты ўсё яшчэ трымаеш агіду, типа, за гэтага? Да не Ну, тое, не каб агіда, гэта типа. была нейкая агіда. Ну да, я... Ён мяне да, просто я заебаў, понял. блядь. Карацей, ладно, у нас тут прагаласавалі, давай тады катачку яшчэ адну-дзве, гэта, 1 на Давай. 1. Так, запускаю, стварыць. Так, а можна для неадукаваных, хто такі Олег? Карацей, загуглі лацініцай в Дискорд, в Телеграме канал Наступ Фрэна. Ты ўсё зразумееш. А калісьці я патлумачу. Але калі вельмі коротка, гэта, карацей, ніжні інтэрнетаўскі беларускі палітвязень палітык, які, кажам так, з вельмі спецыфічнымі ідэямі, якія ён выкладвае на свой паблос дысідэнт з адной літарай «С», і там вельмі спецыфічны контент, вытрымкі з якога в наступе Фрэна. Это по-беларуску. Да. Что вы тут, блядь? Это на мове падонкаў. Так, а якую бы мапу нам бы выбраць? О, нейкую такую не овервялікую. О, давай Fallen City я стварыў. Это на 4 якая, да? Не, Там на этот- двух. Не, я в сэнсе мапа, этот Fallen City, гэта якая на 4. Не, яна на 2 Ці слота. там. Ці гэта там, где этот по дыягонали спаўны? По дыягоналі Блядь, ты спаў. мапу яшчэ на памяць ведаеш. Не, ну просто гэта пиздец. прям да. А на рандомных ці кагосьці Ебануто. канкрэтнага хочаш? Я больше, блядь, и ніводнай не Давай ведаю. конкретно. Я возьму сабе тау. Тау. Ну, за оркаў я сёння гуляў, а вось за некрону я не гуляў. Дзе некрон? Ну, а тау супраць некрону гэта будзе ізі катка. Наадварот, у іх этот адразу на першым узроўні ёсць віжн. О, Хаця калі ты ну бяры гэтых, як іх называюць, бля, вэспідаў знішчаем генератары. Дякуй, что ты только что просрал, блядь. Насрал у штаны смаужу. Подказал мне. Я гэтым і скарыстаюсь. Мне здаецца, Смош этот. Мне здавалася, што Смош нормально гуляць. Ну типа. Я гуляю з большага мышкай. Як чалавек, які гуляецца у РТС Мне мышкай. здавалася, што ты ведаеш, хто што робіць, типа, што ты. За Эльдар ну, не. просіў. За Эльдар не, за Эльдар я не ведаю. Я вось ведаю толькі тыя расы, за якіх я более-менее катаю. Я, ну, за оркаў разбіраюся, за тау разбіраюся, за некрону разбіраюся. Ну і 50-50 за хаос. А за ігрэшнікаў там... Космодесы. Я касмадесаў увогуле цярпіць не магу. Да мне не падабаецца херня про тое, што калі ты малады, табе падабаюцца касмадесантнікі, а калі ты вырастаеш, ты разумееш, што вся моц, яна, Жанчыны блядь... пачынаюць падабацца. Не, нихуя. Не, ладно. Да фанатаў новых это не датычыцца, блядь. Я фанатаў просто новых. яшчэ не вырас, я ўсё яшчэ десантнік. Не, там
гэтая тэма, што вось ты разумееш, што вся прыгажосць яна, блядь, у імперскіх вардосах. І, бля, гэта такі крынж, типу, блядь. Ты ўвогуле спрабаваў чытаць, ну, бэк просто, як выглядае, бля, гэты імпер... Ну, зараз ён, конечно, не такі, але гэта, зноў-такі, гэта агучвалася яшчэ, ну, типа, гадоў, там, 15 таму, блядь, і тады было, вось, там, у імперскай гварты існуе толькі два памера, блядь, гэта вялізны і маленькі. А То есть большой? Там постоянные проблемы, блядь, с снабжением, что тебе кидают нахуй за нихуя, каб ты просто вось, каб нейкай вышыня, в цэлы пол кидаюць, каб нейкай вышыня просто пратрымалася 5 хвілін. Гэта тупо мясо, блядь. Быть Ну, скотом, які нихуя не варты, і тебе выбор, блядь. Ну вот что тебе подобается? Так, Элита, супер, як это казать, падрыхтаваная, супер замотиваваная, ці, блядь, нейкі гакасмок, якого просто захапілі, блядь, на планете, іх там і рабуюць, сапраўды, просто ў гэтую армію, і, блядь, кидали нахуй на штурм, блядь, 500 нахуй, Так, товарищ правы кут, вось ты з гэтага смяешься, а гэта так-то ж практыкі герояў по Олегу, ты не забывай. Практыкі герояў што? По Олегу. Это ж літаральна тое, да Сэнсе? чаго Олег заклікае. Ну, там, 16-гадовых... 500-ми? Ну, кажем Ах, так, о. на танки. На танки дзяўчынкі. Раздавили. Так. Да ён, блядь, просто не разобрал. Ну, блядь, ты по... Сколько ему нахуй год? Ну, а Я просто не разобрался. Литерально, блядь, ему 19 год, ну, ёбаный рот. 20 А, даже. ну, 20 уже. Блять, А, 20 ну, год я всё, разбирался. Что нахуй, Блядь, коли я не 20, ведаю. блядь. Не ведаю, наоборот, по-моему, 20 год несе всякую ябланскую хуйню, гэта тупо норма, асабліва, калі ты поглыблены у нейкую Особливо, коли ты політичну... говоришь. Ну, тому, ну, блядь, ну, не все глупства, нормально. Не, это не просто Не ён глупость, это перший, не ещё ён и перший, не ён апошні. людожерская глупость. Так, блядь, гэта для 20 год, гэта нормально. Выберите цели. Ой. Бам! Блять, ладно, иди на. Я не умею кидать в это медляющее. Я не разумею, чему ён на іх не подрываецца. Таму што я іх паспяваю гэта... Ну не, яны ж павінны нібыта, калі ты на іх наступаеш. Давай. Бау! Бау! Вичфайр, нехта там нават прагаласаваў пасля за Вичфайр. Нормально. Бам-бам-бам-бам-бам. Не дайте добычу уйти. Не дайте добычу уйти. Командоры дерутся.
Ладно. Магика? Она так и называется? Магіка? А ти про що? Про чат? Я просто зараз не гляжу, на жаль. Не, есть же гульня магика. Ну, ёсть такая, да, ёсть. Так можно было бы яе? А, там мульти... Ну, О, я просто в прикольно, яе це- ніколи не гулявся шчыра. А ось. Так там ж вось низкий порог уваходжання, і здаецца, гэта весело там глядзець, як гэты тупяць. Не, ну да, там яна ж не асабліва патрабавальная. Ну. Ладно. Бэм-бэм-бэм-бэм-бэм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ясно. Так, а Solar. Блять, Солара няма. Ладно. Моя 80 профессия лет Солар. Не, у меня, сука, 80 год прожил, ніколи такого не бачу. Это Эльдары. Я нанесу сокрушающий удар. Блять, я проеб, что тут шалуся на... Снайпшот. А мне у одного лук ад маргінеза кліпує крыху. Не ведаю, у меня не, у меня нормально. Выберите цели. А. Нет, мои паучки. Вырежем их. Ладно. Да ебать, вы тут насрались юнитами. Наш долг зовет, братья. Получите плазмы. Так, а там Ну, что? походу изи катки не будет. Изи катка. Ну я угорнул.
свои видосы. А, ну да, памятаю, та православная изи-катка. Не, бля, канешне, за Некрона, асабліва на гэтай мапе, просто нейкі геймплей максімальна спінна-мазгавы. Ладно. Опа. Привет. Усімі намаганнямі чыніш гэты будынак. Ну, а я не разумею, нахуя ты ешь постоянно так. Быццам бы ад яго залежыць. На гэтай мапе. Опа. У мяне ресурсаў хуй да них. В этом проблема. Yes. Аутист гейминг. Дарэчы, забаўна, што яны страляюць некроны толькі ў найбліжэйшага юніта, а толькі пасля ў тую, які ты загадаў страляць. Ну так. Не, ну гэта ЖЖ. Гэта ЖЖ. Трэба было, як правы кут казаў, веспадамі хуярыць на базу адразу. Або вось гэтымі нябачнымі, таму што нармальна так і... Ну да, Не хапіла пару часу. генералаў генул, але ў меня ёсць вось такая жопа. Нет, это... Похуй на твою жопу. Я буду просто... Лётаючая Вось калі б я жепа. ранцы яшчэ... А, у тебя чё, і будынак яшчэ адзін ёсць? Не, гэта апошні. А, ну всё. Так, окей, глядзім, что у нас там понаписывали ў чатику. Угу. Так, за мат ссоры не палітак, да, убачу Олега, усё зразумеў. Дарма тут пойду пабрыю вочы. А мне цікава, а што ты пабачыў? Яго, кажам так, новую фрызуру ці яшчэ Побачыў стыкер, я вырашаю. Не Зараз любіць буду. космікаў, бо гады не глядзеў. Кіпнем гайды. Чуеш, космодесант имба. У новой мете имба, потому что им там так хп подняли, то что там, блин, там космодес один мае хп столько, кольки мегамоб. Ноб. То бок там под 600. Это увогуле. Ну, там, да, там... Дагэтуль было смешна, калі, блядь, космодесантнікаў пиздзяць, блядь, круты, это вось, гэтат, ну, полуптушки, гэтат, с палками залятаюць, блядь, і хуярыць у сілавой броні, блядь. Зараз, дарэчы, у Definitive Было Edition забаўна. круты гэта базовая мета затал, то бок іх будуюць перш чым гэтых, і пасля іх выходзіць нават не в кауён, там дзе типа, ну ты шмат гэтых ваяроў полымев гэта спаміш, да, а там где ты менавіта ў танкі гэтыя выходзіш. Зараз такое, што ты спачатку з крутамі бегаеш, а пасля выходзіш у гэт. Монтка? Ну, в монтку зараз выходзіць. Ніхуя сабе. Ну. Так, космодесант и бал. Гварду добра показали только в 2 сериях твору, 15 гадзін и комиссар Каин. По комиссару Каину, здаецца, гульня ёсць, могу помыляться. А то нам тут всем не по 13 лет, не смешите. Першыню чую, што по комиссару Каину ёсць гульня.
Тут пытанне да Здаецца, правага кута. ЖК, ты пайшоў з фрэном у кавярню, каб запісаць там падкасцік. Так, он уже сам ходил, блядь. Некроны жывуць па закону. законах АУФ. Тыпа загады тут. загадамі, але твае жаданні спярша. Можа быць. Ой. Так, вестибюль. Ствараю. 1-1-1-1. На гэтай жа мапе, на горадзе ці нейкую іншую. Давай на гэтай. Imperial City, дзе Fawn City. Там, дарэчы, гэта ёсць две версіі, типа ремастер і дэфолтная. А мы, походу, на ремастеры гулялі. Чем адрозніваецца? Няма пака яно гульні, а мне здавалася, ёсць. А колькасцю пунктаў, здаецца. Ремастер Versus, Ausa Remaster, Transpersona Psy. This version update from 2.0.03.21. The battle for city of Magna Bonum has left little that is recognizable. This карце описання, карце не разумела чаму. Так, за Некрону мы покатали. Ну давайте тады можа гэтай Mirror Таусітл. Не хочу Mirrор, это хуйня. Да. Давай нешта іншае бяру. Это правда и, блядь, никто Мирора не любит. Люстерки. Давай я за гвардію. Гвардію. Ой. Ну, калі ты пачнеш Беларусіяна Тактикс, то, блин, будзе... За мужиков духа. Я пачну тактику кидаць на кулямёт паловы і цэглы. Ой. Ну чё, давайте тады, let's go. Костюмы готовы и ждут приказов. Одинокие охотники ждут. Технология Тау придает нам сил. Ускорители! Пуск! Одинокие охотники ждут. Мы терпеливые охотники. Еще одна победа во имя высшей справедливости Тау придает нам сил. Мы подготовим там засаду. Мы подрыхтуем там засаду. Они никогда нас не заметят. У мене, до речі, агучка. Пуск! Я тільки зараз це зауважу. Да. Так. А что, огурчика? Ангельська. Ну, Так, нормально. Чаму не? Отправил А, донат, я- чагосьці не доходить. Ой, вы донат отправили, а куды? На алерты ці на гэты, на... Як это На называется? Олега. Донат на Олега. Донат на Олега. Передислоцируемся на передние терпеливые охотники. Треба статуэтку таку зробити. Донатний Олег. Щоб можна було її Donation серце. alert ці на гэта, ці на стрімлапсе. Ускорители! Пуск! Потому что у меня вось на стрімлапсе яны прыходзяць. Терпеливые охотники. Ускорители! Пуск! Она будет нашей. Шасла готовы! Боевой костюм XV-22 готов. Это честь для меня. Алерт. А, ну значит с алертами нешта не тое, потому что мне просто звычайно донатили на гэтай, да і гляну тады. Все роўно У мене так само були ніякі проблеми. з алертом. Гэта І у вони меня повторялися тут. по некалькі разів.
Зараз обновлю. Да, мне прийшов. Анонім прийшла. Да, дякую великі. Дякую великі. Без повідомлення? Без тексту повідомлення, тому що у мене текст повідомлення не адлюстровує. Але вельми великі дякую за ахвяраванне. Ти просто пусечка. Невероятно. Пусечка. Невероятно, так. Справедливость — вот мечта Тау. Пошлите нас на врага. Справедливость, вось марам Тау. Мы терпеливые охотники. Быстрая и бесшумная смерть. Быстрая и бесшумная смерть. Наша охота началась. Мы терпеливые охотники. Мы подготовим там засаду. Пошлите нас на врага. Она уже наша. Наша охота началась. Что такое? Каста огня служит счастью. Это честь для меня. Тому ти Гуім Дестроєр. Паведамі, калі ласка, там быў нейкі павед, таму што калі не, то ну яшчэ раз просто дзякую за данат, а калі быў, то гэта то я выбачаюся, трэба будзе пабачыніць. Потерпим поражение. Приказ получен. Это Ясно, отряд 17 готов принять ясно. У них нет шансов победить. Как и Тау, мы одержим победу. Как и Тау, мы одержим победу. Каста огня служит счастью. Наш долг силен. Мы не потерпим поражения. Каста огня служит счастью. Как и Тау, мы одержим победу. X-15 готовы. А, Псайкер помер. Блять, не поспел. Ладно. Бесшумные охотники готовы. Никто не устоит перед высшей Ладно, справедливостью. Справедливость — вот мечта Тау. Отдан приказ на Ну, вот передислокацию. треба двух псайкеров. Отдан приказ на бесшумные охотники готовы. Осла готовы. Продолжать огонь. Боевой костюм XV-22 Вот эта готов. хуйня. Отдан приказ на передислокацию. Мы всласть поохотимся. Передислоцируемся на передний край. Ох, потн трошки. Укажите нам цель. Как и Тау, мы одержим победу. Ма-ма-ма-ма. У меня кот бесится. Боевой костюм XV-22 готов. Только что был Мы лаг. всласть поохотимся. Да, у тебя? У меня нормально. Веду нас к победе. Мы терпеливые охотники. Мы подготовим там засаду. Они никогда нас не заметят. Она будет нашей. Увидеть славу императора во мне. Пошлите нас на врага. Технология Тау придает нам сил. Главная цель. Мы ударим из укрытия. Потеем, потеем, Мы ударим из укрытия. потеем. XV-25 готов к несению службы. Нифига себе там, блин, бластер это. Фиганул. Маскировочное поле
Просто теперь ты, блин... XV-25 готов к несению службы. Что вы не потребовали, великие боги? Что Ускорительный такое? пуск. Отряд XV-15 готов к следующему заданию. У них нет шансов победить. Мы не подведем вас. За высшую справедливость приказ получен. Выдвигаемся. Это честь для меня. Получите плазмы. Маскировочное поле активировано. Справедливость. Вот мечта. За высшую справедливость. Отряд Каспия готов. Мы одержим победу. Не, это хуйня не. Я думал, по тактице белорусияны поистяли. Продолжать огонь. Продолжать. А ты без комиссаров? У тебя Так. просто яны обсираются хутка. С комиссарами ты Так. ведаешь, типа расстреливаешь, и у них одразу плюс мораль. Ну я не поспеваю робить Цель вторым. наша. Маскировочное поле активировано. Сможешь, ты на кем гуляешь? На тауситах. Отряд касты огня готов. Приказ получен. Маскировочное поле активировано. Солдаты, долг зовет. Конечно, мы подготовим там засаду. Никто не устоит перед высшей справедливостью. Не, нет, это проеб. Каста огня служит с честью. Это честь для меня. Шасла готовы. Маскировочное поле активировано. Треба було йти просто у звичайне, Каста огня служит с честью. звичайне розвіття. А ты что, упоролся у Бомжей. гэты? Я у бомжей так уклав. Прижмите их к земле. Я не думав, що я не настільки. Блять, ну Мархинес, ну Лось, ну ты же ведаешь, что мужики духа, блядь, это не наш выбор. Ёбаный. Ну я не так собі дух. Мужики духа. А почакай, у тебя наогул нешта ёсць на базе? Ну, барак хотя бы ёсць. Так, ну я не робив Обама? нічого. Берете то, что не сможете увидеть. Ускорительный пуск. С удовольствием. Боевой костюм XV-22 готов. Каста огня служит с честью. Каста огня. XV-25 готов к несению службы. Выполнить нашу часть работы. Каста огня служит с честью. Поле активировано. Держать строй, шасуи. Как и Шасуи. XV-25 Ой. Дарэчы ж, а таусіты ўжо ж уваху не адразу ж увялі, толькі з нейкай рэдакцыі. Здаецца ж, старычкі яны ж Ну да. таусітаў не любяць, наколькі я памятаю. Ну да, они довольно анимешные. Анімешныя. А ў меня ў дзяцінстве гэта была улюбёная раса. Ну, Я не мне ведаю. так само. Мне здаецца, гэта просто по этот... Яшчэ донат. Опа. Значыць, трэба фіксіць нешта з донат-алёртамі. А ў чым праблема можа быць? Добрага вечара ўсім, дзякуй за такі файны стрым. Гародні літоўскі горад. Ну, дзякуй за донатик, вельмі прыемна, мы цябе любім, да. Дзякуй за фінансаванне. Вось. А фіксіць, блин, а як пафіксіць алёрты? Таму што у меня-то яны в ОБСе стаяць. А ты по спасылцы их туда поставил? Да. Ну як па гайду. Ну, не ведаю тады. А ты паспрабуй іх паўтарыць. Яны ж у тебя там павінны адлюстроўвацца. Паспрабуй іх яшчэ раз пынуць. У сэнсе паўтары, типа... Ну там ёсць кнопачка такая, каб яшчэ раз Ну, няхай тебе яшчэ раз іх дашлюць з таким самым тэкстам паўтараць. Не, ну пачакай. Табе яшчэ раз грошы дашлю. Донаты, ну ж так, окей.
Эх. Там на галоўнай старонцы справа, там дзе яны вісяць, ёсць гэтая кнопка пры кожным данаце. А, на галоўную зайсці. Мгм. А, во-во-во. А, у меня просто оповещение нават яно гэта. Яно нават не прогулялася. То бок у меня ёсць кнопка skip і зараз 1,5 оповещения. І я вось тыкаю, яно у меня не прогульваецца. Дзіўна. Ну, можна потым зрабіць топ-данацілку. То бок топ маецца на ўвазе топ-данацераў, ну можна зрабіць будзе. Вось. Ці маецца на ўвазе прыярытэтную сістэму данату. Калі Ну прыярытэтную... так, хто задонатил больше, того донат прогучваецца в першай чарзе. Ну, карацей, гэта нешта з наладамі... Хто задонатил мало, того донат увогуле не прогучваецца. Усё не будзе псайкер чытаць сваю кнігу анекдотаў. Чарга донатаў, ну так-то. Налады донатаў. Так, уключана. А пакрыць... Вось, паведамленне. Окей, калі колькасць... Аўдыапаведамленне вырублена... Не, ну хай будзе. Агучка. Мова, окей. Мінімальная сума, яна мінімальна. Сінтэз ёсць. Спам-фільтр... Да нет. Слухай, а не ведаеш, у чым можа быць праблема? Хто? Ну ты, Владимир. Да у мяне у самога была нейкая праблема на мінулым стрыме, што данаты яны па 2 разы чамусьці прайграваліся. Па 2 разы хаця бы лепей, чым увогуле ні разу. Это не самая страшная проблема была с тем, что у тебя на стриме проигрывалось. Ну, на стриме там так, там, блядь, весь стрим проигрывал. Охуительная интеллектуальная размова. Спасибо. Ну, не ведаю, а куды мне зайсці нават? Просто вось я заходжу у... Так, у виджеты. У мяне на расійскай мове. Ну, окей, гэта не страшно. Виджеты. У виджеты. Група 1, гэта мае алерты. У цябе ёсць алерт які-небудзь падрыхтаваны? У цябе... Не, няма. Ну вось. Ты думаеш, у гэтым справа, што алёртаў гатовых няма? Ну так. Іх налажваць трэба. А дзе іх... Пачакай, ясна. Выбачайце, я не ведаў. А дзе іх налажваць на будучыню? Ну вось у цябе дабавіць новую варыяцыю. Або глядзі, варыяцыя па дэфолту цябе. А што, у іх ніякай заглушкі няма? Ну, я вось сам думаю, што павінна быць, пачакай, ассистент оповещений, статистика стрима, внутрistримовая статистика, сбор стресса, размещение... Не-не-не, натисни просто на виджеты. Просто натиснуть. Окей. Вариации по змаўчанню у меня стоять, ну. Так, вось зайди у налады и погляди, что там у тебя. Зараз. Окей. Так, паведамлення, тэкст окей, колер фона зялёны, сінтэз мовы вырублен. Гэта хуйня, дарэчы, нейкая, тут нават нельга наладзіць суму. Выява. Я параю табе, ведаеш, стварыць... Хаця тут я не ведаю, секунду, я сам разбяруся, я давно не лазіў на наладах. Вось так, гук стаіць. Шаблон заготовки ёсць, аўдыапаведамленні ўключаны, дадаткова не. Ну, у меня стоять яны... Ну, я вось запускаю. Вось. Зараз, секунду. У меня павінна было бы зараз на стриме, што прыйшло 5 злотых. Типа было, да, нешта? Не ведаю, мяне выключаны твой стрим. Давайте я яшчэ раз. А ты сам не пачуў, там просто OBS... Я уключыў акно нейка, і мне прыйшоў вось зараз Мікіта... Не, акно, не у акне гэта павінна быць. Я ведаю, пра што ты, карацей, зайдзі у сваю варыяцыю па змаўчанню, зайдзі ў налады. Окей, зараз.
Тут карацей, не, гэта хуйня, нам такое не патрэбна. Табе трэба стварыць новую варыяцыю, таму што Окей, ствараем. змаўчанні там няма сумы, ад якой Окей, аб'ект во. У прыждаецца. меня группа 2, гэта так? Так, я натисну. Гэта Додать? павінна быць не, А, група 1. группа 1, окей, бачу. Так, Так. группа 1 ёсць, так, все. Вось, і выставі сабе, там ёсць условия варыяцыі, умовы варыяцыі. Пастаў сума больш ці роўная. Так, Чым? зараз гляну. Так, окей. У меня тут гэта сума раўна, ну, хай будзе 0,2 еўра, напрыклад. Окей. 0,2 еўра. Ну, окей, поставил. Так, вот. Название вариации, ну, хай будет тест. Окей. Заховать. Ну Так. что, тестовый у меня стоит. І цяпер вось гэтую спасылку, бачыш, там, дзе група 1, Так. паказаць ссылку для встраивання. Вось ты яе Ага, бярэш так, бачу, і бачу, як да. браузерную крыніцу ўстаўляеш у OBS. В OBS, да, это я уже памятаю. Так, где донат алерт? Вот посылка. Уставляю, окей. Все, поменял. Теперь повинно быть. И теперь, коли я натисну прогулять, повинно у вас нечто быть. Так, стрим наладаў, шановне господарство. Не, ну вы выбачаете, конечно, Олег, это... Але донаты, блядь, гэта самае, блядь, важливае, што ёсць. Так, нешта пакуль... Ну, не ведаю, но я, карацей, паўставіў... Ну, напрыклад, давайте зойдзем у гэты, у былыя уже донатілкі, да? Полтарам 8. Мікіта, курачка у нас донейш. О, окей, гук ёсць у мяне прынамсі. О, і у меня гук доната в ушах. Але на Так. стрыме ёсць? Я пакуль не бачу, хай гледачы напішуць. Да, гледачы, напишите, калі ласачка. То сядзяць, блядь. Там О, я бачу на стрыме, так, зомбі, донат і паведамленне. Все, нормально, все. Ох, дзякуй вялікі. Трэба праверыць, што ўсё ж такі яны працуюць, таму дасылайце яшчэ донат. Да, Бо дасылайце. можа гэта тэставы толькі. Да, але агулам дзякуй за ахвяраванне ў 15 злотых. Ты цудоўніш. Мы цябе Табе трэба запамятаем. прыдумаць сваю карацей гэтую падзяку. Неверагодны, нахуя нешта выдумляць, ёсць што працуе. Ты неверагодны. Скажем так. Не, ну, дарэчы, трэба, але ў мне нешта ўсё не прыдумлялася ніколі. Таму што неверагодных гэта, да, яна максімальна універсальная. Вось. Вось. Я рады, што я спіздзіў гэта. Ты сваімі донатамі прабудзеш нават некронаў. Працуюць. О-хо-хо. То бок яны гучныя, напэўна. Гучныя, ну, напэўна, але... Это Донаты яны павінны бударажыць розум. Ну да, я просто, выбачайце, я просто глухой. Ну, карацей, трэба будзе пасля над алёртамі пасядзець. Ось, спачатку буду з нейкімі, кажам так, паўдэфолтнымі, але, можа быць, калі натхненне ў гадзюшкіна будзе, то можа быць нейкія уникальные алерты. А коли вы хотите, каб были уникальные алерты, подписывайтесь на Гадюшкина. Что адкуль я ўзяў? Ну, вось гэта ты неверагодны. Ну, блядь, ад Марыі Калеснікавай. Блядь. А я думал. Так, окей, я ствараю новое лобби. Дарэчы, таварыш курачка, вы не хочаце далучыцца да нас у якасці гульца? Опа! Донат яшчэ прыйшоў. Ой, дзякуй за яшчэ 10 злотых. Ваши грошы пайдуць на паляпшэнне контента, а таксама на пакушы для коцікаў. Цудоўніч. Прыемна. Данацім на працяг стрыму. Альбо на сканчэнні стрыму. Мы цяпер зразумелі, што, ну, на сканчэнне гэта мне дан.
Дарэчы, ажно 13 гледачоў набегла. Вось тэставыя данаты прайшлі, цяпер трэба мэтавыя данаты на працяг стрыму, на працяг каткі. Так, Тім, так-то Курачка адзін з нашых найактыўнейшых удзельнікаў ракавіны жужа, майго чаціка, дзе мы абмяркоўваем усялякае рознае. Вось. Так, а давай, можа быць, Фату Маргану, такую пустынную мапу выберам, каб узноў у гэтым горадзе не бегаць. Давай. Вот, Фата Моргана, это самая классичная классика. Ну да. Я забыл ее назву. Наш Базюк Курачка. Да, Базюк. І за сённяшні стрым, дарэчы, походу топ-данацер, таму што ён сёння нам наданаціў ажно на 5 еўра, як мне написано, у той момант, калі Ідон Рэгу сёння нам задоніў 2 ойра, наколькі я памятаю. Зараз прагляжу яшчэ раз, абнаўлю-ка. Да, 2 ойра. То бок мы за сённяшні стрым зарабілі амаль 8 ойра. 8 ойра. А гэта уже, ведаеце, дастатковая сума. Ты правильно казаць орэ, але я не ведаю, навошта ты у грошы измираешь у печива. Справа твоя. Чел пишет в чате, плюс 100 ПЛН и Смоуш перестает стварать контент и съезжая на Гаити. Не, Только не показывайте ему, не показывайте ему мой на День Незалежности. А чым мем? Дарэчы, не іранічна, грошы, яны не то каб на мора былі бы пайшлі, таму што я праз тыдзень планую ў Гданьск паехаць, просто гештальт замкнуць. У меня вось ідэя, гэта набыць у нейкай еўрапейскай краме гэта піва Балтыка 9, паехаць на Балтыку і просто сядзець піць Балтыку 9 на беразе Балтыкі, каб было максімальна аўтэнтычна. Так, ну што, ты там расу пікнуў нейкую, не? Так, так. Космадесы, божа. За хаос я сёння гуляўся, за гэта гуляўся. За космодесант я сёння яшчэ не гуляў. Я, ў прынцыпе, не тое, каб умею імі гуляць. Ну, дарэчы, касмадэсы гэта такая раса, за якую... Не, сапрасцей за ўсё за хаасітаў навучыцца. Я нават аднаму нашаму таварышу граю за хаасітаў. Не, як гэта казаць, мікрыць гэтымі рабамі, блядь, каб яны не дохлі, каб ты ахуенна гэтую штуку будаваў хутчэй будынкі. Я не казаў, што гэта самае простае. Вожык Гданьскі? Не ведаў. Дарэчы, калі вы захочаце прафінансаваць Балтыку 9, можаце дае таксама ахвяраваць. Я літаральна зраблю пост у Смаўжы з гэтай Балтыкай 9, на якую вы паахвяруеце. Я абяцаю, будзе пост. Я нават сігну зраблю, во. Заданаціце на Балтыку 9, я зраблю вам сігну персанальную у Смаўжы. Вось так. А наконт мікрёшкі, ну я б не сказаў бы, што там цяжка гэта, просто кнопкі ведаць і ўсё. А калі, блин, а каго бы пікнуць супраць касмадэсаў, каб было не сумна. Ну, блин, типа оркі гэта забаўна. Таму што, ну, ўсё ж такі, кажам так, такой кананічны матчап, давай за оркаў тады. Давай. Ты адшукай, дзе яе набыць. Да у Варшаве ў нейкай еўракраме, я думаю, што знойдзецца. Праўда, я думаю, што гэта будзе каля 12 злотых. Ось. Так, окей. Пачынаецца ракавальня. Ракавальня пачынаецца і... Пора чего-нибудь построить. Тёмных Ильдар. Я при ўсёй павазе пікну тёмных Ильдараў толькі за 2 злотых. Потому что я их ненавижу. Это самое жу... Я увогуле...
ну, кажем так, не только по лору, але просто эстэтычна я ненавижу вось хаасіцкія расы. Яны ў мяне выклікаюць просто Да і нейкае там ці амярзенне. хаасіты. Хаця, Их же хаос лiterально забивает. ну, Смош увайшоў з Макдонатаў. Ну, ёсць трошечки такое. Правильно зрабіў. Да, донаты яны заўсёды грэюць. Калі ты сядзіш цэлы стрым і ніхто нават Грэюць капейку не бояў. закінуў. З гэтай сумы бывае. Как скажешь. Все в ажуре, босс. Я ничего такого не делал. Кто-то мне в ТЛГ спамить. Так, гэта окей. Адчуў смак капіталізму. Ну, капіталізм, шчасце за БМБ, як кажуць. Так. Друкхары тэхнічна самі тыя яшчэ гедоністы, бо яны ахвяруюць іншых у імя хаосу. Ну да. Я вось таму і не люблю. Гедонізм гэта Да кепска. сессию, якое імя хаоса? Яны не хаоситы, блядь. Яны ненавидят хаос, просто яны вымушаны ратавацца ад таго, каб іх схавала Слаанэш, каб яны прыносілі пакуты ўсім іншым. Олег на каву кліча. Што? Кстати, Олег на каву кліча. Пора пограбить. Куда это? Ён спланаваў забойства. Хоча пакласці канец усім здзе. Так, у меня чамусьці гук у Владимира адваліўся. Ці мне здаецца. Алло, алло. Алло, все Не, нормально, я нормально. его чую. Не, нормально. Значит, Нормально. это у меня. Я Лаги. кажу, Олег спланаваў забойства. Мы уже. Строим крепко и красиво. Я ничего такого не делал. Не, ну за 2 злотых я иду на кав'ярню. За 2 злота. А, цябе ж пыталі ў чаце, ці хацеў бы писать подкаст Олег у кавярні з Олегом. Ну. Так это, здаецца ж, я ж посмеялся з гэтага ж, это жарт был. Что Не, давай. Гэта подкаст, і он же ж прыйшоў, блядь, у кавярню, нахуй, у гучную, бля, і А такой. то хто зараз ўжо будь- запісаў. Добра. Жарковато. У них нет ни единого Ну так. что? Ну, как скажешь. Что такое? Вперед! У них нет ни единого шанса. Локи-доки. Не, я не ведаю, але орача гэта ТП, то што у орача гэтага, кажам так, спадара ёсць ТПшка, гэта на самой справе вельмі зручная штучка. Биг-мек. Бігмек, да. Биг-мек. Ну, спадар, мек. Биг-мак. Як вы лічыце, Алесь Белы бы добра пагучыў бы бігмека? Я думаю, Олесь Белый повинен быть вот этим рабом хаоса, который постоянно кричит, что, блядь, не бейте меня. Кто-то писал про то, что друкхары, яны, блядь, за хаос. Супраць хаоса. Или есть там же ж камарах, дзе яны жывуць, там літаральна ўсё зроблена так, каб немагчыма, каб туды прасунуліся дэманы. Каб хаос не мог туды патрапіць, бо ну, ім гэта ўсё вельмі вельмі не падабаецца. Ці штосьці, ці гэта рэдкон, блядь, і яны цяпер хаасіты. Рода принадлежит. Отвали. Куда это? Так и мозоли недолго кожи. Я не ведаю, про что ідзе гаворка. Зараз ідуць нейкія вахалскія воіны.
Вахаёбы ў чаце. Свае паны мне не падабаюцца. Свае паны. А давайте вось ведаеце, над чым падумаем. Чужие лепей. Які, кажам так, якія бы былі бы мянушкі у гэтых у юнітаў вахі, калі б мы бы рабілі бы беларускамоўную агучку. Мянушки? Да. Ну вось бігмека, каго бы ты бы з беларускага інтэрнэта, з кім бы ты яго бы асацыяваў? Бля. Ты переоцениваешь мои веды белнета, бля. Ну, ведаеш, ты лічыш сябе больш разбіраючымся ў гэтым, у Russian Libertarian Community. Так як быццам бы там ёсць нейкая кам'юніці. Опа, донат яшчэ адзін прыйшоў. На Балтику завятку ЛФЦ закага ты там обіцяв. О, на Балтику 9 донат прыйшоў. Дзякуй вялікі. Блин, мне цікава, хто гэта, таму што у меня на самім маніторы донат не адлюстроўваецца, але у вас адлюстроўваецца. Тыпу, як бы гульцы іх клікалі, так, як бы гульцы клікалі. Ну, які у вас, напрыклад, прыватныя асацыяцыі? А я просто не настолькі добра шару вахе. Але дакладна адны агучнікаў павінен. Хто павінен у тебя праеўсь? Кшыштаф Кананович. А, ну, ён ужо не. Чаму? Ну, ён же ж адышоў да Господа. Ну, дык просто ўзяць, выразаць. Выразаць? Я падумаў уже нейронкай, хаця ж, блин, зараз нават яго відэа цяжка дастаць. Відэа цяжка дастаць? Выдалілі канал. Відэа яго канал. Там некалькі каналаў было. Ну, афіцыйны выдалілі. Не, ну все правильно, помер человека и канал помирает зим. Слухай, а орки гэта просто пехота, цяжкая пехота? На Балтику 9 і эльфу за кого-то там абяцаў. Окей. Ну, дарэчы, дзякую вам яшчэ раз, спадар Мікіта. Ты класны. Праўда, не ведаю, што 5 злотых... Да. Не ўпэўнена, што гэта пакрые Балтику 9 тут, у Польшы, таму што гэта ўсё ж такі імпартнае. Але эльфу наступны каткай пікаю. Эльфу пікаю. А зараз ёсць імпорт чагосьці расійскага ў Польшу? Ёсць нават рускія склепы. Вось у гэта Варшаве весёлы, каб ты ведаў, ёсць рускі склеп. Прытым рускі не абстрактна, а менавіта, што туда, кажам так, не сам, кажам так, таемнымі шляхамі прывозяць нават беларускую прадукцыю. Прям такие таемными. Ну, кажам так, не тымі, аб якіх я бы хацеў бы публічна казаць. Мы парим лучше всех. Мы туда скоро доберемся. Ха-ха. Бах-бах. Мы зеленокожие. Идем гордимся. Не. Ну, ось, дарэчы, що там у нас па чату, так? Але ага, толькі падчас 13-го чорнага крыжовага паходу іх усё ж такі заваліла дэманамі. Ой, вымушаныя, самі спярша фігнёй займаліся, цяпер павінны аддаваць чужыя душы ў адкупленне, славны ж. Хаця так, яны ўсё яшчэ ненавідзяць хаос, але можна сказаць, што яны самі хаасіты. Они в нас стреляют. Ну, блядь, у нас хаосит это кто? Это той, кто поклоняется хаосу. И, блядь, не поклоняются хаосу, все. Это вельми простый подел. А на код 13-го... А там это хіба не адрэдконілі. Камарак, сапраўды, быў гэтат завалены демонамі так, але там же ж 13-й чорны паход, ён же ж быў непаспяховы. А потым хуяк не... Там Абадон все зрабіў, блядь, разваліў каду, вся херня.
Таварыш правы кут, можна пытанне? А вы, кажам так, ваху ведаеце толькі, кажам так, у тэкставым выглядзе, ці вы яшчэ, кажам так, настолачнік? Вось просто цікава стала. Не. Настолки... Где гроши мне? Ты переоцениваешь Я мои ведаю, жыццё што яны в гэтым дарагія, відэо. але, ну, кажам так, у вас, Да. скажем так, вы занадта ангажаваны ў гэты сусвет, я бы так бы сказаў. Это что такое? Что? В Ну, сенсе? Ну, у сэнсе, то бок, прынамсі, вы ведаеце такіх адносных падрабязнасцяў больш, чым я, таму што я нават так глыбока ў сусвет вахі не паглыбляўся. Ой, так я ў гэтым сусвеце, блядь, колькі год я і гуляў, як гэта казаць, Там детки в бой не опаздывают. не, добра, я не буду аб гэтым казаць. Окей. Я вельмі шмат Порно-версию чытаў гулял. Да. Шмат чытаў, на форумах сядзеў расійскіх, там дзе яшчэ пераклады рабілі кодэксаў, вось гэта вось всё. Там, ну типа за нейкі, як гэта казаць, абставіны там, што настолькі ёсць паняцце гэта бунда, рана, типа, што доўгі час піламеч і звычайны гэты клінок, яны нічым не адрозніваліся, і толькі там у апошніх кодексах дадалі падзел, што ўсё ж такі піламеч робіць нешта. Ну, за такое я типа шару, што нявідзімасць працуе так, што ты, калі спрабуеш страляць па юніту, то ты там нейкі дэбаф на промах, што перакідваеш кубікі. Ну, штосьці такое, але я гэта звонку толькі, сам я не гуляў, Не, ну я таксама ў настолку не гуляўся, хаця у меня была ідэя калісьці стварыць свой аналог вахі настольны, таму што у меня просто таварыш быў з 3D-прынтарам, і я думаў, карацей, гэта ўзяць на аснове вахі нейкі свой лор распрацаваць і стварыць настолку, каб ну, са сваімі пацанамі катаць. Я стреляю получше. Не, все, я проеб. Торговый раз. Мы стреляем. 1 на 1 я не вывожу. А ты гэты рускі склеп на вясёлы бачыў? Тихорец. Нам пра яго сведчылі. Вось. У Таронто можна знайсці стыркі топу марозевай юкі. Ёпта, канал «Млечны чалавек» выдалілі. Ну, напэўна. Хто з гульнявых юнітаў Піліп Шауроў? Хто з гульнявых юнітаў Шауроў? Давайте. Я думаю, человек я мне зараз памятаю, што я генератор запытваў Маркінеза, хто гэта, ён мне тлумачыў, і я, сука, ўсё роўна забыў. Шауроў да нейкі крынжулькін з Варшавы, які, кажам так, спрабуе рабіць антымітынгі на мясцовыя мітынгі міграцыі, але атрымлівае па башке за гэта ад мясцовых паліцыянтаў. Карацей, чарговы змагар з лучшым станок. Да. Нябачнасць гэта калі ты фарбуеш мадэльку фіялетавы колер. На куфары купляй ужытыя мадэлькі. Ну так, можна. Ці 3D-друк за зону ВБ, што там ёсць. Мы, дарэчы, гэта абмяркоўвалі ў гэтай, так? А чыпсы Анега валука краме бачу. У бачу. маім дзяцінстве ніякага нахуй куфара не было. Хаця не, пачакай, быў, здаецца. Ну не так, ну там не гэтат, там 100% ніякай вахі, блядь, не было. Ну да. Что-то нужно починить? Это что? У нас лучшие свинцометы. О, Ладно, карацей, не будем, не тягу. окей, пакуль гэта перапынак, яшчэ раз заклікаю гэтых гледачоў далучацца да нашай каткі, калі вы хаціце. Вось. А калі не хочаце, далучайцеся да данацераў. Ну так, да, таму што мы ўсіх Вас два данацераў шляхі. будзем запісваць. Вы, дарэчы ж, улічыце, што тыя данацеры, хто данаціць, яны ўрэшце рэшт з'яўляюцца ў канцы відэа, як ахвярадаўцы. Ось. Дарэчы, наконт беларускіх сыркоў, там нехта казаў, што типа, то бок ты можаш вафелькі, вітошы, камунаркаўскія цукеркі есці нават з Варшавы. Хвіліну. Зараз пакажаш? Показываю. Раз.
2. Я вас пакуль не чую, але гледачы каб разумелі. Но мы не бачили. Гледачы вы ўсё зразумелі? І 2. Каб вы разумелі. Ой, кот валяется. А, напал. На меня кот напал. Это Так, был чёрный алло? кот. Алло. Агент чорного кота, все так. Не, я мог бы, конечно, кота, але ён зараз збянтэжаны трошечки. Мог бы котика показать, калі хотите. И он не з Варшавы. Ну окей, помылился. Дарэчы, что там у меня? Дайте-ка я ТГ чекну, потому что у меня нечто прям там гэта спам. Так. Ага. Ясно. Ладно. То, что я прочитал, комментить пакуль не буду. Ось. Гледачы. Столичную шоколадку знайсці можна. Столичная. А, гэта такая жоўтая, у якой гэта яшчэ лікёр нейкі, так? Глядзець, што без... Желтая шоколадка у нас на стриме. Так, у нас жоўтая шоколадка. Ну. Шаурон Ну гэта... я не Ой. прям, блядь. Ну, А я стоп, такі, у меня вельмі стрим малочны. офнулся, ці што? Ці у меня просто гэта з параллельнага аккаунта нешта. Не, Что напэўна... у тебя? Не, все нормально, у меня просто адлагнул чат. У меня чамусьці просто гэта прыкладанне Ютуба з тэлефона не хоча чат адчыняць. Ладно, зараз яшчэ раз. Такое бывает. Ну, зараз дайте яшчэ раз. Зайду. Блин, а у меня там уже 25% на телефоне. А-а-а! Так. Я спадзяюся, запустится, а пакуль паведамленне выдалена адправителем. Я, здаецца, яго зачытаў, але уже забыў, што там было. Ладно. Ось. Так, а вы тут, грамадзяне, ці... Мы там. А, мы там. Окей, ладно, карацей, тут, я, здаецца, усё ў чаце адчытаў. Так, яшчэ раз пераправерю Donation Alert, усё нормально. Так, пэм. Так, ну зараз тады ствараю лоббі. Дзе гэтая мапа? Оазіс нейкі. Ой, Оазіс здаровая мапа. Да дзе вось. Так, я стварыў. Так, нейкая рэзкая цішына. Называется «Походил, показал цукерки». У БЧБ краме можешь. Ну, у пэўных продается. Да, такое есть. В БЧБ краме продаются товары от червоного пішчавіка. Ну, не іранічна так, да. Зефір, напрыклад, гэта чырвоны Нормальное такое БЧБ. харчавік, дарэчы.
Чырвоны харчавік. Так, можна знайсці, да. Пытанне, да прынцыповасці, але ж людзі ходзяць, набываюць. Вось, таму што людзі ж ностальгіюць. Бізнес ёсць бізнес. Не асуджаю, таму што сам чалавек грэхоўны у некаторых іншых крамах і агулам у крам. Блядь, квас. Вось квас, бля, Игрок было присоединился. охуенно. Я, до речі, недавно піў квас перловы. Блядь, гучить як бредота. Не, ну, в принципі, не благо. Які квас? На перлоуце. На перлоуце? Сука, что значит правильно пить нахуй квас? Не-не-не, я сказал правильный купить. А, правильный купить, окей. Тады окей. Ну, я, дарэчы, квас на перлоуцы не піў, я вось сам рабіў, але ну, дэфолта там на хлебе. Дарэчы, атрымалася па выніку такой п'яны квас, здаецца, градусаў 6, што можна было так піць і адлятаць нармальна. Ось, ладно. Бля, у Польши хіба няма артыкулу за гэтат вырабніцтва алкаголю? Ну, калі ты робіш гэта не дыстылят, то нет. То бок ты настоивать, скажем так, у малых аб'ёмах, здаецца, можаш. Вось, менавіта што настоивать, типа, ці набрадзіць, а дыстыляты не, дыстыляты тут самагонка забаронена, хаця поедешь у Бялысток, ты там столькі бімбру знойдзеш. Так, было заданачено на Дарк Эльдару, ну, будем, скажем так, раковать. Да что раковать, там одиная стратегия, чтобы я озвучил. Ну, блин, джетбайки, это... Вот, джетбайки, так, блядь, я забыл назву. Так, джетбайки. Боже, у іх яшчэ менюшка нейкая гіпертрафіравана. То бок, гэта як тут будаваць? То бок, адразу майстэрню? А, у іх же яшчэ ж У іх будынкі. яшчэ круто, што ў іх будуецца як у протасаў. Ой, боже, тут яшчэ скілы тут нейкія. Божачки. А, гэта там табе толькі гэтат. На абнаўленне і на гэтат, каб інвіз бачыць. Там астатняя херня. Боже, яка у іх яшчэ агучка мярзотная. Ну, а на мярзготнікі, з чаго ты чакаў? А будаўнічы гэтых эльдараў ён паскарае будоўлю, не? Не. Не. Ясна. Ён увогуле нічога не будуе. Канцлагер. Яно будуецца само. Не, я ведаю, што яно само будуецца, але... Смоуш апускаецца ў Deep Dark Fantasy. Калі б яно будавалася само, і ён яшчэ гэтат паскараў гэтат будаўніцтва, по-моему, ўжо за дохера. А, блядь, не то пабудаваў. Для гэтага трэба яшчэ нейкую лабу пабудаваць. Лаба гамункула, да. Лабуга палітех. Лабугу! Смоуш опускаецца у малдоўскай кашулі за сырочкам у руцэ, ён пікнуў Эльдару за грошы купіў цэ. О, паэзія! Адні плюсы, я лічу. Ой, у меня ціск узняўся, походу. Лабараторыя гамунку яшчэ будуецца, ладно. Маргінес, а ты за каго? Космодесант. Прыйдзі гэтым скаутам і в інвізі і раз'ябі яго. Так для інвізу трэба паляпшэнне яшчэ зрабіць. Рабі паляпшэнне, блядь, што ты сядзіш? Ну так... Гэта складана. Я ведаю, блядь. Ідзі рабі лібертарыянства. Бля, гэта складана. Складана. Конфуций, 69-й год до нашей эры. Ну так. Я на сваім стрыме пабудаваў, бо я просто...
По-моему, это Охуенно, блядь. либертарианство. Либертарианство в отдельно взятом стриме. Бля, якая мерзотная раса. Якие мерзотные будаўнічыя. Ладно, поехали Ну, я кошмарить. ведаю, по мне хаос горш. Ну я не ведаю, ты вось любишь, скажем так, скажем так, пробки с Люблю. хвостиками. Боже, кто это Ой, огучил? блядь. Пробки с хвостиками, у них же доспехи зроблены так, что они крепятся до скуры на круках. Как постоянный боль отшивать. Убийство. Я с ним пробил этой хуйни. Мне треба было подумать и зробить. То есть адекватно там. Я, до речі, навіть не ведаю, де у їх грейди на техніку формально. Риверы. Выдвигаюсь. Бля, их уже разъебали. Треба нарезать просто всі гуки, які здає Смолш, і робіть виник, що він їбанувся просто і тепер розмовляє тільки так на стримах. Планетарный набег. Что это? А что грейдить, власне? Тут не пам'ятаю. Ну напэўна гэты Як пушки будеш трэба. Маргінес, будеш будаваць космодесант, давай ім толькі цяжолыя болтары. Ну, По-моему, да, тут им треба давать раки. Хуйнитых. Ну, гэта супраць тэхнікі, але Потому что у меня зараз нічого не б'є техніку огонь. а ён ужо з тэхнікай прыехаў. Так, він приїхав з этими ТТ-1. А, Джет шарить, джет шар. хуяки. шарить як треба. Блять, а что тут треба для этого для нас? Блять, у меня и працоўных няма. Мать нахуй. Риверы. Это разъеб. Так. Без шансов абсолютно. Смоуш байтп. Ну так. БТП. Бабахнулась. О! Охуенно. О! Гэта хтось сказав, що сфер битви почав. Сёстры битвы так не роблять. Я ну весь шанс. Нет, не будуй еще турелька. Ты пиздишь. Да блять, на вот, блять, а иди ты. Я не ведаю, просто ёсць расы, блять, на якіх немагчыма Нема. з самага пачатку даваць штосьці супраць тэхнікі. Мотор Выходзіць ревет. на тэхніку, Ва і я Ва ўсіх раз, кожны так, ва нахуй ўсіх. раз, блять. Так у мяне тэхнікі няма, то бок я не мог і заспаміць яго не говно. Так я ж сказал, что гэта праклён не балансаванасці цёмных эльдараў.
што ў іх адзіных ёсць тэхніка на Т1, калі ў нікога няма Т1 антытэха. Блін, у іх яшчэ ў гэтых байкістаў, у іх яшчэ твар, як у гэтага, як чалавек-муравей гэты быў, марвелаўскі. Лол. Боже. Дай ім па роже. Только не хвест! Боже, якая мерзотность. Ну так. Тупов Олег Френ. Только не хлыст, Лиза. Кого я подманываю? Давай хлыст. Ой, сломался. Прорвем. Ты ему молоток, что ли, дал? Ну да. Просто с одной тычки по пол хп. Мотор ревет! Какой ты раса, я не ведаю. Меня никто не обгонит. Рэч, одна з галоўных загадак гэта адкуль, блядь, у крывавых гэтых варанят, вараноў, крумкачоў, адкуль у крывавых крумкачоў, блядь, шэрыя рыцары. А что такого? Не канонично. Ну, типа, яны ж прыходзяць толькі... яны падпарадкоўваюць гэта толькі орда Ксенас, яны не... Няма такога, што яны працуюць разам з іншымі ордэнамі. Запафинговалось. Мисс. Ух. В чаті пишуть пірагучка ад смоужа. Абсолютно все гуки, все юниты, нават стрелы. Ну так за ваши донаты. Да. Пірагучить. Вітанки ад постмодерну. Таки атрымалася добраться, со звоном трохи затрымали. Вітанки. О, постмодерн, здорово, так и атрымалася добраться со зазвонами троху затрымали. Так ты гэта, калі у тебя есть магчымасць, долучайся, а то мы тут просто пвпшимся, и калі что, можешь хотя бы на апошнюю, на тройку залететь, калі можешь. Здорово, шановні. У нас тут самая душная катка. Да, у нас тут... Опа, донат! Крайн донат на вечар. Дзякуй за працу за стрим. Добранач рекавна. Я перачытаю, тому что я не вельмі зразумел, але дайте я прочитаю. Крайні донат на вечар, дзякуй за працу і за стрим. Добранач ракавіна. О, ну, гаспадар Мікіта, вы найлепшы, дзякуй вам яшчэ раз. Мы вас любім. Не, ну да, катка душненькая атрымліваецца ў гэтым сэнсе. Только не хвест, только не хвест. Бум. Ой, а тут мне молотками избили гэтага пацана.
Я ожидание смерти. Я чаканне смерти. Да-да. Вы можете просто выразать так и робить пират. Риверы. Чаму яны гэта ўсё ж таки пакінулі англамоўную назву Рівер? Самая хуткая зброя забойства. Я з сусветам Вархаммера, в прынцыпе, не знаёмы, практычна па-за з усімі папсовымі ведамі, што ўж пра гульні казаць. Ну так гульні таксама папса. Як бачыш, мы нармальна тут не асабліва інтэлектуальна насалоджваемся гэтай вахай, да? Таму пакуль што проста паназіраю, далучыцца не тое, каб атрымаецца. Ну, калі вы бы далучылись бы, было бы увогуле цудоўна, але і так дзякую, што вы тут. Можа потом яшчэ якія стрымы праводзіць будзеце з іншымі гульнямі. Ну будзем з нейкімі. Будзем з нейкімі. Магіку. Тут прапануюць вось магіку. Хаця я па-агулам бы мог бы прапанаваць нейкі шутан пабягаць, пастраляць, таму што там, скажем так, уваход меньше, чым у РТС-кі. А герояў пятых я навязваць не буду, таму што не ўсе любяць герояў пятых. Вось, хаця я, напрыклад, люблю, я мог бы нават герояў арганізаваць, але гэта, напэўна, ўжо ў такім фармаце з падпісунчыкамі, плюс некаторымі людзьмі. Але хіба гэта будзе цікава? Ну, тым-то праблема, што героі яны гульня не дынамічная, то бок цікавыя гульні, якія дынамічныя. А героі гэта менавіта, што гульня на папелікаць. Ультракіл, яна ж не мультиплеерная, наш соло, і то бок гэта толькі калі я быў бы у якасці размаўляючай галавы адзін і мог бы паспрабаваць, хаця, да. З універсальнага стрымера, які Sea of Thieves ё. Ну, мора варол у меня-то ёсць, да. И типа можно было бы, калі бы знайшлі быся ахвотны. Хаця імхоў у меня не самыя лепшыя асацыяцыі. Не то, каб я хейтер гэтай гульні, не, я да гэтай гульні стаўлюся нармальна. З герояў толькі ў трэці гуляў, але факт не той, каб стрымавая гульня. Ну, хаця нейкі вуд уже іх стрыміць для спячых бізнесменаў. У нас у часе зараз 10 бізнесменів. 10 бізнесменаў. Да они ж не спять. Шутараў гала мо якое, а што такое гала? Я вось, дарэчы, што такое гала не ведаю. Я-то просто, калі шутары, ну, прыватна я ж люблю такія шутары з такімі з дип-механікамі, ну, разумею, што вымушаць гуляць у арму людзей гэта вычварэнства, хаця я арму вельмі моцна люблю. А калі быў бы ва ўсіх Бэдлфілд нейкі, то я бы прапанаваў бы Бэдлфілд, бо Бэдлфілд гэта прям экшончык і такое ўсё. А у... Хейла маецца на ўвазе, так? Хейла. А я ў Хейла, дарэчы, ніколі не гуляў. Дыскі былі дома, але нешта ніколі нават не запускаў. А калі і запускаў, то ўжо кепска памятаю. Ну, вось. Я вось, дарэчы, памятаю, не так даўнеча ў ней... у Half-Life 2 дызмач спрабаваў пакатаць. А што наконт бізнес-вуменаў? Ну, я не думаю, што будуша глядзяць бізнес-вуманы, а ў нас так-то тут, напэўна, ёсць бізнес-вуманы. Хаця, у меня ў статыстыкі Ютуба піша, што 100% маіх гледачоў гэта мужыкі ад 25. У меня так само. Ну. Хаця вядома, што ў меня дзяўчаткі падпісаны. Так, ладно, давайте створым лабан. Дзе Імперіо Сіці? Давайте гэтай мапы не было, яна таксама нармальна. Ось. Игрок присоединился. Гулец приєднався. От 25 мл у арму я б і укатил, але з большага unemployed часоў не было грошаў у магутнай тэкстыкі, а зараз часу. Ну...
Ну, класічная сітуацыя. У меня-то зараз тэхніка ёсць, але вось такія гульнявыя стрымы арганізоўваюцца нечаста. Хаця, вось калі ў меня будзе эксперымент даследчы, да, і калі ў меня праца амаль не будзе, я буду збольшага сядзець дома і, кажам так, просто маніторыць тое, як людзі гуляюць у падлевіён, да, там часу на гульнявыя стрымы мусіць быць паболей. Хаця і трэба ж час усё ж такі на стварэнне контента, бо, кажам так, апошнія відэа маі, яны ў мяне з'ядалі па, ну колькі, ну па дзён 5-7 бесперапыннай працы, калі агулам, па гадзінаў 10. Ну, таму што гэта трэба ў адзін дзень зняць, напрыклад, інтра, у іншы дзень зняць тут цалкам відос, а зняць відос, нагаварыць на камеру, гэта ўжо гадзін 10 працы. Я не іранізую, таму што я записываю па 3 дубля. Ну, то бок, у меня вось кожная глава, я яе адразу записываю па 3 разы мінімум, часам 4. І вось у тебе, каб яе запісаць з усімі пэк-мэк, гэта хвілін 20 прыкладна, да? 15 можа быць. А уяві так на адзін кавалак, то бок, ужо гадзіна. Я таксама не той, каб турбо заняты 24/7, але арма пачуваецца як гульня, якая вымагае неслабага пасвячэння часу. Так, ну як, я ўвогуле у арму 3 апошні раз катаў, калі мне было гадоў 16 недзе так, у годзе 15 мы каталі з аднакласнікамі, я памятаю, і мы каталі ў гэтым рэжыме King of Hill, то бок калі ў тебя было на мапе на гэтым на стратасе нейкая кропка вызначана горад, і тебе трэба было яго захапіць і утрымліваць яго пазіцыю. Вось і там было рэспаун тэхнікі, ну то бок такое, як у Battlefield дэфолтным. Я вось у такое гуляўся, і збольшага мы там ці на танкі ездзілі з пацанамі, памятаю, ці проста ў якасці штурмоў былі. Дарэчы, вельмі быў падобны геймплей нашу арму, як на гэта Hell'Truth. Во, дарэчы, Hell'Truth, у каго ёсць вось гэта страляўка па другой сусветнай вайне з паглыбленымі механікамі, у яе дакладна можна. Там каткі адносна невялікія, то бок гадзіна-паўтары максы. Экшона хапае, і мне гульня спадабалася. То бок Hell'Truth гэта о. 6-7 до... Пецманго, Муштард, Скібіді, Эсса. Чё? Нейкі брейнрот польскі пайшоў. А, ты знову за Касмадэсаў будеш? Так. На рандом, напэўна, таму што за Некрону гэта... І зараз выпадаюць, блядь, зноў эльдары. Ну, карацей, да, рандом, таму што я цалкам за сёння уже за ўсё, кажам так, жудасна пагуляў, таму давайте будзе рандом. Назву чуў, але нічога па-за гэтым... Не, Hell'Truth гэта ідэальна, то бок, калі ты не хочаш душыцца, як у арме, але хочаш больш паглыблены геймплей, як у гэтым... Ну, як у той жа арме, то бок арма, але не так душна. Ну так, арма для стрима гэта ахуенно, ты 30 хвілін едзеш, блядь. І пасля тебе выбухаюць. Так, і ты вылазіш, тебе забіваюць, нахуй, яшчэ 30 хвілін ехаць. Не, я таму і кажу, Hell'Truth лепей. Геагесер. Ну, Геагесер у меня, дарэчы, кажам так, моя дзяўчына зараз з сябрамі гулялася праз Discord апошнім часам. Ну, іх прышпільвала. Вось. Геагесер. Ну, Геагесер это такая, кажам так... Ну, не аднаднёўка. Аднаднёўка, напэўна, было бы груба сказаць. Было, дарэчы, типа, гэта этнагесер, типа, вызначаць расавыя кшталты, адкуль паходзіць. У гэта я нават, здаецца, гуляў. Гэта смоуш, калі табе падабаецца Battlefield і шутары ёсць на смартфоны таксама гэта Delta Force. Delta Force? Так, улічваючы, што ён дармовы, то ніхуя сабе гульня. Ну, трэба было бы, можа, паспрабаваць калісьці. Не ведаю.
Я просто про Delta Force не чуў асабліва. Я ўвогуле, калі браць мои, кажем так, мой досвід геймплеев онлайн, у меня больш за ўсё гадзінаў, акрамя Доты 2, у свой час было. Менавіта, што ў Call of Duty. То бок я ж гэта был кіберкатлетай. Я хотел сказать, что она что она як Call of Duty. А. Ну, подобно. Ніфіга себе ты там ураж пайшоў. У нас в компьютерном клубе было написано, что те, кто будут гулять у Call of Duty с подствольником, будут пиздить и выгонять из зала. А я, ведаеш, я памятаю, калі быў яшчэ актуальны Black Ops першы, я прям актыўна катаў гэтак на сервах, дзе было только АВП. Ну, я прям там потел, памятаю, з гэтым only АВП режим. Бля, хотя я не ведаю, ці жывы ён зараз, был такі малавядомы дармовы шутер Red Eclipse. Як? Там яго фіш Red Eclipse, чырвонае гэтат затменне. Был такі шутер, называўся Red Eclipse? Пачакай, а ён па-руску не называўся? Ці гэта выключна мультиплеерны? Ён выключна мультиплеер. А, значит, пераблытаў. А там былі нейкія карты. Вось, яго фішка, то ён, кажучы, што ён дармовы, там доната не было, ён просто быў, вось, яго дармовы і ўсё. Яго фішка была ў тым, што ён быў распрацаваны на кросс-платформеннасць. То бок на адным серваке гулялі людзі адразу з вінды, з Linux, з Мака. Вось. Это несложно. Мы терпеливые охотники. Мы подготовим... Цікаво, ці жывы яны зараз? Готовы и ждут приказов. Ускорители, пуск. Круты готовы. Справедливость. Вот мечта. Ну я, дарэчы, не чуў. Так, да, просто тут нешта, блин, движуха, тут усё ж таки Владимир хацеў пайсці ў тактыку рашам зарашыць меня гэта. Ага, ну мы ведаем Владимира, які движуху хацеў. Так, Як у вас? ладно. Что вам нужно? Технология Тау придает нам сил. Ускорители, пуск. Возьми нас на битву. Во имя высшей справедливости. Мой клинок остр. Боевой костюм. Ты яшчэ ў снайпы пайшоў? Да? Я Ладно. клянусь, будет сделано. Боевой костюм XV-22. Сейберы послали нас служить. И это все? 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 Круты готовы. На стиме быццам доступны да гэтага, гэта кліп стой. О, ну калі доступна, то добра. О, так ён якраз такі неблагі, дынамічны, там нізкі парог увахода, і можна этот кастом нарабіць один, ну, как мапы выбирать там, где у некалькі чалавек. Возьми нас на битву. Пошли. Ну, калі гуляў, яго ў стыме не было. Это все? Это все? Боевой костюм XV-22 готов. Отряд сокрушит их. Это задержит. Возьми нас на битву. Этот поход окупит себя. А яшчэ з такога дармовага, і што ў стыме, я памятаю, гульня на чацвярых, там дзе некалькі такіх аператыўнікаў зачышаюць розныя лакацыі ад жукоў. По-моему, оно называлася Alien Swarm. І таксама цалкам без донатаў і дармовая.
Там яшчэ была фішка, што калі ну, заскрыптованыя такія моманты замесу і включаецца музыка моцная, ты мог дадаць сваю музыку туды. О, ніфіга себе. Угу. Па апісанні скриншоту вельмі падобна, дарэчы, на на Halo Infinite. Гала, дарэчы, Гала, такое варыяцыя. Не трохі не, скажем так, незвыклая. Что вам нужно? Я клянусь, будет сделано. Я приведу нас к победе. Как пожелает Таунва. І так пажылае Таунва. Дарэчы, не ведаю, чаму я вырашыў у гэтай катка ў Крутаў пайсці. А якое Тау? Возьми нас на Аунва. Таунва. Шейперы послали нас служить. Ганяем гэтых скаутаў патыкамі. Я приведу нас к победе. Круты и Тау едины. Что вам нужно? Пошли. Что вам нужно? Да? Что вам нужно? Справедливость. Вот мечта Тау. Таксама прыемна не мудрагеліста, але арэна-шутер, але чамусьці не памёр. Яшчэ ёсць Diesel Knights. Diesel Knights таксама не ведаю такую. Я вось кажу, я вось катаў в колду Black Ops в Modern Warfare 3. Быў нават у нейкім клане некаторы час. Катал, страляўся. Але з цягам часу гэта сышоў з колды, таму што тады ў меня ўсе аднакласнікі пачалі в Доку 2 катаць. А в кампьютерных клубах я збольшага катаў гэта... Ну, я менавіта што ў гэты Halo 2 Deathmatch. Как гэта ты пропусціў этот мультиплеер Modern Warfare 1? Я тады малы быў, ну, інтэрнэта не было яшчэ ў хаце. Это будет быстро. Что вам нужно? Круты готовы. Справедливость. Вот мечта Тау. Я приведу нас к победе. Я приведу нас к победе. Star Wars Battle... В Battlefront катал, и ну, типа, и в старые, и в новые. Ну, старых их 2 было. Ну, я в які другі. Хорошее мясо. Никто Да. не устоит перед высшей справедливостью. Считайте приказ выполнен. А ты что, Маргинес, молчишь? Ён потеет. Круты готовы. Я просто не ведаю, як яшчэ размансіць, кроме того, как мне крыска нейкім жудасным узроўнем. Потная катка. Считайте приказ выполнен. Ну, всё. Потому А что чем нормально я тебе- развиваться, а- ён Возьми нас на битву. А чем мне тебе душить? крутами просто заспамленными. Так будуй гэтых, ну, раптары, толькі не раптары, бо раптары гэта ў хаоса. З джетпакамі. Агрессивный звук круто. Этот поход... А, вот, у тебя уже павінны ж быць шэрыя рыцары. Там, у тебя ж по-любому этот Т2. Шэрыя рыцары. Нихуя у меня не Т2, блять. Животные Бля, ну тады этот... Тады ж штармоў будуй. Круто, агрессивный звук круто. Что вам нужно? Хорошее мясо. Блять, Немного осталось. Агрессивный звук крутов. Что вам нужно? Я клянусь, агрессивный звук крутов. В битве мы обретем силу. Возьми нас на битву. И это все? Я клянусь, будет сделано. Что вам нужно? Что вам нужно? Я клянусь, будет сделано. Боевой костюм XV-22 готов. Я помогу нашему роду. Никто не устоит перед высшей справедливостью. Ой, боже. Так, а что тут у нас?
Аун, ну Хейло, ён ж па сутнасці перакладаецца як гала, не? Як прыродная з'ява ў сэнсе, агун просто саму неяк пачало выкарыстоўвацца прыблізна як і твітер-цілтер. Ну, напэўна так. Аунва персанаж, Таува вялікае дабро. А другі, здаецца, зусім памёр, прынамсі, як апошні раз спрабаваў. Ці мільярд чыцераў, ці немагчыма знайсці чат. Я шчыра нават не ўпэўнены, ці серверы яшчэ там трымаюць. Battlefront у сэнсе. А, окей, гэта па Battlefrontу. Окей. Да? Я клянусь, будет сделано. Мы терпеливые охотники. Затау! Пошлите нас на врага. Вылезайте из этой штуки. Технология Тау придает нам силы. Вылезайте из этой штуки. Следуйте за мной. Я приведу вас к добыче. Крут и готовы. Возьми нас на битву. Боевой костюм XV-22 готов. Время битвы? Я нужен там, так? Вылезайте из этой штуки. Я понял. Пришло время битвы? Вместе мы справимся со всеми. Они делают нас животные предсмертные. Животные звуки. Животные звуки. Живельные Этот звуки. Маргинес, коли Я, там до речі, мне Тау не... командору, Покрошим их. Тау командору не давай, чтобы он атаковал тебе. Там спробуй своим командором его Готов сражаться вместе с родом. Што спрабаваць яго? вязать ближним боем. Дык да яго дабегчы яшчэ паспрабую. Но у тебя для этого командору, он же этот командирская зброя, тому повинен добегать. Пуірская, ён павольны сам сабе, а ў гэтага ёсць рэактар ракетны, ці як ён там. Ракетный ранец? Опа, донат! Пошли же. Дякуй, хто бы ты ни был. Что вам нужно? Притом маўклівы донат без нічога. Я принес. А что там за донат? Так это может тестовый, и он хотел проверить, дойдет или не дойдет. Дошло, теперь можешь досылать с текстом. Так. Да рэч... А, гэта тип был. Тип. Я понял. Время битвы? Вот, типа, чаевые. Они делают нас сильными. Никто не устоит перед высшей справедливостью. Включить ускорители. Считайте приказ выполнен. Пусть прольется огненный дождь. Да будет дело, пусть не дождется добычи. Вы сильны, и это хорошо. Никто не устоит перед высшей справедливостью. Они делают нас сильными. Это задержит врага. Справедливое правосудие, включить ускорители. Ударим их. Что тут, блядь, отбывается? Клятву верности Тау. Я нужен там, так? Я понял. Я уже почти там. Такого больше не произойдет. Наметьте цели, и мы уничтожим их. Я приведу нас к победе. Я принес клятву верности Тау. Конечно, хуёво. Дае. Они делают клятву верности. Никто не устоит перед высшей справедливостью. Я принес клятву верности Тау. Я принес клятву верности Тау. Так, а я захуярил твоего команду? Нет. А, ну ладно. Круты готовы. Хорошие. А, ну натисни тоді delete, коли ласка. Принес клятву В верности. сенсі. Я принес клятву верности Тау. Пошли же. Наметьте цели, и мы уничтожим их. Боевой корабль выдвигается. Круто с вами. Тут зараз гэта круто, бедныя, гэтага камандора дапінаюць. Делает наш род сильным. А ты гэта турельки, ты спробуешь дефаться праз турельки и мины? Не, я не могу нас тут. Наметьте цели, и мы Задрот. уничтожим битвы. Я ведаю, что мины разъебать, блядь, Нужен там, так? Терпеливый бачно охотник нахуй. дождется добычи. Нахуй их ставить, в принципе. Готов сражаться вместе с родом. Готов змагацца Они разом з будут родом. раскидывать милишников, коли они будут подбегать до тебя. Пробовать. Так,
Іх бачна, алё. Іх бачна толькі калі ты іх будуеш. Калі яны пабудаваны, яны Іх бачна, схоўваюцца. калі ёсць юніт, які распазнае за А. А що, у яго ёсць Ну, я весты спрабаваў до яго снайперамі пайсці. Мало. Ён пабачыў мае замыслы. А, мае сэнс. Аднолькавы просто вось і пераблыту. Гэта хіба падпіска ж. Падпіска? Ну, в сэнсе, куды падпіска? Чо? Водыць? Вы, гледачы, падкажыце куды? А стоп, што? Можа хтосьці А чё у меня так шмат подписок з'явілася? Мистер Носкавец, Metal Bird. Мне прыйшло... Шо так шмат подписок? Не, подписки гэта просто на YouTube подписки. А. А ты уже подумал. Не, я просто увогуле нічога не зразумеў. Зараз просто гляжу так. Біво, ну, нікнеймы напісаны. Что-то не могу зразумець. Але ж гук быў. Ну я асуджаю такі заклік, шчыра кажучы. Don't be war. На канал подпіска ў сэнсе. Ну просто калі гэта подпіска на канал была, ну дзякуй таму, хто падпісаўся. Мне вельмі прыемна таксама. Просто да, я нешта, скажем так, трэба будзе па выніку гэта яшчэ глядзець хто што. Готов сражаться вместе с Лодом. Первый на поле брани. Агрессивный звук крутов. Агрессивный звук крутов. Агрессивный звук крутов. Терпеливый охотник дождется. Торопись, немного осталось. Пока не прожми нас на битву. Император направит мой клинок. Ой. Резня нейкая. Будет битва, мясо, толстые тела в грязи. Гэта прамова кіраўніка УПА перад наступам на Волынь. Так и было. Так, дарэчы, калі там нехта пытаўся наконт таго, ці будзе вожык у ваху, мне вожык адказаў, што не будзе. Але за запрашэнне падзякаваў, таму што ў вахамер ён не бегае. Я не разумею, што за вожык? Гэта той самы вожык, які рэпер? Не, які перакладчык. Хотя ты заебал. Рэпер нахуй, мама твоя рэпер. А нахуй ты пиздишь на мою мать, блядь? Она отслотница, а не рэпер. Одно другому. Перешкаджает. Бо рэперы пидорасы. Это все Одно ведают. другому? Нет. Так. Непосредственно заминаю. Ух. Ну що, як тобі? Ну, гэта моцна. У вас тут секс зараз был, нахуй? Да. Ну, типу, вельмі інтимний контакт на самом Ладно, пойду я пэўна паць, пазнавато ўжо спрабую рэжым выправіць. Прыемна было зайсці. Ну і таксама было прыемна пабачыць, калі што. Спадзяюся, што атрымаецца далучыцца да нейкага з наступных яшчэ. Атрымаецца абавязкова, буду тады пісаць. Кажам так, будзем падтрымліваць сувязь. Дзякуй яшчэ раз вялікі, што завітаў. Было прыемна.
потребовали великие боги. Солдаты, долг зовет. Танка на стенку, кровь на хомяка. Я принес клятву верности Тау. Я приведу моих Война, сородичей к которая... цели. XB-25 готов к несению службы. Ебать, ты тут набудовал. Пришло время битвы. Я приведу моих сородичей к цели. XB-25 готов к Агрессивный несению звук службы. крутов. Бля, у мне до ЧВД прийшов хлопець, який знайшов некого типа з Канади, який шукає собі невесту. Вас понял. Охуенно. Ускорители, пуск. Что мы не потребовали великие боги? Ускорители, пуск. У них нет шанса победить. Они так и не увидят приближение смерти. XB-25 готов к несению службы. Вы не убьете то, что не сможете увидеть. Мы уничтожим цели. Так, окей, я пробую. Мы уничтожим цели. Победить. Станем вашими ушами и глазами. Кулак морска здесь. Потребовали великие боги. Так, а схуяли ее не бачить подрозділы хований. Мне подалось. Блять. Держать строй, что не шансов победить. Круто. Ускорители, пуск. С удовольствием. Мне сподобалось. Не увидят приближение смерти. Укажите нам цель. Исполняю приказ. Исполняю приказ. Я думал, мой командос Несение службы увидеть. С удовольствием. У них нет напомнился, шансов что победить. не. Чакаем. Хотя гэта таксама я не упэўнены, што... Блять, я ж забыл, у мяне гэта... Але я яе не магу зрабіць. Получите плазмы. Укажите цели, и мы Не, я хуйню зрабіў. служат с честью. Не ведаю, нахуя упру. Так капіка ўзяў? Угу, я думаў, ён бачыць. Ён ніхуя не бачыць. Мы уничтожаем цели. Отряд, огонь. Я забыл, тут бачыць гэтыя чэрапы Так, разведнікі, так. а я не магу іх зрабіць. Я забыл. Стаіць. Высшей справедливостью. А тут мяне разгибалі. Готов к несению службы. Уничтожают ужасы. Яшчэ і будую ўсю хуйню патру. Мы не подведем вас. Вы не убьете то, что не сможете увидеть. Мы уничтожим их. Укажите нам цель. Понятно. За Тау. Наш долг все маскировочные видения. Пришло время битвы. Я понял. За Тау они потребовали великие боги. У них нет шансов победить. Сюда, за Тау. Укажите нам цель. І там, блядь, гэта круто і... Маскировочные смогли активировать Готово. эту позицию. Ну ясно, цяпер уже калі Цели, и мы уничтожим их. раз'ёбана. Мы сделали это. Агрессивный звук крутов. Круто с вами. Да? Готовы выполнить нашу Торопись, часть немного работы. осталось. Как и Тау, мы одержим победу. Огонь на поражение. Огонь на Агрессивный поражение. звук крутов. XB-25 готов к несению службы. Наши тела не выдерживают. Это ты называешь битвой? Покрошим их. Они так и не увидят приближение смерти. У них нет шансов, уничтожим их. Вырежем их. Животные звук. Пачалі дохнуць. Вот мечта Тау. Укажите цели, и мы уничтожим их. Не дайте добычу Принес уйти. клятву верности Тау. У них Битва нет шансов сделает наш победить. род сильным. Каста огня служит с честью. Бррм. Не дайте добычу уйти. Это честь для меня. Ух, спадзяюся так. Цудоўна агучка. Агрэсіўны рух круто. Ну так.
Аунва. Ой. Готовы выполнить нашу часть работы? Отводи огонь, не готов. Не дайте добычу уйти. Выбирайте цель, Агрессивный звук Если крутов. суждено, вы получите плавание, как вызвали великие боги. Круты готовы. В битве мы обретем силу. Шейдеры послали нас служить. Шейперы, яны, дарэчы, нават гэтых, типа, хто гэтых авечак пасвіць? Шейпер, як по-нашаму, па-славянскі гэта. Пастух? А, во, пастух, да, пастух крутаў. Яны нават гэта не пераклалі нармальна. Яны назвалі гэта не пастух крутаў, а шейпер. What? А дзе у тебя шо? У тебя яшчэ будынак ёсць недзе? Круты готовы. Считайте выполненным. Шейдеры Ты шо, послали нас схаваўся? служить. Мои шасла не подведут. А, схаваўся. барак. Схаваўся. Шейдеры послали нас Вельмі служить. добра. Не дапаможа. Убьете то, что не сможете увидеть. Затау! А, і тут яшчэ одна оружейка. Ладно, всё. Ну ладно, гэта было такое. Аун? Ну да, Аунва. Аунупа. Все так. Ну. Так, ну карацей, вы побачили за 10 праёбаных катак у серы. Гэта я лічу перамога. Не, ну ты все ж таки за Некрона уже ж перамог сёння. Двоих. Один раз. Ну, ўсё ж Не, таки. я до того... Блин, не ж у тебя пролагивае, ведаеш, апошнюю частку выраз. Я кажу ПВПшки, гэта не маё. Я не ведаю, блядь, мяне заебаў гэты мікрафон у дыскордзе, які пастаянна абрубае палову гуку, але Ну да, ёсць такое не походу, з самое гэтым ніхуя не зробіш. Ён усё роўна, як бы ты не блядь, прыбіраў усе магчымыя налады апрацоўкі гуку, ён усё роўна, блядь, штосьці да накладзе нахуй, підарас. Ну да, ёсць у гэтым праблема, таму что ну да, у меня ж такая праблема была, калі у меня былі старыя мікрафоны. Вось з гэтым, здаецца, такой праблемы няма. У першы раз у гісторыі беларусы перамаглі. Беларусы-то ўсі. Беларусы у асобе жыдуса, так. Да. Ой, не, ну добра пагулялі так. Ну, да і онлайн быў адносна добры, то бок, ну, прынамсі для маіх стрымоў не шмат людзёў налічваючых, сёння я лічу прям было добренька. Ну і чатик быў вельмі актыўны, блин, мне прям так спадабаўся, што вы так шмат пісалі. Я правда выбачаюся, што не на ўсё адказваў, таму што у меня часам галава перагружалася, трэба было, кажам так, і тут маніторыць і сям маніторыць, але, блин. Ваха гэта хуёвая гульня для размоўных. Ты або пиздишь и проебываешь, або не пиздишь и на стриме все могут. Ну, у рэшце рэшт усё ж таки у меня атрымліваўся і папелікаць, і прынамсі не кожную гульню праігрываць. Калі ваха яда вясёлая робіцца, калі, блядь, больш 3 чалавек. Ну так, не, ну і так было нармальна ў траях, але так, нам патрэбна, каб прыходзілі і іншыя людзі з Белнета і прыходзілі госці. Таму што, ну, блин, сфармаваць фулстак 8 чалавек. Ну не ўваху. Не ўваху. Ну, блядь. Дарэчы, вось ты, калі любіш стралялкі, чаму не контра 1.6? Вось гэта было бы прям найлепшы выбор. Я ніколі не гуляў кантру. Калі контра, то Так, толькі блядь, сорс. Дохуя этот... Ну я гуляў у дзяцінстве ў ваху. Я упэўніваю цябе, ты бы разабраўся. Не. ВСД страляць, гэта, калі перакрыць... Я не умею страляць. Страляць. Я не умею страляць. Навучышся. Не умею страляць. Ну, там можна было бы падрыхтаваць і мапы цікавыя, блядь, і ўсё, што там на 1.6 мільярд усякай хуйні, блядь.
Можа быць, але трэба будзе ўжо думаць там, калі мы будзем наступным разам, так казаць, збірацца на такой гульнявы стрэм. Вось. КС цікавая прапанова. Это... А І що там? глядзець было бы цікава людям, і люди бы разумелі, што Гэ- да як. Блін, быў же ж нейкі Battlefield такі, типа, у будучыні. Не вось гэты 2042. 2042. Не гэты, нейкі стары, 2077, нешта такое. Стары быў такі Battlefield, там, дзе яшчэ былі гіганцкія такія 88. шагаходы. А, 88. О. Блін, прикольны быў Battlefield. Я пожартаваў. А, пожартаваў? А які? Вось можа Так, нехта з это чата памятае, вось быў же ж гэты Battlefield у Ти може будучыні. облитиш просто з Titanfall, бля. Не, не Ну, ти Titanfall. сказав старий. Я Старый, ведаю, наверное. ти сказав, що він старий, да. Да, яна вот Ну, загуглю. Titanfall. Battlefield в... Titanfall. Не-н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 е. О, Battlefield... А, Battlefield 2142. І не Helldivers. 88. 2142, во. Там, до речі, так само могла бути, скажімо так, забавна рубілка. Так, 2488. Так. Давайте Titanfall. Я, до речі, у Titanfall ніколи не катав. Блять, а хто його буде куплять? Ёб твою мать. Ну, до речі, да. Мы кажем так, мы коли организуем, то только... Ті там можна піратку легко поставити, бля, як на поток. От, типа, по А, інструкції, як перший воно безплатно, зроблено. до речі, пишуть зараз. Ніхуя собі. Ага. Сам не веду. Не, ну тоді, блядь, можна і у Titanfall. Хоча там, ну, складано, насамрэч. Ну, так, але я знову ж, я не гулявся ніколи. Ось. Я раю все ж таки паспрабаваць 1.6. 1.6. Ну, карацей, розныя прапановы ёсць, можна падумаць, а вы, спадар правы кут, вы 1.6, просто пачакай, 1.6, яе ж лёгка можна будзе, калі хтосьці, вось, давайте далучайцеся, там яе спампаваць, гэта як няма што рабіць. Ну, колькі яна, как важыць, блядь, 100 мегабайт? Ну, каля таго. Першы блядь. зараз бясплатна, бо яго можна спамаваць як лаунчер для кам'юніці сервакоў. Дзецікі, трэба ў КС, каардынацыйны савет. Ай, да. А вы бы, правы кут, далучылись бы да кантры? Мне ўж цікава. Ну, ты, гэта, знайдзі версію, якая са смартфонаў запускаецца. А, ты, то бок, толькі тэлефонны, окей. Да. Я таму і ў ваху не пайшоў. Не, а так бы пайшоў бы, я зразумеў. Ну, конечно, блядь. Блин, а як ты працуеш без кампа? Так, моя праца не звязана з кампом. А, да? А, ладно. Не, мне просто зараз цяжка ўвогуле ўявіць, ведаеш, каб чел тупо на тэлефоне был. Не, наадварот, нахуй, кампы, блядь, там гэта вінда ябланская пайшла нам в пізду. А вы яблочник? Ці аматар віндафона? Я за Linux, але, ну, калі былі, пэўна так, я бы быў на гэтат, на маке. Лох. Усе сервисы на маке, кажется. Ён бортникам працуе. Я перад гэтым агучыў, блядь, нешта пра грошы, калі слухаць уважліва, там можна было расчуць. Так а грошай, ну, типу, ты думаеш, яны бясконцы, бо калі ты можаш сабе дазволіць, гэта азначае, што ты хочаш плаціць у 2 разы больш за ўсе патрэбы. Вось чуеце, як кліпае мікрафон? Вось гэта вінда, блядь, кажа. Вось так гучыць вінда. Гэта не вінда, гэта дыскорд. Потому что калі я стрымлю, не Дыскорд, а дыскорд на якой сістэме дыскорд усталяваны у цябе? Блядь, иди нахуй. На твоей маме, блядь, усталяваны. Там
не слухайте вось гэтых. Не слухайте Ой, маму я про так само. Воркута. Лепей займите ейный род чимось большим. Ой, божечки. Ах. Ну шо, спадарство, кажем так, контент-мейкеры. Нормальное сканчэнне стрыма. Так. Да. Будем, напэўна, з вами уже развітвацца, а я яшчэ хвілін 10, кажем так, тут паразмаўляю з чатикам, ну і таксама спаць пойду. Таму вам яшчэ раз вельмі вялікі дзякуй, што завіталі. Буду спрабаваць арганізоўваць яшчэ нешта, буду пісаць вам у чатікі і гэтак далей, каб далучаліся, таму што будзем яднаць беларускі ніжні інтэрнэт. Так, дзякуй, што запрасіў, давай. Было Добраніч. прыемна пакатаць. Давай, добраныч. Ну, так, давай. Ить. Так. Ты-ды-дын. Так, паразмаўляем, значыць, пакуль што з вами. Ось у такім фармаце. Окошачка. Ось, ну, то бок, калі вам спадабалася сённяшняя трансляцыя, вы на яе цісніце падабайкі і агулам можаце свае нейкія прапановы наконт трансляцыі пісаць у нашым чацікі ў тэлеграме пад назвай «Ракавіна Жужа». Ось, якая датычыць майго канала «Смуж». Будзе вельмі прыемна з вамі пасядзець, папілікаць, ну і нешта цікава абмеркаваць. Што тычыцца планаў, наступны гульнявы стрым я, на жаль, не ведаю, калі будзе. Вось, таму што на бліжэйшы тыдзень я буду трохі заняты, напэўна. Як, напэўна, то бок я еду праз тыдзень у іншы горад. А так я, напэўна, хачу сцэнар да відоса папісаць. Вось, напішу сцэнар да новага відэа і буду здымаць. Хутчэй за ўсё, яно будзе менш, чым мінулае. Вось, таму што у меня там выбарка гульняў будзе меншая. Вось. Пчол лазуць па мікрафоне просто. Бз-бз. А, типа памехі, я зразумеў, перашкоды. Вось, глядзіце, буду карацей пісаць гэта, выбарка будзе малая, таму што я буду аглядаць гістарычныя і сацыяльныя сімулятары, якія паўплывалі на рэлігійны досвед рэспандэнтаў маёй магістарскай працы. Там усяго будзе 7 гульняў. Таму, напэўна, нават таблічка для гэтага відэа, яна будзе традыцыйна не на Патрыёне, ну, будзе традыцыйна на Патрыёне, але ў адчыненым доступе, бо там няма чаго, кажам так, хаваць за пейвол. Вось. Такая радасць будзе. Што яшчэ з такіх навінаў? Ну, можа быць, трохі ў верасні у меня будзе напружана, таму што у меня там лекцыя адна плануецца публічная. Ось. І там будзе трохі з навучаннем, трэба будзе не пару юрыдычных момантаў павырашаць. Таму, напэўна, калі будзе гульнявы, то толькі можа быць праз месяц, але калі не праз месяц, ну, праз месяц і раней, недзе ў такім прамежку. А ось. Таму неяк такое. А так планую далей, ну, пісаць пасты, пісаць гэта. І, напэўна, дачытаю кніжку Дугіна «Антикейменас», таму што яна апынуўся нашмат цікавейша, чым «Быццё імперыі», таму што «Быццё імперыі» апынуўся такое сябе. А вось, таму на яе агляд напішу, як дачытаю. Вось, нешта такое пакуль па планах. Дарэчы, яшчэ планую зрабіць агляд тэкставы на сістэму магіі у... Як гэта называецца штука? У гульні прастолаў. Ось, у гульні прастолаў. Гульня трону, як некаторыя кажуць. І, напэўна, напішу свой невялічкі адказ на рэакт Уладзіміра Маргінеза наконт майго відэа праваслаўных гульнях. Хаця збольшага сёння ўсё і агучыў, то бок зноў жа там проста праблема менавіта з тым, як яму падабаецца і што ён лічыць больш сапраўдным хрысціянствам. Вось. Навошта я яго чытаю? Ну, кажам так, я яго знаходжу, па-першае, мемным, дастаткова. Вось. Я яго знаходжу мемным. Па-другое, у меня ўсё ж такі моя дыпломная праца з тэалогіі была прысвечана праваслаўнай крытыкі яго, таму што у меня, кажам так, ну, дабротная частка артыкулу прысвечана разбору яго і крытыкі яго з праваслаўных пазіцый, бо я паказваю, чаму ён не з'яўляецца праваслаўным і да чаго яго, кажам так, вучэнне прыводзіць. Вось.
Ну, я ж тут адзначу, што ён прыводзіць, дарэчы, пра які правяшчае Олег, гэта праўда. Вось, я гэта таксама паказваю. Вось, але мне ён яшчэ цікавы, таму што ўсё ж такі сярод рускіх мысляроў сучаснасці я яго знаходжу пры ўсім тым, што мне ў ім не падабаецца, я знаходжу яго глыбокім. Вось. Дарэчы, да, ён прынамсі размаўляць умее. Вось. Дарэчы, такі фактик, у меня нават з ім была перапіска ў кантакце некаторы час. У 19 годзе. Так што нейкія такія пляны пакуль атрымліваюцца. Таму калі вам ёсць што на развітанне сказаць, кажыце, я пакуль пачакаю. Ну і пакуль вы там пішаце нейкія словы на развітанне ці нейкія пажаданні і гэтак далей, я ўсё ж такі яшчэ раз падзякую усім гледачам у першую чаргу, што прыйшлі паглядзелі. Мне было вельмі прыемна і ўвогуле было класна з вами размаўляць. Па-другое, хачу падзякаваць гэтага. Дзякуй вялікі за гэта за пажаданне і табе таксама добрага вечара. Вось. Таксама дзякую усім данацерам, што сёння паахвяравалі. Вы, дарэчы, паахвяравалі дастаткова вялікую суму. Гэта вы ўсе данацеры будуць упісаны ў нашу, кажам так, летапіс падтрымкі. Вось. І што? Ну, заклікаю вас, скажем так, да лайкаў, падпісак, ну і падпісак на Патрыёне. Таму што, кажам так, Патрыён дае і вам дадатковы контент унікальны, а мне дае сродкі на рэалізацыю праектаў. Напрыклад, калі будзе як мінімум 40 злотых я буду атрымліваць з Патрыёна, то я на гэтыя 40 злотых буду пускаць на падпіску на нейкія сервісы, якія будуць не аптымізоўваць працу, а значыць паскараць выхад відэа. Вось. Не забывайце чысціць ракавіну, ад гэтага залежыць здароўе слімачка. Добрага вечара. Ну да. Мы будзем чысціць ракавіну. І вам таксама добрага вечара. Вось. Таму ну ўсё. На сёння мы скончваем і ўсім пакуль. Дабранач. Муah.